I kind of just wanted to call and hear your voice, so the voice recording was enough. I should hang up. What am I doing? So I feel kind of dumb, but I miss you. I've been thinking about you. I've been thinking about our love and how much I miss your touch. I miss your touch. I miss being around you, hearing your laugh and holding your hand. I think of you every day, every day, every day. I hope and I wish that you're doing okay. I want us to go back to the old days. No test flights. I'm getting out of here today. Farewell to freedom in the Adriatic and to days of wild abandon. What is that, Shakespeare? No, it's Porco. See you later. Паважанае гаспадарства, ўсіх запрашаю займаць свае месцы. Walk
два, тrzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Паважанае гаспадарства, запрашаю ўсіх займаць свае месцы. Мы зараз ужо будзем пачынаць. Паважанае гаспадарства, запрашаю ўсіх ужо займаць свае месцы. Мы пакрысе пачынаем. Всім добрай раніцы. Я рады вітаць вас на 5-й канферэнцыі беларусаў свету. Спадзяюся, гэтай раніцай увесь гэты дзень будзе вельмі прадуктыўным. Мы вам яшчэ крышачку пазней раскажам пра ўсе правілы гэтага сённяшняга дня і нашы, так бы мовіць, усталяваныя рэчы, якія мы б хацелі ўсе разам зрабіць. Але для пачатку, для адкрыцця гэтай падзеі я хацеў бы запрасіць на гэтую сцэну нацыянальную лідарку, кіраўніцу аб'яднанага пераходнага кабінету Светлану Ціхановскую. Калі ласка. Мои дорогие белорусы и белорусские поплечники, однодумцы, замежные гости и сябры, dear excellencies, я вітаю нас усіх на конференции белорусов и белорусок свету уже у 5-й раз. И эта конференция стала уже не только доброй традицией для нас усіх, але, конечно, и необходностью. Бо гэта такі калектыўны мазгавы штурм, калі мы збіраемся разам, каб вырашыць найбольш вострыя праблемы, якія стаяць перад беларусамі замежжа. Я радая вітаць старых сяброў, але, канешне, вельмі радая бачыць шмат новых абліччаў. І мы бачым, што прэзентаваць свае праекты прыехалі прадстаўнікі розных суполак, якіх мы даўно чакалі з ЗША,
Грузіі, Германіі і іншых краінаў. Наш рух як жывы арганізм, ён мяняецца, ён развіваецца, узмацняецца, змяняюцца знешнія абставіны, змяняемся і мы. Колькі нас не душаць рэпрэсіямі, не палохаюць, не спрабуюць разбурыць нашу еднасць, мы з вами працягваем упарта рабіць сваю беларускую справу. І вы ведаеце, чаму я ўпэўненая, што ў нас все атрымаецца, таму што мы, беларусы, заўзятыя рамантыкі. Ну хто яшчэ 1 траўня у святочны дзень, а 10 гадзіны раніцы гатовы ахвяраваць сваім адпачынкам, вольным часам, прыехаць за свой кошт сотні, а нават і тысячы кіламетраў, каб абмяркоўваць пытанні легалізацыі, дакументаў, беларускай культуры і адукацыі і ўсіх тых, здавалася б, невырашальных праблем, з якімі сутыкаюцца нашы сародзічы за мяжой. Ёсць у нас, беларусаў, і істотная хіба. Мы вельмі часта недаацэньваем сябе. Праз нашу беларускую сціпласць мы можам не заўважаць нашых поспехаў, нашых дасягненняў і не ўсведамляем нашу калектыўную сілу. Многія дыяспары і рухі, якія ў свеце, якія апынуліся прыкладна ў такой жа самай сітуацыі, нам зайздросцяць. І раней было так, мы глядзелі на іншых, зараз многія вучацца ўжо ў нас. Мы маем народныя амбасады, мы маем місіі, мы выдаем пашпарты, працуюць дэлегацыі ў парламенцкіх асамблеях, дзейнічаюць праграмы дапамогі і фонды салідарнасці. Мы з вами стварылі сістэму. Так, сістэма не ідэальная, канешне, але яна працуе і дае свой плён. Калі зазірнуць у выніковы дакумент мінулай канферэнцыі, то можна пабачыць, колькі было запушчана праектаў. І нарадзіліся яны менавіта на канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. За гэты год нам з вами ўдалося вырашыць праблемы з дакументамі і легалізацыяй у шэрагу краін. Недзе пачалі выдаваць пашпарты замежніка, а недзе прызнаваць пратэрмінаваныя пашпарты. Апошні год быў таксама паспяховы на палітычнае дасягненне. Бо мала хто мог сабе ўявіць, што міжнародны крымінальны суд запусціць справу супраць Лукашэнкі. Таксама, што адбудзецца такі паварот у нашых стасунках з Украінай. Калі мы збіраліся апошні раз, мы абмяркоўвалі чыста гіпатэтычна, як выцягнуць палітвязняў з турмаў. А цяпер ужо на волі і Алесь Беляцкі, і Сергей, і Маша, і Віктор Бабарыка, і Ігор Лосік, Катя Андрэева і шмат іншых. І мы з вами арганізавалі сістэму дапамогі вызваленым і годна прынялі ўсіх, каго вывезлі за мяжу. Асабліва радасным быў для нас апошнія дні, бо на волю выйшаў наш польска-беларускі герой Анджэй Пачобут. І пасля вызвалення Сергея менавіта яго партрэт я найчасцей насела на сваёй папцы. А сёння на маёй папцы Сцяпан Латыпаў. Мы памятаем, што за кратамі застаюцца больш за 900 чалавек. І мы павінны працягваць працаваць разам з вами, разам з нашымі амерыканскімі, еўрапейскімі саюзнікамі, каб кожны і кожная апынуўся на волі і каб мы ўсе змаглі вярнуцца дадому. На жаль, на Беларусь працягваюць глядзець праз прызму вайны і бяспекі. І мы сутыкаемся з новымі выклікамі штодня. Праблемамі легалізацыі, адкрыцця банкаўскіх рахункаў, доступу да адукацыі. З іншага боку, рэжым працягвае вайну супраць беларусаў, і мы нават за мяжой не можам сябе адчуваць у бяспецы. Мапа бяспечных краін, на прыкладзе на сайце Пашпарт.орг, стала незменным інструментам для многіх беларусаў пры падарожжах. За апошні год нам з вами давялося ратаваць дзесяткі людзей ад экстрадыцыі, ад пераследу праз Інтэрпол і іншых формах транснацыянальных рэпрэсій. І таму я б сёння прапанавала дадаць больш увагі тэме транснацыянальных рэпрэсій у гэтым годзе, зрабіць яе адной з прыярытэтных.
Бо тут, канешне, патрэбная сістэмная праца, актыўная адвакацыя не толькі палітыкаў, але і дыяспары. Без моцнага міжнароднага ціску рэжым не зменіць свае палітыкі, ён працягне ствараць новыя і новыя пагрозы для нашай супольнасці. І таму нам, канешне, як заўжды, трэба набрацца цярплівасці, закатаць рукавы і працаваць, працаваць і працаваць. А працаваць мы, канешне, беларусы умеем. Мы умеем самаарганізоўвацца, будаваць структуры, узаемадзейнічаць, не гледзячы на розныя погляды. Я вельмі спадзяюся, што новы склад Координацыйнай рады прынясе свежае дыханне ў наш рух. Я падтрымліваю кожнага і кожную, хто будзе ўдзельнічаць, як кандыдат ці проста галасаваць за улюбёны спіс. І часам, канешне, я чую, навошта нам тая Координацыйная рада, як яна дапаможа вырашыць нашае пытанне. Але Координацыйная рада – гэта, канешне, не панацэя. Гэта інструмент, які мы з вамі стварылі. І яе карысць будзе залежыць ад таго, каго мы абярэм у склад Координацыйнай рады і як будзем удзельнічаць у яе працы. Але што я тут кажу, сёння у нас ёсць асобная панель, сёння мы пачуем ўсё ад саміх кандыдатаў. І сёння таксама мы абмяркуем актуальныя праблемы дыяспары і падумаем, як маштабаваць паспяховыя кейсы і праекты. Мы б хацелі, канешне, прысвяціць асобую увагу палітвязням, а таксама моладзі ў гэтым годзе. Уже у гэтым месяцы мы правядзем асобныя мерапрыемствы па гэтых тэмах. 11-12 траўня ў Стакгольме разам са шведскім МЗС мы правядзем канферэнцыю па беларускай моладзі. А 21-22 траўня ў Вільні запрашаем вас усіх на кангрэс палітвязняў, дзе пачуем галасы тых, хто яшчэ нядаўна быў за кратамі. Дарагія сябры, я памятаю, як на самай першай канферэнцыі нехта з 4 гады таму, нехта з удзельнікаў, магчыма, хтосьці з вас сёння тут прысутных, падарыў мне маленькага анёльчыка у бел-чырвона-белых колерах. І сказаў тады, я памятаю, што Святлана – гэта талісман, які дапаможа нам усім вярнуцца дадому. І, канешне, я працягваю яго захоўваць, і як тады, так і цяпер я застаюся ўпэўненая, што мы аднойчы вернемся дадому. Мы абавязкова давядзем тую працу да канца, якую разам з вамі распачалі. І ніхто і нішто не зможа нас на гэтым шляху спыніць. Дзякую вам вялікія, даражэнькія. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Дзякуй вялікі. У нас таксама ёсць вітальнае слова ад старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы. На жаль, яе з намі нема ўжывую, але мы яе зараз паслухаем, калі ласка, увага на экран. Дарагія ўдзельнікі 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. Ад Рады Беларускай Народнай Рэспублікі і ад сябе асабіста вітаю вас з гэтай 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету і шчыра жадаю вам плённай працы. З задаваленнем прыпамінаю, што прысутнічала я на самай першай канферэнцыі беларусаў і беларусак, якая называлася Сусветным з'ездам беларускай эміграцыі і якая адбылася ў 1948 годзе у Парыжы. Цяжка ўявіць, колькі працы было зроблена для нашай бацькаўшчыны беларусамі і беларускамі замежжа за гэтае стагоддзе. Змагаліся мы, каб аднавіць і аднавілі незалежнасць. Нашым заданнем ёсць цяпер яе захаваць. Усе вы робіце велізарную працу, каб свет ведаў, да якой меры мы ёсць волялюбны еўрапейскі народ і да якой меры мы спрычыніліся нашымі здольнасцямі і нашай працавітасцю да развіцця чалавецтва. На жаль, не скончылі мы яшчэ працы. І таму хочу выказаць надзею, што кожны ўдзельнік гэтай канферэнцыі знойдзе месца ў сваім сэрцы для яшчэ большай адданасці нашым ідэалам,
зрабіць вольнай, зрабіць шчаслівай нашу дарагую бацькаўшчыну. Дык памажы нам, Божа. Жыве Беларусь! Зараз, паважанае гаспадарства, крышачку арганізацыйнай інфармацыі. Ведаеце, сёння 1 траўня. Свята з аднаго боку, гаспадарня Светлана ўжо казала, што так, гэта свята, але з другога боку таксама прагучаў вельмі важны заклік працаваць, працаваць і працаваць. Ну а калі ж яшчэ не працаваць, як на праца святы? Так, свята працы. Так што, паважанае гаспадарства, я спадзяюся, што мы сёння вельмі плённа папрацуем, і вынікі ў нас таксама будуць вельмі важныя і запісаныя ў розных формах, адной з якіх з'яўляецца платформа «Тры сланы». Вы пабачыце тут QR-код, зараз можна яго сасканаваць, і там будзе доступ да платформы, дзе можна задаваць падчас канферэнцыі разнастайныя пытанні, можна таксама пісаць свае меркаванні, яны мадыруюцца. Так што, калі хтосьці не можа трымацца в рамках, так бы мовіць, агульна прынятых, то адмысловыя мадыратары ў гэтыя рамкі паведамленні будуць уціскаць. Такім чынам гэта назовем, так што, калі ласка, карыстайцеся платформай «Тры сланы». Можна нават так сказаць, што кожны наш слон скарыстаецца гэтай платформай і напіша сваё меркаванне. Гэта для нас вельмі важна. Калі ласка, там як пытанні па змесце, так і нейкія арганізацыйныя рэчы, якія вам кінуцца ў вочы. Таксама тых, хто глядзіць нашу трансляцыю, мы заклікаем карыстацца гэтай платформай. Толькі, калі ласка, памятайце, што з Беларусі, калі вы карыстаецеся гэтай платформай, выкарыстоўвайце бяспечную спасылку, якая там таксама ў нас ёсць. Таму што платформа «Тры сланы» прызнаная лукашысцкім рэжымам экстрэмісцкай. Таму, калі ласка, дбайце таксама пра сваю бяспеку. І яшчэ адна важная рэч, калі вы адкрыеце гэтую спасылачку, вы ўбачыце там экран з канферэнцыяй, трэба адматаць крышачку ніжэй і націснуць на кнопку «Абмеркаваць». На вялікі жаль, вось такая крышачку складаная схема, мы пастараемся яе ўдасканаліць у будучым, але ўсё роўна заклікаю вас карыстацца, спадзяюся, што нейкія пазітыўныя і канструктыўныя прапановы да нас туды патрапяць. Яшчэ адна важная рэч, мы пастараемся трымацца ўсе в рамках. У нас крышачку адбылася затрымка ў сувязі з вялікай колькасцю людзей, таму мы будзем пасоўваць крыху наш графік у параўнанні з тым, што вы бачыце на сайце з той праграмай. Я спадзяюся, што мы ўсё ж такі змесцімся ў нашыя рамкі, аднак мы вас будзем інфармаваць ужо падчас непасрэдна мерапрыемства, што будзе адбывацца. Вось такое крышачку маё была моя аб'ява. А зараз давайте непасрэдна перайдзем да другой часткі нашага мерапрыемства, да абмеркавання, і у нас зараз круглы стол пад назвай «Хто мы? Беларусы замежжа, беларусы свету, дыяспара, нацыянальная меншасць». Зараз мы будзем высвятляць з нашымі гасцямі. У нас тут нават не проста круглы стол, як бачыце, цэлых 2 круглых стола. Таму я спадзяюся, абмеркаванне будзе вельмі грунтоўным і плённым. І я запрашаю нашых спікераў сюды на сцэну. Паважанае гаспадарства, давайте прывітаем іх таксама апладысментамі. Ілона Карпюк, намесніца дырэктара Цэнтру беларускай культуры ў Беластоку. Калі ласка. Таксама старшыня фонду «Тутака» Павел Станкевич. Прадстаўнік народнай амбасады Беларусі ў Германіі Михаил Рубін. Лідарка супольнасці Клайпеды і арганізатарка мора беларускіх ідэяў Евгения Валатоўская. Прадстаўніца місіі беларускіх сілаў ва Ўкраіне Светлана Шаціліна. І прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў Амерыкі Надзея Нортан. Калі ласка. А мадыраваць
гэтае цудоўнае мерапрыемства, я запрашаю Алену Шкурову, доктара сацыялагічных навук і адну з заснавальніц беларускай сацыялагічнай групы. Калі ласка, Алена. День добрый. Перадаю слово Алене. Калі ласка, мы пачынаем. У нас ёсць гадзіна на гэты круглы стол. Добрый дзень, коллеги, сябры, я ўсіх вітаю на круглым столе, хто мы беларусы замежжа. І сёння мы сабраліся не проста падзяліцца сваім досведам, а мы паспрабуем адказаць на вельмі простое, а з другога боку неверагодна складанае пытанне, хто мы сёння як беларусы па-за межамі Беларусі. Ці мы дыяспара ў класічным паразуменні, ці новая супольнасць, ці часовая палітычная эміграцыя, і галоўнае, што значыць гэта для нашай будучыні. І каб наша размова атрымалася дынамічнай, і каб усе паспелі выказацца, я прапаную такі фармат. Мы будзем коротка адказваць, не болей, чым за 2 хвіліны. Мы можам рэагаваць адзін на другога, але галоўнае то пытанне з зала, каб у нас застаўся час, і таму я буду крыху сачыць за часам. І першая рамка, з которой я хацела бы пачаць, гэта самае базавае самавызначэнне. Калі нам патрэбна адным словам назваць, хто мы як супольнасць, як паняцце, што для нас стаіць за гэтым словам. І, Павел, ваша дзейнасць звязана з гісторыяй і супольнасцю і культурай, і вам бліжэй паняцце дыаспара ці супольнасць? Цяпер могу сказаць. Дыяспора – гэта канкрэтнае паняцце, якое тычыцца грамадзянаў адной краіны, які з'ехалі ў іншую краіну. Я нідзе не з'язджаў, таму, безумоўна, я не дыяспара. Для мяне, калі казаць пра хто я, хто мы, гэта збольшага супольнасць, безумоўна, гэта носьбіты беларушчыны, шырока разуменай. Таму што ёсць такія фактары, як нацыянальнасць, як народ і як грамадзянства. Гэта 3 розныя паняцця, якія кажуць пра 3 розныя рэчы. Дякую. Михаил, у вашым выпадку ёсць выразны палітычны складнік. Ці адрозніваецца палітычная эміграцыя ад дыяспары? Я как раз думал совсем в другую сторону. И для меня вопроса два ответа в вашем вопросе. Кто я, кто мы. Кто я, это, наверное, сложнее вообще, более сложный вопрос. У меня не было политической эмиграции. У нас в Германии таки не было диаспоры, как раз она родилась на глазах. Но, чтобы не вдаваться в какие-то личные моменты, все-таки мы — это супольность. Все-таки мы вместе, мы разные, но мы есть. И на таких мероприятиях мы это чувствуем. Например, с Надеей у нас сегодня произошла развиртуализация. Мы знакомы 5 лет, сегодня познакомились. И мы есть, мы разные, и мы вместе. Ілона, у Беластоку ёсць доўгая гісторыя беларускай прысутнасці. Гэта больш пра нацыянальную меншасць ці пра нешта іншае? Напэўна, пра нацыянальную меншасць, бо гэта месца, у якой фактычна праяўляецца ўся актыўнасць беларусаў Беласточчыны, але ж ўсё ж такі іх не было бы, каб не адна гісторыя, якая стварыла гэты этнас у гэтым месцы ў свеце. І трэба сказаць, што Хаця мы, так jak Paweł сказał, носьбіты нашай беларушчыны мясцовай не пераязджалі, не ствараліся нанава, не аб'ядноўваліся нанава па розных прычынах, то трэба сказаць, што ўсё ж такі мы частка вялікага беларускага этнасу, які таксама на ўскраіне стварае нашу меншасць. І ўсё ж такі з аднаго боку можа мець сваю перспектыву як нацыянальная меншасць беларуская ў Польшчы, а з другого боку, напэўна, у нейкім сэнсе міма гістарычных працэсаў ўсё ж такі з'яўляемся часткай беларусаў, беларускай нацыі, калі глянуць у агульным. Евгенія, а як адчуваецца гэта ў лакальнай супольнасці? Як людзі сябе называюць?
Лакальная супольнасць Клайпеды мае свае асаблівасці. І ў Клайпедзе сітуацыя вельмі цікавая, бо ёсць нацыянальная меншасць. І ў Літве толькі нядаўна з'явіўся закон, які вызначае, што такое нацыянальная меншасць, і гэта грамадзяне Літвы, якія вызначаюць сябе як беларусы. Натуральна, ёсць беларускія эмігранты, якія прыехалі пасля 20-го года, і гэта зусім іншая гісторыя. Гэтых людзей аб'ядноўваюць каштоўнасці, ў першую чаргу дэмакратычныя. У Клайпедзе ёсць і вельмі вялікі пласт працоўных мігрантаў. І самае галоўнае, мабыць, што аб'ядноўвае ўсіх людзей, тут я паўтару думку і Ілоны, і Паўла, гэта тое, што мы беларусы. Але у Клайпедзе як нідзе, мабыць, такой сітуацыі нідзе няма ў свеце, ёсць беларусы, якія вызначаюць сябе як беларусы, але яны падтрымліваюць існуючы рэжым. І яны з'яўляюцца грамадзянамі Літвы. І мы мусім існаваць у такіх умовах і ствараць, праяўляць сябе, беларусы, якія падзяляюць дэмакратычныя каштоўнасці, і праяўляць сябе лакальна, паказваць, хто мы ёсць, трошкі іншым шляхам, не так, як гэта робяць яны. Вось. Але гэта тое пытанне, на якое нельга адказаць адным словам, і заўсёды трэба мець на ўвазе усіх гэтых розных беларусаў, якія жывуць у замежжы. І гэта розныя групы, але яны ёсць, і трэба пра гэта памятаць і з гэтым працаваць. Ну, гэта неверагодна цікавая думка, і я нават мусю адзначыць, że вынікі даследаванняў также дэманструюць, што беларусы дзеляць сябе на такую советский менталитет и несоветский менталитет. Так, то часам можна видеть такое. Надзея, а у США беларуская супольнасць існуе даўно, але ці змянілася разуменне сябе пасля 20-го года? Так, безумоўна. У Злучаных Штатах я б сказала, што можна такой падзел зрабіць, што ўсё ж такі пасля ваенная хваля, так званая старая эміграцыя, гэта ў першую чаргу дыяспора з усімі чыннікамі. А вось што тычыцца ўжо 20-го году, і гэта вот цудоўная дэманстрацыя, бо ў Злучаных Штатах існуе безліч суполак, і ў першую чаргу кожная з іх сабе вызначае як суполка. Ну, што ёсць кам'юніці, што ёсць супольнасць. І, ну, конечно, гэта базуецца ў першую чаргу на чынніках беларускай ідэнтычнасці. Вось. Поэтому мы хутчэй вызначаем як суполка, вось, бо, ну, па шчырасці, ну, шмат хто нават і не задумваўся, да, асабліва і зараз. Гэта просто не так важна, што такое дыяспора, бо ёсць вот это просто супольнае адчуванне, што мы ўсе паходзім з Беларусі, і што для нас важна. І гэта адчуваецца ва ўсіх івентах, які мы ладзім, робім, і турах, так што супольнасць. Ну і, канешне, гэта вельмі адпавядае увогуле Злучаным Штатам, бо фактычна краіна пабудавана на кам'юніці. Вось. Ну і адсюль ужо ідзе ідэнтычнасць, як у нашым выпадку, это Belarusian American Community, вось, тут беларуска-амерыканская, такіх вельмі шмат. Поэтому тут мы ўпісаліся вельмі добра. Ну, так як і ў выпадку з Германіяй, то 20-й год стаў такім ключавым і пераходным, да, для аб'яднання. Ну, нам у Штатах все ж таки больш пашчасціла, бо у нас была створана, дзякуючы старой эміграцыі, вельмі моцная глеба. Вось, і гэта вось цудоўнае спалучэнне такой, ну, вельмі грунтоўных ведаў тут. І спадар Кіпель, і запруднік, і, ну, шмат хто. Вось. І мы ўжо прыйшлі такія, як бы, ну, фактычна падрыхтаваныя і далі ўжо рост далей. Вось. Поэтому у нас, ну, классно атрымалася. Так. Сразу добавлю, так как вы про Германию сказали, да, для Германии это было как раз такой точкой ухода вперед или больших изменений. Я раньше, когда встречал белорусов в Германии, я живу уже 33 года, там больше, намного больше половины жизни, то всегда белорусы были с приставкой «О» из Беларуси. То как раз в 2020 году появились белорусы, появилась супполка, организовалась такая супольная организация «Разом». Я ее иногда привожу в пример на бизнес-конгрессах, на бизнес-мероприятиях, как вот с нуля может такая структура организоваться со своим офисом, со своими работниками, с огромной работой, которая не делается, не каждый стартап, не каждый проект такой проходит так быстро. Я, может,
яшчэ Прекрасны дадаць. пример. І вот эта пераемнасць дыаспаральная, якая вельмі яскрава ёсць у Злучаных Штатах, што мы, напрыклад, у асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, калі пісалі свой статут, то мы яе статут базавалі і бралі за аснову статут беларуска-амерыканскага адзіношання, які з 1947 году існуе арганізацыя. То бок для нас гэта было вельмі важна, і шмат рэчаў мы адтуль таксама перанеслі да сябе. То бок пераемнасць дыяспоры да супольнасці старой генерацыі да новай. Ну так, мне jednym разом рэспандэнт паведзіў, że дзень народзін беларускай дыяспоры то 9 жніўня 2020 года, так? Так, ну, Святлана, а ва ўкраінскім кантэксце гэта хутчэй пра салідарнасць, пра палітыку, пра ідэнтычнасць, пра што? На мой погляд, ёсць рознае значэнне слова дыаспара і рознае значэнне слова супольнасць. Я паглядзела, што слово дыаспара гэта тое, што адпавядае, навукоўцы так пішуць, спільнае паходжанне, мова і культура, самаідэнтыфікацыя, сацыяльныя звязкі, падтрымка бацьківшчыны і памяць пра карення. З гэтага ўсяго я можу сказаць на украінскім досведзе краіны, яка ваюе больш за 4 гады, што самае галоўнае – гэта самаідэнтычнасць. І я кажу, што, напрыклад, за гэтыя 4 гады вайны і я, як беларуска, яка жыве ва ўкраіне 30 гадоў, украінцы навучылі мяне, што я беларуска. Што самае асноўнае, кім ты сябе пачуваеш. І так, і праз гэта, кім ты сябе пачуваеш. Далее, можа быць, твои палітычныя погляды, яны можуць быць розныя, але ты сябе пачуваеш беларусам, і тады ты маеш, як у нармальным дэмакратычнай супольнасці, пра гэта дыскутаваць. Калі ты маеш розныя мадэлі ў галаве, вот як мае твоя краіна развівацца, тады теж гэта пра дэмакратычныя прынцыпы, як ты можаш гэта абгаворваць. Калі гэта пра жыцця і смерць, я мама добровольца, я знаю пра што гэта, я валанцёр, яка была на дэакупованых тэрыторыях, я знаю пра што гэта. Ось, калі гэта пра жыцця і смерць, то гэта проста пра людскія прынцыпы. Ты або чалавек, або не. І зараз ва ўкраіне, на мой погляд, гэта такі прыклад, калі ўсё будуецца. Тобто ты, каб аб'яднацца, трэба спачатку размежавацца па якімось прынцыпам. І калі ты разумееш, на яком ты боці, чи ти на боці України, беларуси, які воюють і там, на жаль. І ось на мені хлопці, які воювали за Україну, які зараз у полоні. А яшчэ є хлопці, на жаль, які воювали на іншым боку. Яны зараз теж в Україні, не теж, а яны зараз в Україні у полоні. І таму гэта такі комплекс рэчэй, калі спачатку мы маем зразумець, хто мы. І куди ми йдемо. І тоді, на мой погляд, це буде прасцей. Дякую. Так, я разумею. І мне усюди казалось відавочним, що я беларус, тому що я лічу себе беларусам, так? Але ж, як демонструють виніки моїх досліджень, то питання складане. І я хотіла би пайсці глибей, і абмеркаваць такое пытанне, ці розныя гэта групы, дыяспара, палітычная эміграцыя, нацыянальная меншасць, ці гэта розныя назвы аднаго працэсу. І в тым я першае пытанне прашу адпаведзіць Ілону. Ці ёсць напружанне паміж старой і новай хваляй беларусаў? Ja tak słuchała nadziei i думала sobie, że to часткова sytuacja u nas podobna na Białostoczynie, bo у месцы старой міграцыі, пра якую Надзея згадывала, у нас ёсць проста нацыянальная меншасць, якая проста на гэтай тэрыторыі жыла, і у гэты момант сустракае новых беларусаў, якія пераязджаюць наогул вымушана. Хаця не толькі, бо ў Беластоку і на Беласточыне, апрача
białoruska nacjonalna mniejszość i przeżywali Białorusy, jakie i po ekonomicznych pytaniach zjeżdżali z Białorusi, i pośle innych chwalał, wiadomo, politycznych zjeżdżali z Białorusi i apelnuli się u Białostoku. No i wiadomo, pośle 20 roku tak samo ta chwala i 22 tak samo ta chwala znowu nastąpiła. I Białostoku w ogóle specyficzny город, bo kiedy glądać pośle 22 roku, to той город, gdzie u Białostoku żyje больше Białorusów czym Ukraińców. Після моменту, коли почалася війна. І в цих специфічних умовах ми мусимо зрозуміти, що зустрічаються люди з різним досвідом. Бо національна меншість – це ситуація, у якій ми і наші предки у цьому місці жили. Треба собі усвідомити так само, що після Другої світової війни імкнення створити Польщу як однонаціональну державу tak samo popływało na procesy samoidentyfikacji naszej mniejszości. I te procesy były wielmi głębokimi i szmatbakowymi. I temu w wyniku, wiadomo, i poszli procesy asymilacji, i poszli procesy, u jakich każdy szukał sobie niekiego wychodu, aby przetrywać te różne ciężkie periody. I z tego otrzymało się, że jest takie ludzie jak ja, czy Paweł, jak ja, jasna i wyraźna sama siebie wyznaczają w kontekście białoruskości i my rozumiemy znaczenie i swobodnej, wolnej Białorusi, i rozumiemy znaczenie naszej historycznej spadczyny, i rozumiemy, że od nas ma być zależy tak samo w jakim sensie budżnia Białorusów na Białostoczynie, jakich wyznaczają jak nacjonalną mniejszość. I wielka odkazność, i ciężkie zadaczy, i świadomość tych procesów tak samo nakidaje niejako napróżenie. A napróżenie tak samo uznikaje w momencie, kiedy ujawimy sobie, że my jak Białorusy na Białostoczynie żyjemy z różnymi metami. Bo kiedy idzie про nacjonalną mniejszość, my żyjemy prosto u swojej krainie, my już nauczyli się, że to nasza kraina z demokratycznymi kosztownościami, my czastka Eurozwiązku, my czastka Europy, swobodnej, wolnej i tak dalej. Z drugiego boku mamy Białorusów, jaki ja, u wielkiej czascy spodziewają się, że przyjdzie czas, kiedy będą zmożni wrócić na Radzimu. Ich nie Radzima zamierzają, tak? Nasza Radzima na Białostoczynie. I nie każdy Białorus Białostoczyny musi obowiązkowo rozumieć, że sama ważna sprawa zaraz Białoruś stała swobodną державą, bo nie żyją tymi procesami. I chyba tak samo trzeba uświadomić, że ludzi, wiadomo, aktywni na niwie białoruskiej kultury, ci po pytaniach gromadzkich, rozumieją i ciekawią się tymi procesami, ale nie wszyscy ciekawią się tymi procesami. Niektórzy ciekawią się po prostu tym, jak normalna, bezpieczna żyć, глядячи na to, że mają zamierzają i reżim na Białoruś, i mają wojnę w Ukrainie, i to tak samo bezpokoić ludzi, i tak samo to czasem nie dozwalaje swobodnie думać про siebie jak Białorusy, bo a później to było doświadczenie tego, że pobacz nas jest reżim, pobacz nas jest kraina, z jakiej ciężka ta asymilacja, будучи громадянином Польщі. I te się składaności na pewno nie sprzyjają takiemu pozytywnemu stawieniu do wszelakich pytań. I co jeszcze dla mnie niewiele ważne, ja w ostatnim czasie spotykam się coraz częściej z stwierdzeniem, jak ciekawe, że nareszcie objednowujemy się w różnych działaniach, my, Białorusy diaspory i wy, Białorusy z białoruskiej mniejszości u Polszczy. I ja stawiam zawsze pośle tego stwierdzenia pytanie, czy z perspektywy Białorusi w ogóle była świadomość, że nacjonalna mniejszość białoruska, jaka podtrzymywa jej kulturny bok swojego życia i to jasność, czy ta świadomość u Białorusi była. I wiele często czuję, że nie było tej świadomości u Białorusi, że żyją na Białostoczynie Białorusy tak samo. Może z innym szlachem historycznym, ale już taki ze swojej białoruskiej, odważnej to jasnością. I to pytanie i to stwierdzenie prowadzi nas tak samo do takiej dumki, że faktycznie, nie liczy na tej różnicy, na różne procesy, nam absolutnie trzeba w tym sensie objednować się i dumać pro to wyznaczać ważne cele i wyznaczać ważne mety. I tak samo przekonywać nasze gromadztwa, jako żyje w Polsce, że nasz wspólny interes to swobodna Białoruś, niezależna od Rosji. To nasz interes, aby popatrz tak samo, nasza kultura dalej miała szansę kwitnieć, rozwijać się, aby mowa
utrzymać białoruską jak ważny faktor naszej samoidentyczności, chociaż u różnych dialektnych wariantach, na przykład, kiedy idzie pro Białostoczynu. Ale to ważne jest i to otrzyma się tylko i wyłącznie, kiedy będzie pobacz wolna dzierżawa, demokratyczna dzierżawa i będzie podzielać te same kosztowności, co my podzielają Polsce już za dół. Dziękuję. Світлана, а в умовах війни в такому контексті чи зміняється ідентичність білорусів в Україні? Вельмі цікава, што я мала змогу глядзець, як зменяецца самаідэнтычнасць украінцаў ва ўкраіне. І ніхто так багата не зрабіў для украінцаў пра іх самаідэнтычнасць, як Пуцін. Гэта падзея, яка дала зразумець украінцам, хто яны. Таму што гэтая расійская імперскасць, яна існавала ва ўкраіне. Яна існавала з 14-го, нават калі была пачалася вайна ў 14-м годзе. Я памятаю на самой сабе, што не ўся краіна зразумела, пра што гэта. І толькі калі пашло паўнамаштабнае ўвараванне ў 22-м, тады украінцы, та частка краіны вельмі моцна зразумела, за што яны ваююць. Яны ваююць за тое, каб быць украінцам. Хтосьці з іх паехаў з краіны, але яны дапамагаюць Украіне. І гэта я паралелі праводжу і з беларусамі. Так, спачатку ты маеш, я абсалютна згодна з вамі, зразумець, што ты беларус, што ты жывеш так у Польшчы, і гэта твая ідэнтычнасць, і ты хочаш зберагаць гэту ідэнтычнасць, табе важна быць часткай гэтай культуры. Але расійскі імперыялізм, ён так нас навучаў, я такая паня 50+, я яшчэ з радзянскіх часоў гэта на сабе знаю, што трэба час, каб беларусам, часткі беларусаў зразумець, хто яны, адкуль яны, чаму беларуская мова, гэта важна. Так, гэта цяжка, і калі ты жывеш ў іншай краіне, табе трэба ўладкаваць дзяцей, там штосьці рабіць, і адначасова вывучаць мову, зразумеўшы, што ты хочаш гаварыць. Таксама цяжка. Але калі ты зразумееш гэта, што гэта тваё, і я заўжды кажу, што ў мяне ў 20-м быў такі, я зразумела, што я хочу да сваіх. Мне ніхто нічога не казаў, я проста прыйшла да амбасады, разумеючы, што там прыйдуць сваі. І потым гэта свядомасць беларуская, яна мае розныя грані. Так, ва ўкраіне ёсць этнічная меншасць беларусаў, іх было да вайны каля 300 000. Колькі іх зараз я не знаю, але Украіна прыняла закон пра этнічную меншасць. І гэта частка грамадзян Украіны, які маюць усе права украінцаў, але яны хочуць зберагаць сваю культурную ідэнтычнасць. Так, ёсць іншыя беларусы, якіх каля 15 000, якія грамадзянамі Беларусі, і якія точна хочуць не толькі і яны самасвядома беларусы, яны хочуць заставацца грамадзянамі краіны. Я не змяняла сваё грамадзянства амаль 30 гадоў і зараз не змяняю. Для мяне гэта важна. Для мяне важна, што так, гэты пашпарт зараз, як такая ганчірка, я выбачаюсь за свой коктейль украінска-беларускі, але я тэж прыклад таго, хто навучаецца. Для мяне беларуская мова, якую я вывучала в школе, я не карыставалась ёй. Для мяне роднай мовай была расейская. І гэта зрабіла Беларусь, моя краіна, яна не рабіла з мяне беларуса. Яна рабіла з мяне частку якойсь імперыі, я не знаю, яка мне казала, што я спачатку частка Радзянскага Саюза. А потым я нібы частка Беларусі, але такое, мовай мы не будзем карыставацца, таму што мы з калхоза.
І потым для мяне стала важна, што я маю вывучаць гэту мову, таму што гэта свой чужы. І я маю цікавіцца культурай, таму што гэта пра сваіх. І таму мне падаецца, што на прыкладзе Украіны мы можам бачыць, якія рухі трэба рабіць, а да якіх рухаў трэба ставяцца абярэжна. Напрыклад, ёсць статыстыка, што зараз павяртаецца расійская мова ва ўкраіне, таму што дзяржава украінская не так багата спілкуецца з сваімі грамадзянамі, паяснюючымі, чаму гэта важна. І частка людзей павяртаецца. Хаця я памятаю, пасля 22-го ты майже прыходзіў будь-куды, і людзі намагаліся, каверкаючы, але не ўжываць расійскую мову, таму што гэта была пра ворага. І досвед, мне здаецца, што беларусы маюць вельмі уважна глядзець на Украіну, таму што гэта прыклад, калі краіна ў вайне, усё абвастраецца. Белае, чорнае, свой, чужы. І тыя помылкі, якія робіць Украіна, таму што яна ў вайне, ей таксама цяжка, іх трэба ўлічваць. Што так, ёсць грамадзяне Беларусі, якія лічаць сябе беларусамі, яны ва ўкраіне, і яны маюць пэўныя абмежавання. Ёсць беларусы, якія этнічна меншасць, але наразі зараз ва ўкраіне яны не паднімаюць галавы. Таму што мы недастаткова паяснюем ва ўкраіне, што мы прайшлі ў 20-м і што з намі адбываецца зараз. Украіна пра гэта вельмі мала знае, на жаль. Мы бачым дэмаркацыйныя лініі у самаідэнтыфікацыі, ліча сябе, не ліча сябе. Але ж я хацела бы яшчэ паразмаўляць о тым, ёсць ли разрыв между пакаленнямі ў дыаспоры. Надзея, як вы лічыце? Мы уже закранули эту тему. Не, я все ж таки не бачу разрыва, наоборот, потому что вот у Злучаных Штатах, я так разумею, что не только 20-й год, это такая дэмаркацыйная линия фактычна, и атрымалася вельмі натуральны працэс, потому что вот одна з самых вялікіх і таких вядомых арганізацый у Злучаных Штатах это беларуска-амерыканскае з'адзіночанне. Якраз такі іх узрост у 20-м годзе ім не дазваляў нават выходзіць на вуліцы. І тут уздым. То бок, конечно, яны рваліся і імкнуліся усім сэрцам, але ўзрост іх утрымліваў дома, бо ковід. І гэта дазволіла нейкім чынам, напэўна, бо все ж таки у беларусаў, напэўна, вы са мной пагадзіцеся, вот ёсць гэтая рыса глядзець на старэйшых, глядзець на аўтарытэтаў. То бок, вот, што яны скажуць, як яны падумаюць. А тут у нас яны были заперты дома. И поэтому вот эта вот вся, первая, конечно, хваля белорусская, якая долетела там и до Калифорнии, и до Австралии, там, и так далей, она просто выбухнула, вылилася на улице, и когда увесь свет сидел дома, белорусы ходили на демонстрации и расфарбовали всю планету у бело-червоно-белый колер. Поэтому, и, конечно, я потом чула неаднойчы уже от прадстаўнікоў старой дыяспоры, што яны цудоўна гэта ўсведамлялі. І, конечно, яны ганарыліся і намі, што мы вось такім чынам натуральным падхапілі іх знамя. І годна панеслі у Злучаных Штатах, Канадзе і па ўсяму свету. Поэтому яны з задаваленнем на сённяшні момант, то бок у нас фактычна як такія у нейкай ступені як Бібліі, гэта кніжкі Кіпеля, Запрудніка і таго ж пра беларусаў, як яны жылі дагэтуль. І па шчырасці мы не дасягнулі яшчэ тых узроўняў. То бок калі мы бачым, што яны рабілі ў Злучаных Штатах у 70-е, 80-е гады, які ўзровень адвакацыі Беларусі быў, то бок там і Ніксон, і Буш, і гэтак далей, то бок нам яшчэ пакуль ёсць куды імкнуцца, і гэта ўсё дзякуючы старой эміграцыі, якую, безумоўна, мы вельмі паважаем,
і, конечно, бясконца ўдзячны, што яны пакінулі нам такую спадчыну, такую глебу, на якую вот мы змаглі абаперціся і ісці наперад. Павел, ці адчуваеце вы падзел паміж актывістамі і простымі беларусамі? Вот в тым кантэксце, які мы тут абмяркоўваем. Безумоўна, хаця мне падаецца, што тут гэты падзел таксама трэба яшчэ дадаткова падзяліць і крыху вернуся да гэтага, што азначае быць беларусам. Нам трэба зразумець, што Беларусь і беларушчына гэта две рэчы. Мы з Ілонай, міма гэтага, што моцна трымаем пальцы за ўсе дэмакратычныя працэсы, бо яны і таксама нам патрэбныя. Беларушчына будзе жыць незалежна ад гэтага, што адбываецца ў Беларусі. І каб зразумець да канца, пра што мы размаўляем, а аднак такі мы размаўляем пра прынамсі два розныя разумення, што азначае быць беларусам. Тут яшчэ павінен на дадатковым фаталі сесці чалавек кшталту Анджэя Почобута. Паляка, які ёсць грамадзянам Беларусі, які змагаецца за дэмакратычную Беларусь. І тады мы... І пытанне, ён беларус ці не, на ваш погляд? На мой? Так. Калі ён адпаведзе, што он беларус, то я лічу, што ён беларус. Я просто думаю, што вельмі часта людзі думаюць пра сябе, што яны беларусы, таму што яны грамадзяне Беларусі. А мы з Ілонай больш размаўляем пра такі культурніцкі код, пра нацыянальны код. І тут могуць быць такія розніцы. Я б хацеў, таксама Ілона тут згадала, што Польшча пасля Другой сусветнай вайны стварала się jak monoetniczna dzierżawa. Białoruś tak samo stwarała się jak monoetniczna dzierżawa i usie гэтые, w ogóle usia Europa ma problemu z гэтym podchodem nacjonalnych dzierżawą. Что z большego jest ujawienie, что dzierżawa, гэта nacja, nacja гэта dzierżawa. U США гэта wygląda krychu lepsz, bo гэта w ogóle wiadomo dzierżawa migrantów. I i тут просто про pytanie nacjonalności, to pytanie jak konfesji, prosto to twoja prywatna sprawa. I тут nam trzeba prosto rozumieć, тут budujется ten podział, jaki czasem nie daje nam dojść do rozumienia, bo my mówimy Białorusy, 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 a my mamy na uwadze zupełnie zupełnie różne rzeczy. I ja liczę i życzę wszystkim i siebie i nam, aby Białoruś, jaka właśnie tu teraz budujется, budowała się jak dzierżawa, jaka szanuje różnorodność. Nie każdemu gromadzinowi Białorusi będzie wielmi ciekawa i potrzebna białoruska kultura. Ja bezumownie tam za białoruską mowę jak dzierżawną, tu nie ma tam nijakich sprzeczek, ale tak samo dozwólcie u Białorusi żyć Polakom, dozwólcie u Białorusi żyć Ukraińcom, dozwólcie u Białorusi żyć tak samo innym nacjom. Тому що сучасні межі не мають ніяк, або ніяк до гэтага, як ствараецца просто plasty nacjonalnych grup. I właśnie takim przykładem, jeśli nacjonalna mniejszość w Ukrainie, nacjonalna mniejszość u Polszczy i to wielmi ważne, jak rozumieć. Tak samo ja życzę Polszczy, aby i Polszcza odczarowała siebie jak monoetniczną dzierżawę. Bo my, jak Białorusy z Białostoczyny, mocno odczuwamy. I тут jest pobudowany tak samo, uliczywszy jeszcze to, że pakluż to za wschodniej mierze u Białorusi ciężka asocjowacja z tej dzierżawą, my mocno odczuwamy taki cisk, потому что u Polszy tak samo nikt nie rozumie, że poza mierzami Polszczy, u mierzach Polszczy żyją inne nacje. Bo Polaki, a my znowu rozmawiamy про громадянów. Тому я liczę, że trzeba rozmowę wieści доволі осторожно, kiedy my кажем про Białorusów, bo to доволі składana sprawa, kiedy my w ogóle кажем про te dwie rzeczy, jak gromadzieństwo i nację, i warto szanować ostatnich. Ja wielmi często, nie wiem, u takich konferencjach my się tak, Białorusy, białoruska mowa i tak dalej, a siedzieć na przykład ludzi z Garodni, jaki po nacjonalności Polaki. No i co one będą думać про nas, tak? Aha, to teraz mnie jak Polaku, że trzeba chować z tym. Потому что my teraz nową Białoruś będziemy budować jak nacjonalną dzierżawę wyłącznie dla Białorusów i cudowne, że my teraz zachaplajem się z 20 roku białoruską kulturą, mowę i tak dalej. Cudowne. I tego nie chapało bezumowne. Ale
таксама каб не перайсці гэтай межы, з якой уже няма вяртання. Дзякую. І то вельмі цікава, бо я, наприклад, свою навукову кар'єру побудувала на ідеї тим, що Білорусь є многонаціональною, многоконфесіональною країною. І в тим контексті я хотіла би запитати Михаїла, як ви думаєте, що більше визначає людей? Політична позиція чи культурна ідентичність? Спасибо, хороший вопрос, и хороший мостик вводит как раз к моим мыслям, которые у меня в голове собрались, пока другие участники этих двух круглых столов говорили. Наверное, процесс перехода, и тут однозначного ответа не будет. Я сейчас вспомнил 5 лет назад первый конгресс белорусок мира, и Светлана Тихановская вспомнила игрушку, которую она подарила, а я вспомнил, как мы вот тут тоже сидели и обсуждали, чем мы можем помочь Родине. Мы, имеется в виду люди, которые давно живут за границей. Наши народные посольства были основаны людьми, которые жили 20-25 лет за границей. Я даже в одном интервью неосторожно сказал «моя новая родина Германия». Меня сразу журналист поправил: родина может быть одна, есть новое место, в котором ты живешь, и теперь я очень осторожен с этой фразой. И в 2020 году, да, мы собрались вместе, и мы посмотрели по-другому на родину. Мы ехали голосовать. До этого, честно говорю, я не ездил в Берлин голосовать. Ну зачем? Зачем? Этот день можно провести по-другому. В 2020 году было все по-другому. Мы организовывали экзит-полы, мы фактически вернулись на родину. И многие из нас, слово политика, вы спросили, политические мнения, да, были в политике. Например, в то время в Антверпене был действующий муниципальный депутат, наша белорусская, в Осло. Я был во Франкфурте в то время муниципальным депутатом. И мы были в политике, мы были в центре европейской политики, но мы повернулись на родину и могли чем могли помочь. И вот тут мы сидели в первый наш конгресс и говорили, чем помочь. А вот теперь процесс. Уже во втором, ровно через год, мы сидели на том же круглом столе здесь или в зале и говорили, а вот теперь помогите нам. Вы сюда приехали в Европу, не к нам, вам пришлось уехать, мы теперь здесь все вместе, мы познакомились, а теперь помогите нам организоваться, помогите нам стать на ноги. Я думаю, Мария еще расскажет про разум, про наш. Это был как раз нереальный процесс становления, и это был процесс вот этого политического какого-то мышления, национальной самоидентификации к объединению. На третьем конгрессе мы уже говорили, мы вместе, мы сила. Давайте снова помогать тем, кто остался в стране, тем, кто попали в заключение и так далее. Это процесс. И сейчас снова, завтра будут рабочие группы, и мы снова будем как раз эти вопросы решать вместе. Поэтому нет такого одного ответа. Это национальные меньшинства, это язык. Простите меня, легостейника, вот. Мне по-немецки тяжело через 35 лет говорить. Это не вот это вот какие-то такие флажки. Это все-таки процесс, который мы все проходим. И мы поняли, нам его еще идти вместе. Спринта не будет. Это тот маратон, который нам вместе идти. И с теми поколениями, которые были и которые рады были, что молодежь вышла на улицы. Еще раз, очень рад нашей развиртуализации. Остался один-единственный человек. Артем Ледовский в Австралии, которым я считаю моим близким другом, с которым мы познакомились в 2020 году, еще ни разу в жизни не видели. Но вот как раз я от него тоже очень много слышу про Австралию, какой всплеск был и новая кровь, новое движение белорусской диаспоры, потому что он знакомился с 80-летними, с 90-летними белорусами, которые держали все это в руках, у которых дома были БЧБ флаги, и тут вышла молодежь на улицу. Не забывайте, это была корона. Да, это процесс. Так, дякую. І саме складане, може, питання, бо ми обмірковуємо тут, які всі різні, і як від різних аспектів все залежить. Як утримувати супольність, коли ми всі такі різні? Євгенія, як ви думаєте? Зараз постараюся адказаць на ваше пытанне, але спачатку хочу таксама выказаць пару думак сваіх наконт таго, якія праблемы маюць беларусы. І тыя думкі, якія агучыў Павал, якія агучыла Святлана. То, што беларусы, якія апынуліся ў эміграцыі, яны вымушаны выбудоўваць сваю беларускасць наноў, і яны з аднаго боку маюць магчымасць гэта зрабіць лягчэй, бо няма забароны той, якая ёсць у Беларусі. Мы бачым гэта
ну, гэта балюча на гэта глядзець, як у Беларусі цягам апошніх 30 гадоў просто я не пабаюся гэтага сказаць, вынішчаецца беларуская культура, як бы яна існуе насуперак, а не дзякуючы таму, што мы маем умоўна незалежную дзяржаву. І у эміграцыі гэта як бы добры шанец праявіць сябе, але калі я бачу у нашай супольнасці людзей, якія выходзяць з чырвона-белым сцягам, але потым атрымліваецца, што нічога няма мовы, няма ведаў пра гісторыю, пра культуру, пра літаратуру. І гэта трошки страшна. То бок і тут у эміграцыі цягам апошнім году мы назіраем, як людзі адбудоўваюць самі ў сабе беларусаў. І тут пашпарт не мае значэння. Я пагаджуся цалкам з Паўлам. Бо у тым становішчы, у якім знаходзяцца эмігранты, па факце без пашпартоў, і як бы любы спосаб, які будзе знойдзены, каб беларусы маглі спакойна жыць у замежжы, няважна ў якой краіне, у кожнай краіне свае нюансы, гэта шалёна складана. І пакуль людзі не атрымаюць гэты базіс, то цяжка зрабіць наступны крок да культуры. Гэта раз. Па-другое, наконт старых дыяспар я бачу яшчэ такі момант, магчыма, гэта будзе як пытанне ці адкрытае пытанне. Назіраючы ў Клайпедзе, ёсць старая дыяспара, якая ў сабе нейкім сваім чынам захавала беларускую культуру. Таксама беларусы, якія сярэдняе пакаленне, якія цяпер выехалі, мы так ці інакш, я перакананая, што не ўсе беларусы ўжываюць беларускую мову, але ўсе яе ведаюць і разумеюць. Але ў старой дыяспары я не бачу, ці бачу вельмі мала дзяцей і ўнукаў, якія захавалі, прынамсі у Клайпедзе, я не буду казаць пра ўвесь свет, я не ведаю, як у Амерыцы, якія захавалі ў сабе беларускасць. І таму вось гэта такое пытанне на далёкую перспектыву, як нам жыць, як нам працаваць, і таму патрэбная супольнасць, бо калі мы можам паглядзець у адсоткавым суадносіне, колькі людзей удзельнічаюць, у параўнанні колькасць мігрантаў і колькі людзей удзельнічаюць у беларускіх імпрэзах, гэты адсотак не такі вялікі, але вельмі важна працягваць рабіць і падтрымліваць супольнасць, рабіць культурныя імпрэзы, бо я спадзяюся, калі людзі стануць на ногі, яны будуць ведаць, куды прыйсці. І будуць ведаць, вось у нас тут ёсць беларускія нейкія структуры, інстытуцыі, і мы ўсё ж такі адчуваем сябе беларусамі, і гэта для нас важна. Вось, таму супольнасць яе неабходна падтрымліваць. У беларусаў, мне здаецца, ёсць такая рыса, калі мы азірнемся назад, беларусы выдатна яднаюцца і салідарызуюцца, калі ёсць бяда. Калі здараецца ковід, калі здараецца гвалт, беларусы яднаюцца, знаходзяць ресурсы, час, веды, але калі потым наступае такое звычайнае жыццё, то трошкі кожны жыве у сваёй як бы хаце. Хочу запытацца ў тым кантэксце, так? І таму як бы так, хтосьці заўсёды ёсць нейкі адсотак самых актыўных, самых, каму трэба, і таму няхай гэтыя людзі будуць паўсюль. Аб'ядноўвае людзей. Без бяды мы ніяк не... На што лепш за ўсё аб'ядноўвае? Можа, гэта дзіўна прагучыць, але гэта памятныя даты і святы, і нацыянальныя святы. Вось, то бок гэта нагода сустрэцца, якія трэба, часам, трошкі, можа, нават і штучна ствараць, бо мы вучымся наноў пражываць сваю культуру ў замежжы. Можа, пра штосьці шкадуем, што не зрабілі ў Беларусі, не аб'ездзілі кожны куточак, але, як ёсць... Я зразумела. Ілона, як вы думаеце, культурай з'яўляецца агульнай асновай? Гэта аснова для аб'яднання людзей? Гэта тое, што пазваляе, не гледзячы на розныя ідэнтычнасці, яднацца? Z naszej perspektywy bezumowna, bo nasza kultura z perspektywy nacjonalnej mniejszości u Polszczy białoruskiej, to tak samo na pewno może być ciekawa, bo nasza kultura, jaka nas objednowuje i jaką my liczymy, że objednowuje nas jak Białorusów, to
З одного боку, мова, у якої виховалися наші батьки, діди, не говорю, що обов'язково вже діти. І тут звертаюся так само у бок этой думки, що проблема у тим, що наші діти і внуки, ми не ведаємо, чи вони будуть говорити, чи вони будуть заховувати білоруську мову у любих варіантах этой мови. І гэта, напэўна, праблема, з якой варта пазмагацца зараз у гэты час, бо гэта можа быць часам і ў розных асяроддзях апошні момант. Калі таксама глянем на беларусаў, якія і ў міграцыі, таксама, калі пераязджаюць з Беларусі, дзе асноўнай мовай хатняй была расійская мова, трапляюць у Польшчу, Нямецчыну, іншую краіну, дзеці хутка засвойваюць мясцовую мову, і тады не хапае прасторы на беларускую. I to na pewno w niekim sensie problema. Ale widać pro to, że mowa jak той faktor kulturny, jaki nas objednowuje, to wielmi ważna, jaka nie основна sprawa. Musimy про to wiedzieć. Z drugiego boku, z naszej perspektywy, to wielmi ciekawa i to wielmi zdziulaje na pewno Białorusów, jakie poznają tylko na przykład nasze ośroddzie. To jest fakt tak samo prawosławnego wierowyznania, bo znakomita większość Białorusów Białostoczny zachowała swoje tradycje i supolność, mianowita na osnowie tak samo i mownej, i tradycją, i w tym liku prawosławia. To osobliwa sytuacja, думаю, może i unikalna w tym sensie, kiedy glądać na большую частку świata, gdzie żyją Białorusy. I to tak samo trzeba zrozumieć, że jakby u tej prawosławnej cerkwi jakby my budowali swoją supolność. To była częstka naszej tradycji. Z drugiego boku cerkwa na pewno nie dozwoliła zachować tak samo tego mownego faktora, jaki w perspektywie mowy objednował tak samo tę supolność. Także to poszli różnymi szlachami i jak może ta prawosławna cerkwa była bardziej sprzyjalna dla mowy, wtedy nam było lepsze jeszcze objądować i lepsze jeszcze pro siebie говорить na wprost, że prosto my Białorusy, tak? I mają takie elementy naszej tojasności, jakie nas wyznaczają. Także to bezumowna kultura, ale tak sama świadomość supolnych losów w kontekście różnych historycznych procesów. To tak samo objądowuje. To tak samo ciężkie, składane losy Białorusów Białostoczny u czas i dowojenny, i wojenny, i poślawojenny. I świadomość tej historii, to po prostu tu mówiło się już, że to nas wielmi polucha, że nie wiedemy swojej historii. W tym kontekście u nas świadomość historii nawet naszego pamierza, już nie mówię про czasy średniowiecza, czy nawet Wielka Kniazstwa Litowska, jak ważny siądnia lozung, że to jest nasza historia. Wielmi легко откликиваться. Не będziemy pogłębiać w historię. Поважане господарство, я на секундочку просто вклінюся, дико вибачаюся, у нас застається ще каля 15 хвилин на гэтую дискусію, тому калі раптам модератора з жаданні ще питань з зали послухати, альбо з трьох слонов, то калі ласка. Калі ніхто не супраць, то може ми перейдемо до питання у зала, бо то найцікавіша часть. Будет последнее слово потом, да? Обов'язково. Господарство, прошу задавати питання і одразу адресовувати кому. Добрый дзень, прывітанне ўсім. Мяне зовут Аліса Рыжыченко, і вось у мяне такое пытанне, перш за ўсё, да Святланы Шаціліны і да ўсіх таксама. Мы вельмі шмат казалі пра мову, пра тое, што мы павінны размаўляць на беларускай мове, і тут я пагаджаюсь 100%, але калі мы кажам, што тыя беларусы, якія размаўляюць на расійскай мове, што яны чужыя, што гэта пытанне свой-чужы, то ці не аддаляем мы беларусаў ад нас, калі мы кажам, што яны чужыя, што яны размаўляюць на расійскай мове. Таму што ўнутры Беларусі больш за 70% беларусаў размаўляюць на расійскай мове. І, на мой погляд, мы не павінны ставіцца да іх як да чужых. Мы павінны самі размаўляць, мы павінны гаварыць аб важнасці мовы, але ні ў коім разе не ставіцца да іх як да чужых. Аліса, дуже дякую за гэтае пытанне. Магчыма, я некарэктна выславілась. Я мала на ўвазе, што досвед Украіны кажа пра тое, што мова не можа быць навязана. І гэта мае быць сярэдзіны. І ты
ты у якийсь момент адчуваеш, што ты хочаш гаварыць па-беларуску. Для кагосьці на гэта спатрэбіцца 2 гады, для кагосьці 10. І гэта нармальна, калі ты талерантна ставішся да таго, што камусьці патрэбен час. І каб адчуваць сябе беларусам, не заўжды патрэбна размаўляць беларускай мовай. Тут я абсалютна з вами згодна. І людзі, якія размаўляюць расійскую, з Михаилом мы знаёмы, гэта ніяк не заважае мне. Миша, ты не чужы. Я это хотел сказать, я себя не чувствую чужим здесь. Да. Але я хотела зазначыць, што ў пэўных умовах, калі гэта вайна, тобто я кажу пра свой досвед. Калі ты ў вайне, я дам прыклад прям сваёй сям'і. Я ўдома адзіная беларуска, якая размаўляе украінскую мовай. У мяне ўдома ўсе размаўляюць расійскую. Мой сын, які ваяваў на фронте, бойцы ва Ўкраіне размаўляюць таксама расійскую. Гэта нармальна. Якой мовай ты абараняеш прынцыпы, не мае значення. Мае значення, што ты робіш. І тут, паўтарусь, досвід Украіны кажа пра тое, што з мовай трэба быць абярэжным. Принципы маюць велізарнае значэнне. Павел coś хотел добавить. Так, я тут jeszcze chciał добавить одну rzecz. Реально, вельмі трэба таксама быць асцярожным з гэтым ацэнкай. Міша, я паўтаруся, ты не чужы. Таксама я не быў беларускамоўны ад нараджэння, я польскамоўны беларус, і ёсць шмат польскамоўных беларусаў, якія надалей трымаюць беларускую тоеснасць, міма гэтага, што няма ў іх беларускай мовы. І даражэнькі беларусы і беларускі. Адна такая ад мяне заўвага. Супакойцеся ўжо з гэтай мовай, бо вы проста, калі кажаце пра культуру, вы робіце першы крок мова і стаеце, і чакаеце. Культура – гэта значна шырэй, чым толькі пастаянныя размовы пра мову. Трэба ісці далей. Калі Міша захоча, і ён загаварыць па-беларуску. Якщо можна, я скажу в Україні так. Калі ви в вишиванці, гэта яшчэ не азначае, што вы украінец. Вельмі важна, што вы робіце насамрэч. Ваши справы кажуць больше, ніж ваша вышиванка. Все познаецца па справах, так. Паважанае гаспадарства, яшчэ адна рэч. Калі ласка, той, хто хоча задаць пытанне, вось у нас там мікрафон, таму можна да яго падыходзіць і нават утвараць там чаргу, калі у нас будзе вялікі попыт на пытанне. Калі ласка, проста каб не перадаваць гэты мікрафон, каб гэта займала менш часу, вось там ёсць мікрафон, у нас ёсць таксама валантэр у зале, які будзе гэта кантраляваць, таму калі ласка, можна падыходзіць і задаваць свае пытанні па чарзе. Раз, два. Меня зовут Северин Квятковский. Тут я буду на конференции репрезентовать Грузию. Я живу на 2 країни, запрошую на панель позднее. Питання для всіх. На мой погляд, беларусаў аб'ядноўвае паняцце беларушчына. Але ў гэтае слово беларушчына кожны, пра што ўжо часткова сёння гаварылася, кожны можа штосьці ўкладаць сваё адрознае. Я цалкам згодны, што калі ўсё ўпіраецца толькі ў мову, гэта тупіковы шлях. Спачатку штосьці адбываецца ў галаве, чалавек прыходзіць да неабходнасці ведаць сваю гісторыю, і мова это ўжо будзе трэцяе штосьці пасля ягоных дзеянняў. Так вось, не пра мову, пра ідэю. Что такое беларуская ідэя? Мне цікава, ці усе прысутныя на круглым столе могуць это сфармуляваць, і ці будзе это падобна, калі пачынаць там з Ілоны і дайсці да Надзеі, ці будзе падобнае значэнне беларускай нацыянальнай ідэі. Дзякуй. Паспрабуем у 2 словах. Кожны па чарзе. Шмат гаворыцца пра беларускую нацыянальную ідэю, але напэўна з перспектывы маёй яна будзе іншая, чым з перспектывы жыхара беластоцкай вёскі ці нейкага горада на Беласточчыне. І трэба таксама зразумець, што пасярод нацыянальнай меншасці ёсць розныя разуменне і сваёй культурнай спадчыны, ёсць рознае разуменне нацыянальнай ідэі, нацыянальнасці.
bo tak jak Paweł raniej począł i poprosił, odróżniać i gromadzianstwa, i nacjonalność, i naród, i tak dalej. I u sytuacjach pamieżnych, kiedy uliczywać tak samo gromadzianstwa, jak to jeszcze wyznaczaje i objednowaje ludzi u jednej terytorii, nacjonalna idea na pewno dziś nabiera innego znaczenia z perspektywy kogoś, kto żyje u innej krainie i żyje innymi dumkami, a zostaje jemu już taki to, co jego wyznaczała mowa, wiara, wyznanie i tak dalej. I nie skarczają tej temy tylko domowe, absolutnie, ale faktycznie świadomość narodzaje się różnymi szlachami i z mojej perspektywy nacjonalna idea to jeszcze faktycznie nas tu objednowuje. I ja rozumiem, że kiedy my tu rozmawiamy po białorusku, ale nie tylko po białorusku, ale mówimy про to, co my robimy i czym my zajmujemy się, aby Białoruś była naszą ideą, aby Białoruszczyna, ja częściej mówię про białoruskość, czym Białoruszczyną, ale rozumiem, że to terminologicznie to jakby już drugoradna sprawa, absolutna. Ale my tu, nas objednowuje absolutna białoruska idea. I chociaż my wyrastali z innych sytuacji, to nadal nie możemy tak samo i czekać od ludzi, jak ona była taka sama, ja na takim samym momencie życia. Bo ja zgodna z Michałem, to absolutny proces. I niektóre, nawet naszej mniejszości, dochodzić do momentu, że białoruskość dla ich staje się ważnej u życia, ważnej czaskiej to jasności, paśla 40, paśla 50. A kiedy byli wертаемся к учинкам, так? Absolutnie, byli... Wертаемся к учинкам. Tak, i to pytanie, i to historia, kim ja zjawiаю się siądnia, mając 15, 20, 30 lat, może absolutnie wywiernuć życie u 50 na przykład, tak? I wtedy dochodzi do nas, że nacjonalna i białoruska idea, to coś dla nas ważne, związane z naszą jasnością, i wtedy rozumiemy procesy, bo wychodzimy w ten świat. A zaczynamy znajomić się i z historycznymi faktami, jakich raniej nie chapało. Bo białoruskiej historii u polskiej szkole nikt to nie uczyć na przykład z naszej perspektywy. Trzeba dojść do tego albo przez chatu, albo przez siemię, albo przez autorytety, albo przez samouświadomienie. Może kto dodaść coś? Я, może скажу так, что так коротко, Миша чую. Słuchajcie, jest tak, że z большego można kazać, że my na tej Białostoczynie żyjemy już 400 lat bez sowiezi z Białorusią. No tak ogółem. I my nadal jest. Тому ja nie budu tak pesymistycznie kazać jak Ilona, że może dzieci już nie będą rozmawiać po białorusku. Spokojnie. Białoruska kultura i białoruska nacja przeżyje. Teraz to jest, co my powinni robić. To ponamagać się, pobudować białoruską demokratyczną dzierżawę, jaka będzie dzierżawą dla wszystkich. Niezależnie od tego, czy nas Białoruszczyna objednaje, czy nie. Bo tu nie ma takiego pryncypu, że to powinno objednać. Prosto my powinni думать про demokratyczną dzierżawę i to nasza zadacza. A Białoruszczyna przeżyje, bez nas czy z nami. Скоро скончится час, а мы одним предложением, немножко другим, так как мы сказали, мы разные, у нас процесс, а для меня Белорусщина это вот приехать все-таки в Витебск на могилу дедушки, бабушки, прабабушки и убрать там. Вот для меня такая минимальная личная. Головна можливість, каб була, так? Дякую. Можна я скажу дуже коротко, прям два слова. Для мяне беларуская ідэя гэта ганарыцца чымсьці ў сваёй самаідэнтычнасці. Сёння і гэта дынамічны працэс. Сёння украінцы ганарацца тым, што яны украінцы таму што. А учора яны ганарылись таму што. Амерыканцы учора ганарылись таму, што яны амерыканцы, а сёння па-рознаму. Таму гэта дынамічны працэс, што адбываецца. То, што повод для гонору. Працягну, живучи в Злучених Штатах, я от усвідомила таку думку, і зараз я її, і бачу, як вона життєвляється. Тобто, коли чоловік, він цікавиться самим собою, що він робить, то саме, коли нація цікавиться тим, що він робить, хто вона є, тобто ми самі собі повинні бути цікаві. Тоді автоматично ти становишся цікавим усьому світу. Бо ти менавіта показуєш свою ідентичність. Вось, яна яскравая, яна натуральная, і гэта цікава. Поэтому на сённяшні дзень нацыянальная ідэя на сёння, каб беларусы цікавілись самімі сабой. Я скажу вельмі коротко.
ніколі не забывацца, што ты беларус або беларуска. Ніколі, незалежна ад твайго пашпарта, грамадзянства, месца жыхарства. Памятаць пра гэта і свае думкі і дзеянні скіроўваць, каб гэта захаваць і паказваць іншым. И память. Так, супер. Прошу. Дякую великое. Меня зовут Алена Гнаук. Я вельмі рада і падтрымліваю спадара з Грузіі, таму я все ж таки гэтае пытанне мяне закранула за сэрца, і я лічу, што зараз у гэтай зале мы павінны паставіць кропку над «і». Мова. Я палішучка. Наш палішукоў 2 мільёны чалавек. Зараз у нас, я сама зараз живу во Вроцлаве, быў адкрыты універсітэт Золотого веку, дзе я таксама пасяшала групу по генеалогіі. Так вот, аказалася, што у нас на тэрыторыі Беларусі жыве каля 40 нацыянальнасцей. Разумееце, але ж, калі мы будзем ставіць у цэнтру толькі, што нас будзе аб'ядноўваць, ідэя будзе аб'ядноўваць мова, на вялікі жаль, мои дарагія сябры, это вельмі такое вельмі цяжкае пытанне, слушнае пытанне. І не забывайце, што 14 год вайна пачалася на Украіне якраз з-за таго, што пытанне мовы расійскай стала ў нейкіх рэгіёнах, дзе яна была забаронена. Таму, мои даражэнькія, значыць, наконт ідэі. На вуліцу ў 2020 годзе выйшлі мільёны, але там былі не адны беларусы. Там былі палякі, там былі татары, там былі палюшукі. Я выбачаюся, мы... Таму у меня пытанне. Так, я прошу задать не пытанне. Думаеце ли вы, мои даражэнькія, што нацыянальнай ідэяй павінна у нас быць духовнае развіццё грамадства? Якое будзе это, а што это не адрозніваць ад рэлігіі? Это правільнае станаўленне да чалавека, да яго свядомасці, да яго культуры, да культуры тых 40 тых нацыянальнасцей, якія пражываюць на нашай тэрыторыі. І вось тады, каб мы былі усе роўныя, і каб гучала мова не толькі беларуская, але і польская, і татарская, і палішуцкая. Дякую, вялікі дзякуй. Мы все пагадзімся з тым. Напэўна, мы мусім скончыць нашу размову, і я усім кажу вялікі дзякуй. І, напэўна, сёння мы не адказалі на... Так. Просто няма на гэта часу, паважанае гаспадарства, мы мусім пераходзіць да наступнай часткі нашай праграмы. Вялікі дзякуй всім спікерам, я спадзяюся, будзе час яшчэ паразмаўляць у кава-паузах. Ва ўсім дзякуй вялікі мадэратару. Таксама частка урачыстасцяў. Так. А тым часам мы пераходзім да наступнай часткі нашага мерапрыемства. І у нас зараз адбудзецца вельмі цікавая рэч, пазнавальная, я вам скажу, таму што зараз будзе прэзентаванае даследаванне падлік беларусаў і беларусак свету, які падрыхтавалі мае сябры і калегі. Калі ласка, на гэтую сцэну я запрашаю прадстаўніцу народнай амбасады Беларусі ў Аўстрыі Анастасію Свіркову, а таксама кіраўніка Інстытуту бяспекавых даследаванняў імя Касцюшкі Вадзіма Мажэйку. Калі ласка, запрашаю сюды, перадаю вось такую цудоўную прыладу, пры дапамозе якой можна пераключаць гэтыя слайды. Гаспадарства, у вас ёсць паўгадзіны на прэзентацыю, таксама на пытанні і адказы, якія, спадзяюся, абавязкова ў гэтай частцы будуць. Калі ласка, можна ўзяць мікрафончык, таксама так вось і ўключыць. Ён уже включен. Вітаю, мяне завуць Анастасія Свіркова, я прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Аўстрыі. І сёння я не распавяду. Мы з вами сёння паразмаўляем, ці не? Наконт таго, колькі нас, беларусаў і беларусак у свеце жыве. Чаму мы паразмаўляем, а не я вам нешта пакажу. Ось зараз у нас была панель, якая вельмі добра адлюстроўвала, дык каго ж мы будзем падлічваць.
Я зараз пачакаю яшчэ. Мы можам яшчэ паразмаўляць аб тым, каго мы будзем падлічваць. Таму што, калі мы кажам аб статыстыцы, гэта заўсёды пытанне, што мы падлічваем, для чаго мы падлічваем і што нам для гэтага патрэбна. Я б магла скончыць мой выступ з вось гэтай лічбы. 790 232 беларусы і беларускаў пражываюць у свеце за межамі краіны. Дзякуй. Але ж, як мне пачуваецца, вось гэта неяк малавата. Таму што ёсць, як кажуць, дзве крыўды. Статыстыка і хлусня. Хлусіць я вам не хачу. Гэта тыя лічбы, якія ёсць на сайце ААН, але ж гэтыя лічбы складаюцца з таго, што беларуская статыстыка падае ў ААН. То бок, што Белстат падаў, то яны і паказалі. А як складаецца інфармацыя ў краіне, дзе няма доступа да гэтай інфармацыі, ну, всім разумела. Я магла бы паказаць вам вось такую лічбу. 3,5 мільёна. Гэта тое, што згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына паказала, як колькасць беларусаў, якія пражывае на мяжы 20-х і 21-х стагоддзя. Мы б хацелі мець нейкія больш актуальныя лічбы. Вось зараз я так ужо звужаюся да Еўропы, і еўразвязу гэта тыя лічбы, якія прыкладна мае калегі часта распавядаюць на канферэнцыях. То бок гэта першасныя дазволы на жыхарства, якія выдалі беларусам у гадах ад 2020 да 2024 ці 2025. Таму лічбы могуць адрознівацца ад 980 до 1 300 000. Але чаму мы не можам казаць, што гэта колькасць беларусаў? Таму што калі мы кажам аб першых выдадзеных дазволах, чалавек за гэтыя гады змяніў ўжо некалькі краін. І ў кожнай краіне ён набывае новы від на жыхарства. І кожная новая краіна для яго ўжо як першы раз ён ізноў становіцца ў нас імігрантам. Зараз дзейнічых дазволаў на жыхарства ў 3 разы менш у краінах еўразвязу, але ж мой калега Вадзім Мажэйка, ён раскажа больш падрабязней, як складаюцца вось гэтыя ўсе плыні. Аб чым можа нам распавесці статыстыка? Зараз былі пытанні, хто такія беларусы. І было вельмі шмат адказаў. Таму статыстыка, яна можа распавядаць, хто жыве па-за межамі, колькі грамадзян, колькі імігрантаў, то бок гэта флоу, гэта колькі ўехала, колькі выехала, колькі выдадзена віз, колькі выдадзена дазволу на жыхарства. Таму, калі мы кажам аб падліку, трэба заўсёды казаць, навошта нам гэта трэба. Я не тэарэтык, я практык, я займаюся адвакацыяй. Таму у кожным выпадку збіраюцца розныя дадзеныя. Дык каго ж мы будзем падлічваць? Вось зараз у мяне пытанне да залу. Хто з вас лічыць сябе беларусам? Вельмі прыемна, што амаль усе, акрамя гасцей. А зараз другое пытанне. А хто з вас нарадзіўся ў Беларусі? Амаль усе, але ўжо трошачкі менш. Зараз я магла б спытаць, а хто з вас жыве ў Беларусі, але не падымайце рукі. Гэта вельмі такая складаная інфармацыя. Магу спытаць, а колькі з вас мае дзейнічыя пашпарты беларуса? О, яшчэ ёсць такія шчасліўцы. Гэта добра. То бок вы зараз зразумелі, каго мы будзем падлічваць? Тых, хто нарадзіўся, тых, хто мае віды на жыхарства, ці тых, хто мае пашпарты, ці яшчэ што. І гэтая розніца, яна вельмі вялікая. Вось здесь графікі, яны проста адлюстроўваюць, што не заўсёды ёсць карэляцыя у таго, што чалавек нарадзіўся ў краіне, ці ён мае грамадзянства Беларусі, ці вось там маленечкія лічбы, колькі бежанцаў беларусаў ёсць. Зараз гэта дадзеныя па Літве, па Італіі, па Аўстрыі, але ж у кожнай краіне яны розныя. Таму што недзе гэта прасцей атрымаць дазвол на жыхарства, недзе складаней, недзе
увогуле няма ніякага мажлівасці, як пераходзіць у іншае грамадзянства. І для нас, для мяне персанальна гэта так балюча, калі мы страчваем нашых грамадзян. Але ж мы все застаемся беларусамі, што вельмі добра. Или вось, напрыклад, статыстычны прыклад Грузіі. Грузія не мае такога, як статыстыка, колькі беларусам там пражываюць. Але Грузія і мои калегі мне далі гэту інфармацыю, маюць інфармацыю аб статыстычным флоу, колькі мігрантаў прыехала, колькі выехала. І кожны год нехта прыязджае, нехта выязджае, але гэта не турысты, гэта людзі, якія стала пражываюць у краіне больш за палову года, за апошні год. І вось можна далей гэтыя лічбы разглядаць, размаўляць, чаму так складаецца. Вадзім, я спадзяюся, нам раскажа. І ці, напрыклад, у Польшчы. Вось гэта статыстыка, колькі бізнесу у Польшчы зарэгістравана беларусамі, бо беларусы з'яўляюцца канчатковымі бенефіцыарамі. Для Польшчы гэта можа быць актуальна, і гэта вельмі добра, але, напрыклад, калі я са Святланай Шацілінай размаўляла і прасіла яе, а вось ёсць такія лічбы для Украіны. Яна мне кажа, зараз гэта ваюючая краіна, як можа быць лічбы, колькі бізнесаў беларусы там адкрылі. То бок для рознай краіны розныя лічбы, і гэта правільна, мы не павінны, статыстыка гэта не мёртвая лічба, статыстыка гэта дынаміка, гэта тое, што распавядае аб краіне, аб беларусах у гэтай краіне. І вось зараз нам Вадзім Мажэйка раскажа больш падрабязней аб тым, з чаго і як гэта все складаецца. Так, дзякуй. Цяпер дакладна працуе. Яшчэ раз усім прывітанне. Сапраўды, тое даследаванне, якое мы у інстытуце Касцюшкі разам з народнымі амбасадамі і у прыватнасці мы з Настай робім, яно яшчэ працягваецца. І таму сёння мы падзелімся з вамі нейкімі першымі лічбамі, першымі гіпотэзамі, першай інфармацыі. І спадзяюся, што зможам гэта адрэфлексаваць, абмеркаваць і зараз падчас сесіі з мікрафонам і, вядома, потым на кавапаўзе. І таму я зараз выкажу некалькі гіпотэзаў, якія патрабуюць вашага меркавання. Першы аспект, на які я хацеў бы звярнуць увагу, гледзячы на лічбы, гэта гендерны аспект. І нарэшце хацеў бы перайсці ад нашай інфармацыі нарэшце да важнага. Падыміце руку, хто паехаў у эміграцыю разам са сваім каханнем. Добрае пытанне, разам з каханнем. А хто знайшоў сваё каханне ў эміграцыі? Цудоўна. Добрая навіна ў тым, што ў эміграцыі вельмі шмат беларусаў і беларусак, як у нас напісана у назве канферэнцыі, бо сапраўды існуе пэўная гендерная роўнасць беларусаў у эміграцыі, то бок лічбы, якія зараз вам прывяду прыклад, збольшага няма гендернага перакоса. У эміграцыях бывае, калі з'язджаюць ці пераважна мужчыны, ці пераважна жанчыны. З беларускай эміграцыі ў гэтым сэнсе лічбы падобныя на тое, як размеркаваны гендеры, в прынцыпе, і ўнутры Беларусі. Вядома, ёсць фактар вайны, і падчас вайны выязджала ў той год больш мужчынаў, гэта зразумела, але, я б сказаў, беларуская стабільнасць. Гэта тое, што дае гендерная роўнасць у міграцыі. І тут ёсць і плюс, і мінус. Бо з аднаго боку такая стабільнасць значыць, што у людзей менш матывацыі вяртацца, бо адна справа, калі выехаў працоўны мігрант, адзін папрацаваў, ён хоча дамой да сям'і. Іншая справа, калі ты выехаў разам з мужам, жонкай, з дзецьмі, у тебе менш прычыны вяртацца. Але ёсць і пазітыў, бо такая гендерная роўнасць міграцыі стабілізуе і дапамагае захоўваць беларускую ідэнтычнасць. Бо ты прыехаў разам з блізкімі, вы можаце размаўляць дома на роднай мове, выхоўваць так дзяцей, і гэта дае магчымасці. І зараз таксама я пакажу, каб не грузіць яшчэ больш лічбамі, пакажу толькі на прыкладзе Грузіі
і тых хваляў міграцыі, якія былі ў яе пасля 2020 года, як эта міграцыя была гендерна падзелена. Злева дадзеныя па тым, колькі уязджала беларусаў розных гендераў у Грузію ў розныя гады, справа колькі выязджала. Можна не звяртаць увагу на выезд у 2021 годзе, там абсалютна мінімальныя лічбы, яны толькі ў адсотках блізкія да іншых. Мы так можам так вось яскрава бачым, як у 2022 годзе так падчас вайны скоквае вось гэты мужчынскі паказнік, а ў іншыя гады падзел мужчынаў і жанчынаў сярод міграцыі прыкладна такі ж самы, як у цэлым у Беларусі, ну, альбо вагаецца паміж агульнай лічбай і лічбай працаздольнага насельніцтва, бо натуральна, што пенсіянеры, можа, трохі менш выязджаюць, чым агулам іх ёсць у Беларусі. Наступны фактар, які, мне здаецца, заслугоўвае дадатковай увагі і даследавання, гэта тое, чым можа адрозна цяперашнія хвалі міграцыі ад хваляў мінулых, гэта серыйнасць такой міграцыі. Гэтая серыйнасць можа быць абумоўлена у першую чаргу глобалізацыяй, бо натуральна, што людзі ўвогуле ездзяць па свеце сёння значна больш, чым ездзілі калісьці. Але тут я прывёў толькі некалькі такіх, я б сказаў, тыповых паттернаў, як такая міграцыя можа адбывацца, калі беларусы з'ехалі ва ўкраіну, трапілі ў вайну, вымушаныя былі ехаць далей у Польшу. Ці беларусы прыехалі ў Грузію, зразумелі, што не могуць легалізавацца і не змогуць атрымаць дакументы, пашпарт скончыўся, паехалі ці ў Еўропу, ці назад у Беларусь за дакументамі. Ці з'ехалі з Літвы ў Польшу. І гэтак далей, тут я пакідаю прастору для абмеркаванняў, для ідэяў, якія яшчэ тыповыя сцэнары такой серыйнай міграцыі. І для яе можа быць вельмі шмат прычынаў. Гэта і адсутнасць інтэграванасці людзей у некай краіне, калі іх там нічога не атрымае, іх там няма ні працы, ні сям'і, ні ведання мовы, напрыклад, то лягчэй з'ехаць. І шмат-шмат іншых прычынаў, я не буду тут іх усе пералічваць, і ўпэўнены шмат хто, дарэчы, хто у нас у зале ёсць серыйныя мігранты, хто прыязджаў мінімум двойчы. Дарэчы, не шмат, але троху ёсць. Вось я думаю, вы зможаце дадаць да гэтага спіса яшчэ нешта сваё. І так, апошні аспект, які я хочу звярнуць увагу, гэта такія галоўныя кропкі беларускай эміграцыі, што зараз у нас ёсць. І першае, гэта тое, што галоўная кропка зборкі беларускай эміграцыі, гэта відавочна Польша. У лічбах у гэтым няма ніякага сумневу. Гэта і па тых, хто атрымлівае доўгатэрміновую легалізацыю, і тых, хто атрымлівае толькі першую легалізацыю. Так, лідар Польша. Відавочныя прычыны – гэта лёгкасць такой легалізацыі, лёгкасць разумення польскай мовы, яе вывучэння, прасцей інтэгравацца. І, канешне, ясная паслядоўная палітычная пазіцыя, за якую вельмі ўдзячныя і польскім уладам, і тым беларускім палітыкам, якія тут на гэта працуюць. Цікавы момант, які можа не так заўважны ў медыях, але які вельмі заўважны статыстычна, гэта тое, што кропка росту – гэта Гішпанія. Гэта, дарэчы, ёсць у нас хто з Гішпаніі сёння? Вось, гэта ёсць, прывітанне, Марыш. Гэта кропка росту, бо Гішпанія ў 2024 годзе была лідарам сярод еўрапейскіх краінаў, у яе быў пік па атрыманні першасных відаў на жыхарства. У іншых краінах гэтыя пікі ўжо прайшлі, у Гішпаніі толькі быў. Натуральна, што калі ў 2024 годзе быў пік першых відаў на жыхарства, наперадзе будзе пік ўжо доўгатэрміновай легалізацыі. У Гішпаніі таксама ёсць свае спецыфічныя перавагі, якія матывуюць людзей гэта рабіць. І гэта, мне здаецца, добры выклік, у тым ліку для палітыкаў, якім з гэтым працаваць. Добра, я ведаю, што ў Гішпаніі акурат адчыняецца місія дэмакратычных сілаў у Беларусі. Гэта таксама значыць, што для яе будзе шмат працы. Трэці момант, можа, такі больш сумны, гэта такая кропка падзення. Гэта Грузія, адкуль назіраецца, і нават было бачна па маіх мінулых слайдах, відавочны адток беларусаў. Прычым гэта не проста ад'езды людзей, але гэта закрыццё беларускіх прастораў у Тбілісі, у Батумі. Гэта ёсць свае комплексныя прычыны, некаторыя я тут таксама прывёў.
Але так, на жаль, пэўна, вось у тым выглядзе, у якім была беларуская дыяспара ў Грузіі з 21 па 24 год, у такім выглядзе мы гэтага больш не ўбачым, але гэта азначае не то, што пра яе трэба забыцца, а наадварот, што трэба знаходзіць механізмы, як з беларусамі ў Грузіі працаваць, бо ў Грузіі ёсць свае унікальныя перавагі. Адзін з іх ужо Анастасія ўзгадала, фактычна, бо адсутнасць статыстыкі зыходзіць з таго, што ў Грузіі можна знаходзіцца 365 дзён без візы, і натуральна гэта матывуе людзей да самай лёгкай міграцыі. У Грузію дагэтуль можна бяспечна прыляцець з Еўропы і бяспечна прыляцець з Беларусі. Такіх кропак вельмі мала, і таму натуральна Грузія будзе заставацца на беларускай мапе, Sakartvelos Gaumardžios, але гэта будзе складана. І наступнае і апошняе, што я хацеў бы адзначыць, гэта 26 год як кропка замацавання, калі беларуская дыяспара і беларускія хвалі і плыні міграцыі пераходзяць ад стана прыездаў, пераездаў, першаснай легалізацыі, першасных крокаў вывучэння мовы і таго, што кожны з нас памятае вось гэтага складанага перыяда, калі людзі, часам усе мы, як слепыя кацяты, можам тыкацца і знаходзіць, куды пайсці, як вырашыць самае простае побытавае пытанне. Дык вось зараз ад такой кропкі пошуку беларуская эміграцыя пераходзіць да кропкі замацавання, да атрымання доўгатэрміновых відаў на жыхарства, хтосьці пашпартоў, розных відаў легалізацыі, да таго, каб больш атрымоўваць часу, акрамя бюрократычных пытанняў, на сабе, на бізнес, на развіццё сваіх справаў, магчыма, больш глядзець на дзейнасць беларускіх дыяспаральных арганізацый, нейкіх эмігранцкіх рухаў, культурніцкіх пляцовак, з'яўляецца больш на гэта часу, а потым больш рэсурсаў, калі людзі лепш інтэгруюцца ў тую краіну, дзе прыехалі. І тое, што мы праходзім да кропкі замацавання, гэта таксама вялікі выклік да ўсіх тых з нас, хто працуе з беларусамі і беларускамі свету, бо кропка замацавання гэта тое, дзе шмат у чым ад нас залежыць, якой яна будзе. Ці будзе ў беларусы больш ангажавацца у дзейнасці дыяспаральных арганізацый, культурніцкіх ініцыятываў, палітычных ініцыятываў, ці прыйдуць яны на выбары ў Коордынацыйную раду, да чаго, дарэчы, ўсіх заклікаю. Ці будзе гэта ўсё? І гэта залежыць ад нас, тым, якім гэта ўсё будзе. Таму дзякую вам, што вы сёння з намі. Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі за прэзентацыю, вельмі цікава. Паважанае гаспадарства, можа быць, у нас ёсць пытанні з залы, калі ласка, заклікаю падыходзіць да мікрафона, які ў нас там стаіць. Калі пытанняў з залы на дадзены момант няма, напэўна, мы зараз уключым, паглядзім, што ў нас тры нашыя сланы прапануюць. Думаю, просто ў зале ёсць жаданне выпіць кавы, у мяне яно таксама ёсць. Я выдатна разумею, але ў нас па праграме ёсць яшчэ цэлых 13 цудоўных хвілін для таго, каб, можа быць, абмеркаваць штосьці важнае. І так, у нас ёсць ёсць пытанні. Ага, зразумела, то бок у нас па гэтай панэлі таксама я бачу, што пытанняў няма. Ці, можа быць, яны ніжэй? Ага, можа быць, яны ніжэй. Не ніжэй. Цудоўна. Калі няма пытанняў, і з залы дакладна таксама пытанняў няма, то, паважанае гаспадарства, у нас ёсць час на кава-паузу. З'явілася пытанне. З'явілася пытанне. О, калі ласка, гаспадарня Крысціна, рады вас чуць. Крысціна Шаянок, Офіс дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэхіі. Я ў сваім пытанні паспрабую спалучыць тое, што мы пачулі падчас круглага стала і тое, што мы цяпер пабачылі ў лічбах, статыстыках падчас прэзентацыі. Мы закранули тэму палітычнай ідэнтычнасці, мы закранули тэму нацыянальнай ідэнтычнасці і падлікаў беларусак па тых ці іншых прыкметах. Я б хацела звязаць дзве з'явы. З'яву таго, як беларусы актыўна бралі ўдзел у галасаванні ў 2020 годзе, у тым ліку за межамі Беларусі, праз рэгістрацыю на выбарчых участках, пры амбасадах, праз арганізацыю экзіт-полаў, каля гэтых амбасадаў. І трошечкі вярнуцца назад, у 2019, калі адбываўся перапіс насельніцтва, дзе былі нават два важныя пытанні, якія тычыліся мовы. Адно тычылася так званай роднай мовы, другое тычылася мовы, на якой беларусы размаўляюць дома. На вашу думку,
Калі б гэтае пытанне была магчымасць зноў на іх адказаць у межах нейкага перапісу ў беларусаў, якія жывуць за межамі Беларусі. Пасля таго ўсяго, што мы перажылі, і пасля пэўнага досведу, які мы здабылі за гэтыя 5, амаль 6 гадоў, ці лічбы б на сёння адрозніваліся? Я нагадаю, якія это былі лічбы ў 2019. Тады на пытанне наконт роднай мовы 54,1% насельніцтва пазначыла беларускую як роднай. А што тычыцца мовы, на якой беларусы размаўляюць дома, то толькі 26% пазначылі такой мовай беларускую. Як вы думаеце, на сёння гэтыя дадзеныя б адрозніваліся, і ці сведчыць гэта таксама пра пэўныя змены вось у гэтай менавіта палітычнай самаідэнтыфікацыі і нейкай нацыянальнай ідэнтыфікацыі, якія там узаемныя карэляцыі маглі быць? Дякую. Ну, па-першае, я бы, мабыць, пачала з такога вельмі прыватнага адказу. Я не размаўляла на беларускай мове ўвогуле, на жаль. І толькі год таму пачала. Ну, то бок, ужо я попадаю ў статыстыку тых людзей, хто пачаў размаўляць за гэтыя 5 гады, 6 гады. Калі мы падлічвалі колькасць людзей, я апіралась, напрыклад, на колькасць, я па Аўстрыі магу больш казаць, з 2,5 тысяч чалавек, 3 сотні чалавек — гэта тых, хто прымаў удзел у выбарах у 2020 годзе. І пасля таго, як вось суполка неяк акрэслілася, скрысталізавалася, мы пачалі больш адзін за адным нейкія імпрэзы рабіць, нешта сучаснае, нешта цікавае адзін за адным. Мы пачалі больш размаўляць. І таму я б зараз сказала, што беларусы замежжа пачалі больш размаўляць па-беларуску і больш ужываць гэтую мову, не толькі што гэта моя родная, а гэта ўжо мова ужывання і размов. Дзякуй, Насці, дзякуй Хрысціне за магчымасць узгадаць, што я ж такі ўсё ж такі па сваёй адукацыі культуролог і узгадаць пра гэта. Сапраўды, вось я памятаю добра, як гэты перапіс, і як, дарэчы, Белсат, якому дзякуй за сённяшнюю трансляцыю, як Белсат тады рабіў добрую кампанію, акурат з заклікам пазначаць сябе беларускамоўным. Я памятаю, як тую цяшотку насіў з задавальненнем па-менску. І, канешне, тут змагаюцца две ідэнтычнасці, бо як актывіст мне хочацца гэта падтрымаць, і я, власна, гэта і рабіў. Як даследчык, я, канешне, разумею, што адказваць у нацыянальных перапісах хочацца, каб людзі адказвалі так, як яно ёсць, а не так, як яны актывісткі лічаць правільным адказаць. І гэтае змаганне. І таму тое самае, мне здаецца, адпаведна зараз ёсць таксама, калі мы кажам пра перапіс у Беларусі, на жаль, вялікі вось гэты фактар страху, ён толькі расце. Тыя, хто не так даўно з Беларусі прыехалі, на жаль, гэта, баюся, пацвердзіць, што адчуванне і нейкай боязень даваць неправільныя адказы толькі ўзрастае. Разам з тым, я таксама ведаю гісторыі ад сваіх сяброў, хто дагэтуль у Беларусі, як для іх магчымасць, напрыклад, на працы з кліентамі камунікаваць па-беларуску, гэта часам для іх летняя апошняя магчымасць фактычна выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Так яны не могуць выйсці, можа, з лозунгам ці са сцягам. І таму тут мне хочацца зацытаваць майго і шмат каго у гэтай зале сябра Павла Белавуса, які, на жаль, дагэтуль застаецца за кратамі, што калі ў нас забіраюць сцяг, мы падымаем мову. І таму беларуская мова заўжды была і будзе тут такім сродкам, на які ціснуў далёка не толькі гэты рэжым, на які ціснулі стагоддзямі ў расійскай імперыі, а гэтая мова захавалася. І я таксама, як і Насця, за апошнія гады значна больш беларусізаваўся, гэтая праўда. І мне здаецца, гэта таксама цудоўная магчымасць для кожнага з нас. Як бы это, ведаеце, банальна не гучала, але сапраўды кожнае ўжыванне беларускай мовы і кожны сапраўды напамін, што яна можа быць вось не толькі, як добра таксама Павел казаў, што не трэба толькі на ёй засяроджвацца, але так трэба часам проста нагадваць, што яна ёсць, мы ёй карыстаемся
і можам на ёй зрабіць штосьці сучаснае, прыгожае, сэксі. І беларуская мова гэта не толькі стары падручнік школьнай гісторыі, а беларуская мова гэта штосьці вельмі прывабнае. Дзякуй вялікі. Я бачу, у спадара Вардамацкага ёсць яшчэ пытанне. У нас ёсць яшчэ на гэты час, калі ласка. Добра. Дзякуй. Шмат слыхаў выступаў на тэму колькасці беларусаў у замежжы. І кожны раз гэта былі папросту лічбы. Лічбы з візага аддзелу, лічбы там з грамадзянскага аддзелу і гэтак далей. Ваша прыемная рыса, што ваш выступ меў такое інтэлектуальнае абрамленне. Это падабалася. Ну і самі вінаваты з гэтай нагоды 4 пытання. Значит, першае, ёсць такое паняцце кропка незвароту. Значит, гэта калі ў дыяспоры адбываецца пераадолеванне асімілятыўных працэсаў над сілай каранёў. Ці ёсць такая лічба? Я разумею, гэта все вельмі адносна і, так сказаць, такая сярэднестатістычная лічба, але ці ёсць яна і ці вы думаеце над гэтым працаваць? Я думаю, што гэта мае сэнс. І чым гэтая кропка незваротку адрозніваецца ад, не ведаю, грузінскай дыаспоры, ну і дыаспораў розных, значит, іншых нацыянальнасцей. Далей, цікава было бы пашукаць такой індекс, который можна было бы назваць асімілятыўныя магчымасці беларусаў. Ёсць шмат такіх пунктаў гледжання, што асімілятыўныя магчымасці беларусаў большыя, чым у іншых нацыянальнасцей. Я думаю, ці ёсць якія разважанні на гэты конт, ну і ўвогуле в сэнсе развіцця даследавання гэта быў бы такі цікавы індекс. Чыста лічбавае пытанне, якая насамрэч прапорцыя палітычных і эканамічных. Бо гэта ўвогуле гэта розныя матывацыйныя структуры, розныя стратэгіі жыцця, там звароту, не звароту і гэтак далей. І последнее такое, может, трохи специфичное пытанне. Першы стол быў прысвечаны ідэнтычнасці. В сувязі з тым, што вялікая дыаспора, ідзе працэс, такі новы працэс знешняй ідэнтыфікацыі, калі ідэнтыфікацыя пачынаецца і ідзе менавіта тады, калі чалавек ёсць за граніцай. І больш таго, яна ідзе хутка, хутчэй, чым гэта было бы у сябе на радзіме. Так, між іншым, ідэнтыфікацыйныя працэсы з усіх дыяспораў замежжа ідуць хутчэй за ўсё в Украіне. По той простой прычыне, што там вайна бліжэй, людзі гэта бачаць, і працэсы негацыі і жадання адгарадзіцца ад такой нацыі, якая з'яўляецца агрэсарам, працуюць мацней. І поэтому ідэнтыфікацыйныя працэсы ў беларусаў ідуць менавіта на Украіне хутчэй. Так вось, ідэнтыфікацыя versus асіміляцыя. Вось паразважайце на гэтую тэму. Дзякуй. Паважанае спадарства, спадар Вардамацкі задаваў сваё пытанне 4 хвіліны, таму у вас засталося 2 хвіліны на тое, каб адказаць на гэтыя 4 пытанні. Калі ласка. Я паспрабую. Першае, наконт, я аб'ядную пытанні, каб яны лягчэй і хутчэй былі. Асіміляцыі і ідэнтыфікацыі. Гэта больш пытанні не пра колькасць, не пра падлік, а больш сацыялагічныя пытанні. Так, ёсць вось гэта беларуская магчымасць мімікрыраваць. І гэта добра, калі вось мы зараз пачалі з лічбаў, і потым мы пойдем у бок ужо сацыялагічных даследаванняў. Гэта больш ужо там са спадаром Коршунавым, напрыклад, будзем размаўляць. Што тычыцца кропкі незвароту,
Тут вельмі шмат складальнікаў, таму што вайна уносіць адну кропку незвароту. Указ, які лішыў нас магчымасці атрымаць пашпарты, гэта такі быў моцны удар, які разбіў беларусаў. Вось зараз я не хачу атрымліваць новы пашпарт, я не хачу змяняць грамадзянства, я хачу заставацца беларусам па ўсім лічбам, а потым атрымалася так, што мы павінны ўжо быць нейкімі другімі беларусамі, і вось тут ужо ідзе і мімікрыя, і точка незвароту, калі я не магу далей пражываць у краіне і маць магчымасць мабільнасці, і таму я павінен змяніць грамадзянства. Вось гэта таксама точка незвароту, і гэта таксама над чым трэба працаваць, таксама калі мы кажам аб выбарах, напрыклад, УКС. Каго мы лічым беларусам і з кім мы ідзем да гэтых выбараў, з тым, хто які пашпарт мае, ці ён перастаў быць беларусам, ці для яго кропка незвароту ўжо атрымалася, або не. Дзякую, я пастараюся вельмі каротка. Па-першае, адносна інтэграцыі, па-першае, дзякую, Андрэй Петрович, за слушнае пытанне, бачна прафесіянала. Адносна інтэграцыі гэта сапраўды вялікі выклік, і гэта вялікі выклік не толькі для беларусаў, але таксама для тых краінаў, у якія беларусы прыехалі, бо часам не ўсім зразумела, што адна справа – это мігрант, які хацеў кудысьці эміграваць, хоча там інтэгравацца, стаць амаль як мясцовы і жыць такое жыццё. А зусім іншая справа – мігрант вымушаны, палітычны, які прыехаў, і так, ён як беларус тыповы, хоча жыць па правілах, па законе, плаціць падаткі, але пры гэтым ён не хоча вывучыць мясцовую мову і стаць зусім як мясцовы. Ён хоча застацца сабой беларусам і вярнуцца потым у Беларусь. І гэта часам складаней для разумення ў розных краінах свету, чым іншая эміграцыя, і гэта выклік. І адносна ідэнтычнасцяў, пэўна, апошняе, што я скажу, гэта так, што тычыцца захавання і версус інтэграцыі. Я, напрыклад, ніколі не хацеў з'язджаць з Беларусі, і для мяне матывацыяй стаў той факт, што моя любімая менская асмалоўка, хто яшчэ любіць асмалоўку, а Валадарка знаходзіцца не на асмалоўцы. Таму, на жаль, не было шанса застацца у асмалоўцы дома, і прыходзілася ехаць. І мне здаецца, гэта пытанне захавання гэтай ідэнтычнасці ў сабе, гэта сапраўды выклік для кожнага з нас. І асабіста мне у гэтай ідэнтычнасці вельмі дапамагае магчымасць сустракацца з цудоўнымі, натхняльнымі беларусамі, паразмаўляць з імі па-беларуску, па-расейску, узгадаць пра дом, паразмаўляць у аўдыторыі, дзе я магу узгадаць пра асмалоўку, і гэта будзе не пусты гук для кагосьці ў зале. Таму дзякую ўсім за гэта. Я спадзяюся, што зараз на кавапаўзе мы зможам гэтыя размовы працягнуць, і гэта не проста нейкія забаўкі, а гэта ўзмацненне нашай ідэнтычнасці. Дзякуй вялікі за гэтую цудоўную прэзентацыю. Толькі напрыканцы дадам, што тут перад вами яшчэ адзін фан асмалоўкі, толькі я сам не з Менску, але гэта адно з нешматлікіх месцаў у Менску, якое мне вельмі падабаецца і прымушае адчуваць сябе там як дома. Прымаем табе мазырскага да нас. Да, і самыя жыхары асмалоўкі, яе звычайна так не называюць, а кажуць проста бомбачка альбо бомба, што асабліва цікава в нашыя часы. Паважанае гаспадарства, у нас зараз кава-пауза, ёсць на яе 28 хвілін, в 13:00 мы ўсе бачымся тут і працягваем нашу працу. Ну а я таксама хачу падзякаваць нашым інфармацыйным партнёрам, Белсату, а таксама Нехта, тых, хто робяць магчымай жывую трансляцыю для ўсіх гледачоў па ўсім свеце. Дзякуй вялікі, бачымся тут о 13:00 гадзіне.
Паважанае гаспадарства, наша канферэнцыя працягвае сваю працу. Я, калі ласка, заклікаю ўсіх займаць свае месцы, таму што зараз у нас вельмі важная частка. У нас зараз адбудзецца адна даволі важная урачыстасць, для правядзення якой я запрашаю на гэтую сцэну прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні Паўла Баркоўскага, а таксама кіраўніцу аб'яднанага пераходнага кабінета Святлану Ціхановскую. Калі ласка. Шановныя сябры, у нас сёння трошки імправізаваная будзе ўрачыстасць, але вельмі прыемная, бо літаральна толькі што да нашага форуму, да нашай канферэнцыі далучыўся вялікі сябра Беларусі з Украіны,
аналітык, даследчык Ярослав Чарнагор, якому 7 студзеня 2026 года быў прысуджаны медаль за плённую працу на карысць Беларусі. І вось сёння мы бы хацелі яго на гэтым мерапрыемстве урачыста павіншаваць з атрыманнем гэтай ўзнагароды. То прашу Ярослава на сцэну. Шановне панство, дуже дякую за цю відзнаку. Вдвічі приємно те, що я став першим українцем, відзначений цією медаллю. І думаю, що ті зусилля, які я роблю, моя команда, як аналітичний центр, як організатори форуму Острозьких і форуму «Шлях до волі», я думаю, буде доповнений ще іншими форматами. І ми, чим зможемо, будемо допомагати в справі повернення білорусів до себе в державу і забезпечити демократичний транзит вашої країни. Дякую. Дзякуй вялікі, сапраўды такія моманты ўзрушваюць і даюць моцны штуршок для далейшай плённай працы, якую мы, паважанае гаспадарства, зараз і працягваем. У нас зараз такая вельмі пазітыўная частка нашай праграмы, паколькі вось зараз у бліжэйшыя пару гадзін будзе адбывацца дзве часткі піч-маркету, самапрэзентацыі паспяховых кейсаў нашых дыаспар. І таму зараз я запрашаю на гэтую сцэну удзельнікаў першай часткі гэтай прэзентацыі. Калі ласка, Алена Волкова, прадстаўніца Народнай амбасады Беларусі ў Літве. Юлія Юхно, кіраўніца Цэнтра беларускай супольнасці ў Італіі. Северын Квяткоўскі. Так, Северын, калі ласка, запрашаем. Марыя Рудзь з беларускай супольнасці ў Германіі, калі ласка. Александр Паршанкоў, белстудэнцтва Чэхіі, калі ласка. І Вікторыя Вальковіч з беларускай супольнасці ў Швецыі. Запрашаем. А мадэраваць гэтую цудоўную частку будзе Віталь Малчанаў, прадстаўнік беларускіх дэмакратычных сілаў у Эстоніі. Дзякуй вялікі. Я пакуль не буду садзіцца, калі ласка. Пітчынг – гэта вельмі коротка, гэта вельмі па-стрэсова і гэта вельмі па часе. Так што давайце немножка пагаворым пра правілы. 5 хвілін, потым плюс 1 хвіліна. Праз 5 хвілін я гавару стоп, ці не стоп, ці у вас хвіліна, і праз 1 хвіліну вам выключаюць мікрафон. Вы патрэбны ўлажыцца ў гэты час. У нас будуць пытанні потым. Вы можаце пасля вашага пітча задаць друг другу пытанне. Вельмі коротка, на 10-15 секунд пытання. І пасля гэтага адказ. Таксама вельмі кароткі адказ, бо у нас не шмат часу і у 9-10 хвілін мы патрэбны ўсе укласться. Таксама у нас ёсць мікрафон для пытанняў. Вы можаце падхадзіць к нему па чарге і таксама абсалютна аднолькавыя умовы для ўсіх будуць. Дзякуй вялікі. І першая частка Юля Юхно нам распавядзе пра Італію і сваю працу. Я выдам клікер. Ён працуе ўлева-ўправа і чырвоная кнопка для лазера, калі патрэбна. Можна стаць, каб было больш спадручна. Дзякуй.
Добрый день всем. Моя, значит, презентация называется «Белорусская справа у Италии. Итальянский ритм, белорусский стиль». Мои коллеги из Народной амбассады, потому что не сказали, что я так само представляю Народную амбассаду Беларуси у Италии, яны мне сказали, пожартовали, что як бы Италия гэта про стиль. Я сказала, что у нас так само есть стиль, але працоўны. Потому что я думаю, все, хто быў у Италии, итальянский ритм прыкладна могуць зразумець, як гэта працуе. Да? Гэта транквіла, гэта спакойна, гэта все такое на чыле, аперытывы і так далей. Але мы, як беларуская супольнасць, задаем наш як бы такі больш стройны рытм. Вось. Значит, я крыху, не так шмат часу расскажу про структуру того, что у нас есть у Италии. Я живу у Италии 4 гады, и за гэтыя 4 гады мы зарабілі вось што. У нас есть палітычнае прадстаўніцтва, палітыка прасоўвання павесткі, гэтым займаецца офіс Святланы Ціхановскай. Ёсць Народная амбасада Беларусі ў Італіі, якая займаецца дыпламатыяй і дапамагае ў легалізацыі беларусаў у Італіі. І таксама дапамагае беларусам, якія яшчэ знаходзяцца ў Беларусі. Гэта таксама важная частка нашай працы. Цэнтр беларускай супольнасці пры офісе Святланы Ціхановскай «Культура і аб'яднанне беларусаў» — гэта такое месца, дзе мы аб'ядноўваем беларусаў і таксама распавядаем італьянцам пра тое, што такое Беларусь, таму што яны ведаюць не так шмат. І асацыяцыя «Талака», якую я заснавала 3,5 гады таму, як гуманітарную і сацыяльную дапамогу, дзякуючы гэтай асацыяцыі мы робім нашыя праграмы. Як вы можете зразумець, усе гэтыя напрамкі перакрэсліваюцца паміж самой, таму што гэта лагічна, так адбываецца. Крыху раскажу падрабязней пра кожную з гэтых прадстаўніцтв, скажем так. Народная амбасада Беларусі і Італіі займаецца, па-першае, мае прадстаўнічую функцыю. Таксама фарміруе і развівае нефармальныя дыпламатычныя адносіны, таму што, як вы разумееце, з афіцыйнымі амбасадамі іншыя амбасады больш зносін не маюць, і мы павінны зрабіць нейкае альтэрнатыўнае прадстаўніцтва. Дыялог з дзяржаўнымі інстытуцыямі, міжнароднымі партнёрамі — гэта пра працу з парламентам, МЗС, МУС і гэтак далей. Адвакацыя правоў беларусаў у Італіі — гэта таксама пра тое ж самае, і падтрымка беларусаў у пытаннях легалізацыі. Гэта такая наша прамая праца з беларусамі. Вось. Тут крыху фота, але я думаю, што на іх няма часу, каб тут засяроджвацца. Так, Цэнтр беларускай супольнасці ў Італіі — гэта бяспечная прастора. Мы адкрылі яго ў прошлым годзе ў снежні. Можна там знайсці падтрымку, разуменне, салідарнасць і дапамогу, то бок людзі звяртаюцца і праз цэнтр, і праз нейкія e-mail-кантакты. Пляцоўка для культурнага дыялогу. Мы там робім розныя івэнты, распавядаем пра Беларусь, гэта я ўжо казала раней. Захаванне і прасоўванне беларускай ідэнтычнасці. На жаль, у нас не вельмі актыўная суполка, але мы прыкладаем намаганні, каб гэта стала больш такім актыўным месцам, каб беларусы туды прыходзілі і рабілі свае івэнты таксама. Падтрымка і інтэграцыі праз адукацыйныя сацыяльныя ініцыятывы. Напрыклад, у нас ёсць курсы італьянскай мовы, дзякуючы Наталі Дулінай, якая пагадзілася нам праводзіць гэтыя курсы. І ўмацаванне міжнароднай кааперацыі, то бок мы таксама супрацоўнічаем з універсітэтамі, са студэнтамі, і праз італьянскіх студэнтаў распавядаем пра тое, што такое Беларусь. І гэта таксама вельмі важна, каб Італія разумела кантэкст таго, што ў нас адбываецца. Вось гэта офіс і адкрыццё офіса і фотка з аднаго з мерапрыемстваў. Дадам, што ўсю гэтую працу па адкрыцці офіса рабілі валанцёры, то бок прыязджала моя калежанка з турмы, з якой мы разам сядзелі. Яна дызайнерка, яна намалявала пагоню, то бок гэта была такая супольная праца, і нездарма я сваю асацыяцыю назвала «Талака», таму што гэта талака, гэта такая старадаўняя беларуская традыцыя аб дапамозе і салідарнасці. Ну і асацыяцыя «Талака». Як бы гуманітарныя праекты, летнікі. Мы кожны год амаль што робім летнікі для беларусаў рэпрэсаваных, для палітзняволеных былых і для іх родных, і з Беларусі, і не з Беларусі, разам з нашымі партнёрамі і самі таксама. Мы адкрылі шэлтер у прошлым годзе. У нас працуе шэлтер на невялікую колькасць людзей, таму што вы разумееце, у Італію не так даязджаюць, як, напрыклад, у Польшу ці ў Літву, але людзі ёсць, і ім патрэбная дапамога, бо яны не размаўляюць на італьянскай мове і гэтак далей. Інтэграцыя, сацыяльнае суправаджэнне, то бок я хожу з людзьмі ў паліцыю, я распавядаю, якія дакументы трэба прынесці,
І ўся гэтая працэдура легалізацыі, якая у нас у Італіі займае вельмі шмат часу, і амаль што кожны там тыдзень у меня нейкая бойка з нейкай паліцыяй ці яшчэ з кім-небудзь наконт таго, каб даказаць, што беларус гэта беларус мае права на ўцікацтва ці яго правы парушаюцца. Адукацыйныя магчымасці, пра іх я ўжо крыху расказала. Да, гэта курсы ў асноўным, і зараз мы робім калабарацыі са студэнтамі. І вось з нагоды таго, што ЕГУ прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, мы напісалі таксама лісты ў універсітэты, каб неяк прыцягнуць увагу да гэтага. І рэалізацыя культурных ініцыятыў. Вось, ну, гэта вот наши летнікі, нашы спартыўныя турніры, які мы робім кожны год. На летніках ужо у нас было амаль больш за 100 чалавек, 100%. Ну і дзякуй за увагу. Тут QR-код, які вы можете паглядзець нашу працу ў Італіі. Гэта тэлеграм народнай амбасады, але там ёсць усе кантакты мае, асацыяцыі, цэнтра і гэтак далей. Вось, дзякуй вялікі за увагу. Дзякуй вялікі, Юля. Вельмі плённая праца, вельмі шмат працы па Італіі вы робіце, і мы гэта добра-добра ведаем. Нават вы уклаліся ў час, гэта вельмі добра. Ці ёсць у каго-то пытанні, калі ласка? У мяне пытанне, якія асноўныя цяжкасці ў працы? Цяжкасць, як я ўжо сказала, у нас у Італіі ёсць свой рытм існавання, то бок ён вельмі павольны. І мне, якая вельмі актыўная, мне даволі цяжка даецца вось гэта ўсё неяк збалансаваць і заставіць іх працаваць. Таму што калі у мяне беларус чакае на практыку на адказ ад камісіі па 5-6 год, ну, гэта too much. Ну, як бы, і таму я намагаюся гэта зрабіць хутчэй, я звяртаюся да партнёру, каб гэта было як бы крыху меней павольней, хаця гэта амаль гэта складана у Італіі. І чым больш уніз, тым больш складана. Але мы, ну, гэта першая праблема. Ну і, канешне, хацелася больше падтрымкі ад нашай дэмакратычнай супольнасці ў сэнсе беларусаў, нават не нашых інстытуцый, якія працуюць, а ад беларусаў, таму што калі ты адкрываеш шэлтар і чуеш, а навошта вам гэты шэлтар? Ну як навошта? Ну таму што у мяне у самой кватэры людзі жылі сем'ямі. Як бы у маёй кватэры, якая двухпакаёўка. Ну, таму мне патрэбна нейкая прастора, каб іх туды... Потым у паліцыі мне сказалі, што беларусы гэта не прыярытэт, ну, як бы, а прыярытэт тых, хто прыплываюць на лодках з мора. Таму у гэтых як бы абставінах хацелася б чуць нейкую падтрымку, а не крытыку, негатыў, што мы прымаем нейкіх сваіх людзей. Нікога сваіх мы не прымаем. Я не ведаю ні аднаго чалавека, які вось заўтра у мяне прыедзе першая сям'я на летнік. Я не ведаю гэтых людзей. І пра якіх сваіх людзей людзі кажуць, пішуць, я вось не ведаю. Ну, гэта асноўна такія две праблемы, але, канешне, праблем больш таму. Дзякуй вялікі за адказ. Такое будзе заўжды. Я стрыг сланы падзяка народным амбасадарам за іх працу, жыве Беларусь, і яшчэ но няма пытанняў. Перайдзем да пытання з залі. Калі ласачка, прадстаўцеся і ваше пытанне. Ганна Красуліна. Нам прыходзіла пытанне верыфікаваць навіну, што вось в Італіі Юлія Юхно адчыніла шэлтар за нейкія там сабе шэлтар, за нейкія вялікія грошы, ці 700 000 еўра, ці 7 мільёнаў, ці 70, я не памятаю ўжо колькі, але вельмі шмат. Юлечка, з грашыма ў кожнай можа. Колькі каштавала? Я нядаўна яшчэ чула, што мяне муж купіў спартыўную тачку. Я яго запыталася, напісала, кажу, а дзе машына? Я што не зразумела, таму што як бы гэта было ў некага блогера, не памятаю, як яго завуць. Ну, карацей, шмат чаго кажуць. Насамрэч, на шэлтар мы знайшлі грошы праз італьянскую фундацыю, фонд, ну, типу Сбербанка, калі так проста сказаць. Ось, яны падтрымліваюць нашу працу, яны падтрымалі ідэю шэлтара, і яны яе фінансуюць. Гэта не скрытая нейкая інфармацыя, не сакрэтная, то бок гэта невялікія грошы, таму што мы прыклалі таксама намаганні, каб знайсці гэту кватэру. Яна каштавала там не 1 000 000 еўра, як гэта ў Італіі звычайна
каштуе, а як бы каб яна каштавала менш, і таму гэта там 500-600 еўра кожны месяц арендная плата і 10-200 камуналка. Ну то бок вось гэта расходы на шэлтер вельмі базовые. Конечно, мы шукаем далей, таму 700 тысяч было б, конечно, файна, ну, но нет. Добра, дзякуй вялікі. І так, мы ўлажыліся. Першы блін, ён быў вельмі добры, ён не быў комам, як гаворыцца. Дзякуй вялікі, Юля. І наступная Алена, якая распавядзе нам, і яна скажа сама, што яна распавядзе. Дзякуй, 5 хвілін вашы пайшлі. Улева і ўправа. Там две такія галачкі, калі ласка. Микрофон працуе. Да, я расскажу про инициативу у Клайпеде. Мы пройшли такі путь за 4 гады ад стварэння супольнасці, простых мерапрыемстваў да устойлівай рэгулярнай дзейнасці і зарэгістраванай арганізацыі. Колькасць новых беларусаў у Клайпедзе з 22 года павялічылася, і першымі простымі нашымі былі дзеяннямі гэта арганізацыя палітычных акцый па важных датах, такіх як 9 жніўня, ноч расстраляных паэтаў, 25 сакавіка. А таксама спрабавалі ўдзельнічаць у мерапрыемствах гарадскога значэння. Гэта Дзень нацыянальных культур, свята мора. Ну, так, у нас пачаліся нейкія канфлікты з прадстаўнікамі старой беларускай дыяспары, якая ўжо шмат гадоў існавала ў Клайпедзе і прадстаўляла Беларусь. Адказам нашым на гэта стала стварэнне такой ініцыятывы знізу. Гэта былі першыя валанцёрскія сустрэчы, узаемадапамога, першыя нашыя мерапрыемствы без рэсурсаў, на энтузіязме, з моцнай матывацыяй. Ну і так з'явілася наша супольнасць. Евгения Валатоўская, якая была на першай панелі, і шэраг валанцёраў, пачынаючы са жніўня 22 года, узялі на сабе ініцыятыву правядзення, так скажем, сістэмных мерапрыемстваў ужо і пачалі развіваць культурны накірунак. Так з'явілася ініцыятыва «Беларускае мора», якая існавала і дзейнічала з канца 22 года па 23. Адначасова я са сваёй стороны займалася дапамогай легалізацыяй, міграцыйнымі пытаннямі, правядзеннем мерапрыемстваў па правах чалавека. Так з'явілася наша каманда, пачалося планаванне, сфарміраваліся такія пастаянныя фарматы дзейнасці, але ж гэта не дазваляла нам, як не зарэгістраванай арганізацыі, ўзаемадзейнічаць з прадстаўнікамі муніцыпалітэта, горада, што значна нашы магчымасці так сузіла. Таму ў 24 годзе мы прынялі рашэнне аб рэгістрацыі арганізацыі, і так пачалася наша, так скажем, афіцыйная дзейнасць. У траўні 24 года мы удзельнічалі уже афіцыяльна ў фестываль нацыянальных культур. Мы усталявалі партнёрства з цэнтрам нацыянальных культур і пачалі праводзіць мерапрыемствы такія як канцэрты, сустрэчы, спектаклі. З верасня 25 года у нас функцыянуе прастора для добрых беларускіх ідэй у Клайпедзе, якую стварылі беларусы для беларусаў. Гэта першая такая прастора ў горадзе. Асноўныя напрамкі нашай дзейнасці гэта культурніцкая дзейнасць для дарослых.
Для дарослых у нас праходзяць літаратурныя сустрэчы, кінапаказы, жаночы клуб ёсць па даследаванні і пашыве беларускіх строяў, літоўскі моўны клуб існуе. Для сямей гэта народныя святы, творчыя майстар-класы, драўляная майстэрня так ёсць у нас. Для дзяцей у нас ёсць беларуская школка па нядзелях, якая падтрымана клайпедскім муніцыпалітэтам ужо. Так з'явілася наша устойлівая дзеятельнасць, устойлівыя праекты, появилась магчымасць партнёрстваў. Удзел у фестывалі нацыянальных культур у нас плануецца і ў гэтым годзе. Таксама атрымалася также удзельнічаць па праграме Erasmus+. У жніўні у нас будзе мерапрыемства арганізована для беларускіх актывістаў, якія працуюць з моладдзю. Так. Таксама ў верасні гэтага года плануем правадзіць фестываль беларускай культуры «Унескладовая». Пра выклікі і яны, ну, такія, так скажем, стандартныя: выгаранне, абмежаванасць рэсурсаў. Пра вынікі, галоўны вынік нашай працы то, што за такі, так скажем, кароткі прамежутак мы зараз дзействуем як устойлівая ініцыятыва. Ну і на гэтым дзякуй. Дякую вялікі. Осталось 15 секунд, і таму я, як на правах мадэратара, могу казаць, што, па-першае, вы працуеце з Юлія і вы, Лена, працуеце з дзяржавамі. І наколькі складана было выйсці на гэтую супрацу з дзяржавамі? З дзяржавай, з муніцыпалітет, выбачайцеся. Так, дзякую, усе зразумелі, дзякуй вялікі. Наколькі складана было выйсці на гэтую працу? Складана было тады, калі мы не былі зарэгістраваны арганізацыяй. Далей, ну так, мы складаем наш імідж там болей з культурніцкімі праектамі. Дзякуй, дзякуй. То есть, калі вы зарэгістраваліся, гэта было не вельмі... Гэта было не вельмі ўжо так складана, і добра ідуць на кантакт, і добрае супрацоўніцтва. Са свайго пункту гледжання магу казаць, што ёсць грошы ў дзяржаў на беларусаў, на лакальныя рэчы. І таксама магу нагадаць, бо бачу рукі, там мікрафон, падхадзіце к мікрафону, калі вы не падыйдзеце, я вам не дам пытання. Ці ёсць пытанне, па-першае, да, калі ласка, Александр? Там ёсць кто-то... Ці ўдаецца паразумецца... Ці ўдаецца паразумецца з літоўцамі, ці яны прыходзяць на вашыя мерапрыемствы, і як вось гэта выглядае? Так, нашы і палітычныя акцыі, і астатняя дзейнасць, мы таксама робім плакаты і на літоўскай мове. Таму, да. Дзякуй, дзякуй вялікі. Пытанне з залі, калі ласка, прадстаўцеся ваше кароткае пытанне. Ігор Рынкевич, одна з арганізацый «Беларускі вердикт», якая зарэгістравана ў Літве. А, Лена, вы яшчэ прадстаўляеце ў пэўнай ступені народную амбасаду Літве, там не вельмі чуваць пра эту працу, но, магчыма, вы падскажаце нам. А вось гарызантальныя сувязі беларусаў Клайпеды, тыя структуры, якія там прадстаўлены, наколькі кантактуюць з іншымі беларускімі арганізацыямі ў Літве, і ў тым ліку ці атрымліваецца вам выкарыстоўваць статус народнай амбасады Літвы, як это дапамагае ў Клайпедзе? Дякую. Я адказаць, выкарыстоўваць статус? Не, я у асабістых інтарэсах я не выкарыстоўваю статус. Супраца між арганізацыямі ёсць. Я так магу сказаць, што яна таксама устойлівая, і гэта добра.
Дякую вялікі. У нас закончился час. Калі ласка, на 3 слонах у нас няма ніводнага пытання. Калі ідзе прамой эфір, калі ласка, пішыце на 3 слоны пытання да нашых спікераў і спікерак. Наступны будзе Северын Квяткоўскі. Калі ласка, Северын, распавядзіце, што вы будете распавядаць. І так, улева і ўправа, помнім, так? Дякую вялікі. Раз, два. Я живу на 2 краіны. Я зусім недавно зноў вярнуўся з Батумі і ўжо планую зноў туды ехаць, таму што все пачыналася з эмацыйнага моманту, калі я там перазагружаўся пасля сваіх прыгод, звязаных з пераследам і уцёкамі з 2 мордэраў. Грузія вельмі добрая для этого краіна. Грузины вельмі делікатныя у камунікацыі людзі, там няма міжнацыянальных праблем, там гавары на якой захочаш мове, там ніхто табе не скажа куды-небудзь там выпердаляць, там, напрыклад. І гэта вельмі добра. Гэта ўжо вялікі плюс Грузіі. Адразу скажу наконт бяспекі. Я кансультаваўся, ёсць Алесь Михалевич, адвакат, які спецыяльна займаецца тэмай бяспекі беларусаў па-за еўразвязам і США і Канадай. Адразу кажу, што калі у вас сур'ёзны рэальны пераслед па 7 справах у Беларусі, лепш еўразвязу не выязджаць. Калі не, я вельмі буду зараз вас агітаваць. Куды націскаць? Улева ці ўправа. Ага, я просто переблю. Да. 260 тысяч людей з беларускім грамадзянствам. Хотел сказать с пашпартами, но не все. Я, например, въезжаю зараз по документу подружжя польским, але фіксуюся у статистиці як громадянин Беларусі. 260 тысяч беларусаў у мінулым годзе приехало ў Грузію. Колькі з іх приехало, ну, туристов я маю на увазе, на 10, 12, 14 дзён. Я не ведаю, колькі з іх приехало до Батумі, но я думаю, что процентов больше за 50 докладно, потому что в Грузии это звычайно, ну, сам Тбилиси, коли ты николи не был, и Батумі, тому что, ну, там за невеликие гроши ты можешь за 2 тыдні побачить вельмі шмат в околицах города. Вот. Тому, ну и вольная луна, бел червоно белостях, это вот про то, что я сказал, что никто тебе в житті не укаже пальцем, что вы тут на нашей земле свои флаги развешиваете. То есть это максимальное сприяние до приезжих людей, а до белорусов тем больше. Старые люди нас успрымаюць в СССРовских колерах, молодые, які з интернетом, шануюць наш 20-й год. И гэта, до речі, сцяг на аксяродку. Аксяродак, гэта летнік, про які зараз ще распавяду. Так, а гэта у нас, ага. Аксяродак. Значит, а про аксяродак ты, в принципе, распавёў ці не? Вот, аксяродак, да. Значит, калі ласка, скануйте, ну, я думаю, что всем разошлюць, ну, QR-код, там вялікі матэрыял про аксяродак. Гэта прыватная ініцыятыва, чаму акт? Тому что Оксана Акуневич робіць, а муж ейны Дима Акуневич зарабляе на гэта. Ёсць спадзеў, что все ж таки люди поедут, это будет окупляться, потому что это не бизнес-проект, но хотя бы, как это просто окуплялось. Мне здаецца, что это один з 2 ці 3 вот таких центров за мяжой, где можно прийти просто там и готель, и мини-хостел, там кавярня, дзіцячы садок, школа. Карацей, там 4-узроўневы такі будынак, да. Дык вось, яны чым унікальна, ну не унікальна, мне здаецца, мало такого у нас беларушчына, да? Про што я сёння пытаўся вот раней на кангрэсе. Дарэчы, звярніце увагу, што вот эта тэрыторыя чырвоным пазначаная, гэта у іх напісана нашы гістарычныя мясціны, без прэтэнзій на што это мапа БНР, там ці яшчэ што-небудзь. І гэта таксама вельмі дыпламатычна. Беларушчына робіцца вельмі дыпламатычна, без намёкаў, што мы ад кагосьці штосьці хочам там забраць. Мы хочам сцвердзіць толькі сваё. Вось дзетак там вучаць, і можна в эту атмасферу ахунуцца, таму што там ёсць і музыканты, людзі, і літаратары.
І ну, я там тиждень провел просто як в санаторії в Білорусі Мары. Ось. Вернемся до летника. Так само по QR-коду, там шмат падрабязнасцяў. 2 тыдні 430 евро каштуе, паверце, для людзей з США ці заходняй Европы, это ўвогуле не грошы, я думаю. Ну і для тых, хто ў Польшы зарабляе, невялікія. Мы тут, это я уже такую рекламу раблю. Хвилина. Карацей, я рекламу зрабіў. Вы там зможаце пабачыцца з беларусамі, тому што мы запрашаем не так адкрыта, але па сваіх каналах мы запрашаем людзей з Беларусі. І хаця бы дазнацца. А я там, дарэчы, буду рабіць аўтарскія экскурсіі вакол Батумі ці па ўсёй Грузіі, ну, калі хтосьці захоча. Это такі бонус. Ну, я спадзяюся, што калі будзе запатрабаванасць, будзе не толькі я, ёсць і іншыя людзі, які па-беларуску цікава распавядуць. А я кніжку пішу ўвогуле пра Батумі, беларускі. Так, я тут рэпрэзентую фундацыю, ад імя фундацыі Беларусь 2020. Вось, яна перагукаецца, ну, я не ведаў, калі рэгістраваў, насамрэч, што ёсць Беларусь 2020. Я афіцыйны прадстаўнік, мы афіцыйныя прадстаўнікі асяродка грузінскага тут у краінах Еўразвязу. Вялікая просьба, вот занатуйте, калі ласка, вось контакт Беларусь 2020, чаго у нас дагэтуль няма. Мы так класна ў Беларусі зрабілі ячейкі, сувязь, да, наш цуд. Дякую, дякую вялікі. Давайте паўторым цуд тут. Дякую вялікі за цуд, але, на жаль, давайте адкажам на пытанні, якія будуць. Па-першае, не бачу пытання острых слоноў, нема пакуль. Ёсць. Ці не спрабавалі стварыць у Грузіі народную амбасаду? Наколькі вы ведаеце, наколькі вы свядомы? Я ведаю, не, у Грузіі зарэгістраваная грамадская арганізацыя, якая завецца Беларусы Аджарія. Але па пэўных прычынах яна зараз прыціхла, таму што то, што вы чытаеце пра Грузію, ну, в асноўным пра Тбілісі, ну, у Батумі такога няма. То есть там, ну, это іншая тэрыторыя зусім, там все спакойна, але каб яно было спакойна для беларусаў, вырашылі, што асяродак, культура і на гэтым все. Добра, дзякуй вялікі. Пытанне ад нашых паналістаў, ці ёсць якія-небудзь? Нема к вам пытанняў. Пытання з залі. Калі ласка, прадстаўцеся і задайце ваше пытанне коротко, калі ласка. Светлана Шаціліна, місія ва Ўкраіне. Падкажыце, калі ласка, з тым, што Грузія развяртаецца до расійскага боку, як гэта ўплывае палітычна, бяспекава на стан беларусаў в Грузіі? Дзякую. Адразу коротко кажу, яна не развяртаецца да Расіі. Гэта частка інфармацыйнай вайны Украіны, таму што яна ў стане вайны, яна мусіць згушчаць фарбы. Там улада людзей, ну, мягка кажучы, вельмі прагматычных. То есть там паўсюль еўрасцягі. Ну, карацей, на нас это ніяк там не сказывается. Добра, дзякуй, дзякуй вялікі, бо у нас час вельмі. Прадстаўцеся, калі ласка, ваше пытанне. Анастасія Свяркова, прадстаўніца народнай амбасады. Я дадам не пытанне, а адказ да пытання наконт народнай амбасады ў Грузіі. Спадара Севярына мы запрасілі часткова таму, што мы ў партнерстве з грузінскімі тымі прадстаўнікамі, якія ёсць, і не заўсёды патрэбна адкрываць народную амбасаду, але працаваць разам гэта тое, што мы можам. Дзякуй вялікі, дзякуй, Северын вялікі. Прысаджвайцеся, калі ласка. Я яшчэ раз нагадаю, вы падымаеце рукі, але не, мы рук не бачым, мы ідзем да мікрафона і спытываемся ў мікрафон. Добра, дзякуй вялікі. Наступны удзельнік Марыя Руць, калі ласка, распавядзіце нам. 5 хвілін. Прывітанне. Сёння на першай панэлі Міша ўжо хваліў нямецкую разам, то я працягну гэту добрую справу. Беларускае згуртаванне разам было заснаванае 9 жніўня 2020 года. У чарзе да амбасады мы падпісалі наш устаўны пратакол, і гэта афіцыйна зарэгістраваная некамерцыйная дабрачынная сяброўская арганізацыя. На сённяшні дзень у нас каля 300 чальцоў па ўсёй Нямецчыне, і мы зарэгістраваны ў Берліне, але працуем на ўсю краіну.
Для каго гэта арганізацыя? Зразумела, што для беларусак і беларусаў, якія жывуць у Нямецчыне, а таксама у нас сярод нашых чальцоў ёсць прадстаўнікі з немцаў, ёсць іншыя дыяспары, то мы адкрыты для ўсіх, хто пражывае ў Нямецчыне. Асноўныя напрамкі нашай дзейнасці – гэта прадстаўніцтва інтарэсаў беларусак і беларусаў, якія жывуць у Нямецчыне, гэта падтрымка беларускай культуры і мовы, а таксама дапамога рэпрэсаваным. Раскажу крыху падрабязней пра кожны з накірункаў. Як прадстаўніцтва беларускіх інтарэсаў мы вельмі шчыльна працуем з нямецкімі палітыкамі. У нямецкім Бундестазе ёсць група сяброў за дэмакратычную Беларусь, з якімі мы заўсёды ў кантакце. Мы праводзім брыфінгі для палітыкаў па сітуацыі ў Беларусі як на федэральным, так і на земельных узроўняў. Таксама мы праводзім круглыя сталы з міністэрствамі па пытаннях легалізацыі і пашпартоў беларусаў. І пахвастаюся, што разам узгадваецца ў рэзалюцыі Бундестага пра Беларусь як арганізацыя, якая варта ўвагі і дапамогі. Акрамя гэтага, разам 2 гады таму СА заснавала кааліцыю супраць транснацыянальных рэпрэсій разам з іншымі дыяспаральнымі арганізацыямі, якія таксама падвержаны на тэрыторыі Нямецчыны транснацыянальным рэпрэсіям з боку іх дзяржаваў, мы працуем кааліцыйна. Робім Беларусь бачнай у нямецкай прасторы. Вось тут, напрыклад, фотаздымак з Бундестага, дзе праходзіла выстава пра Алеся Беляцкага, альбо чарнобыльскі шлях у Берліне. Таксама вельмі шмат медыйнай працы з нямецкімі ЗМІ пра сітуацыю ў Беларусі. Другі накірунак па падтрымкі беларускай мовы і культуры – гэта, канешне, імпрэзы беларускіх мастакоў і мастачак, як у Берліне, так і па ўсёй Нямецчыне, стыпендіі і рэзідэнцыі ў Нямецчыне мы можам быць прымаючай арганізацыяй. І вось таксама пахвастаюся круглы стол па пытаннях беларускай культуры ў канцлер-амт з Клаўдіяй Рот, калі яна была міністэркай культуры. Падрабязней пра наш культурніцкі накірунак, наш любімы берлінскі андерграунд «Разам Кунст». Канцэрты, перформансы, чытанні. Калі хтосьці едзе ў Берлін, то гэта да нас у цэнтры Берліна на Александр-плац. Такі вельмі берлінскі праект. Мінск Мінга – гэта наш штогадовы фестываль беларускай культуры ў Баварыі, які ладзяць нашы цудоўныя Інна і Хрысціна. 2-3 дні у восені мы прывозім беларускіх мастакоў-мастачак і паказваем нямецкай супольнасці, што такое сучасная беларуская культура. Мюнхеншчына. Таксама у Баварыі кожны год мы ладзім вялікае святкаванне купалля. У гэтым годзе таксама прыязджайце, 19-21 чэрвеня. Я думаю, што хтосьці з зала з намі ўжо там быў, то чакаем наноў. Стыпендыі і рэзідэнцыі ў Нямецчыне. Разам можа быць прымаючай арганізацыяй па Элізабет Зельберт ініцыятыве. Гэта праграма падтрымкі рэпрэсаваных праваабаронцаў. Мартин Рот ініцыятыва. Зараз у нас 2 мастачкі з Беларусі. Мы прывозім з краіны. Гэта не з іншых краін є развязак, гэта толькі з Беларусі. Таксама прымаем, падтрымліваем на месцы. Равы стыпендіум наша стыпендіятка Алена Рабкіна з былога года. І наш вялікі праект, які ішоў 3 гады, на жаль, больш у гэтым годзе пакуль не атрымаў фінансавання, але мы вельмі спадзяемся яго працягваць перспектыў. Праграма рэзідэнцыі ў Польшы і Германіі. Больш за 30 культурніцкіх ініцыятываў у нашай сеткі, якія гатовыя прымаць беларускіх мастакоў і мастачак на рэзідэнцыі. Хавеліна. Падтрымка беларускай гісторыі мовы і беларускія кнігі. Мы працуем з гарадскімі бібліятэкамі, каб там з'яўляліся палічкі беларускай літаратуры як на беларускай мове, так і ў перакладах на нямецкую.
Нядаўна быў перавезены беларускі музей з Ляміна ў Вільню, і зараз мы шчыльна працуем ва Франкфурце на Майне, каб усталяваць там памятную дошку імя Васіля Быкова. І трэці напрамак дапамога рэпрэсаваным. Мы сабіраем ахвяраванні, каб дапамагаць сем'ям палітзняволеных, дзецям палітзняволеных, праводзім летнікі для дзяцей палітзняволеных. Мы збіралі ахвяраванні на шэлтэр для ўцекачоў ва ўкраіне і ў Польшчы, і дапамагаем Украіне. І мы таксама ўключаны ў нямецкую прастору грамадзянскай супольнасці. Разам быў адзначаны прэміяй Густава Хайнема. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Одна секунда, гэта было перфекта. У мяне вельмі шмат пытанняў. Я люблю Германію, я езджу ў Германію на фестывалях і так далей. Але Германія гэта многа-многа зямель. Як вы ладзіцеся паміж сабой? У нас ёсць рэгіянальныя суполкі актыўныя ў розных землях. Гэта Берлін, Баварыя, Брэмен, Хамбург, НРВ. І мы на сувязі паміж сабой, але, канешне, у пытаннях адвакацыі і лабіявання трэба размяжоўваць федэральны і зямельны ўзровень, і тут бываюць пытанні, так. Дзякуй вялікі. Пытанне ад нашых удзельнікаў. Можна, але коротка. Пра цяжкасці. Якія асноўныя цяжкасці ў працы? Асноўная цяжкасць зараз у Нямецчыне гэта правакансерватыўны паварот і антыміграцкая рыторыка. І мы адзначаем, як цяжка працаваць зараз з новай кааліцыяй, з новым урадам. Яны, канешне, кажуць, што беларусы выдатныя мігранты, адукаваныя, гатовы інтэгравацца, вывучаць мову, але агульная сітуацыя з мігранцкім заканадаўствам у Нямецчыне зараз не спрыяе добрай працы. Дзякуй вялікі. З 3 слоўнаў пытання, ці будуць спасылкі на прадстаўленыя ініцыятывы. Я думаю, гуглом пользоваться ўсе ўмеюць. Усё ў прэзентацыі. Дзякуй. Пытанне залу прадстаўце, калі ласка. Дзякуй, Марыя. Мяне клічуць Марыя Ландо. Да другой Марыі у меня такое нават не пытанне, а просьба дапоўніць. Я ведаю, што ў разам ёсць вельмі шмат класных практык, якія звязаны не з тым, як вы працуеце з вашымі мэтавымі групамі, адвакатуеце і гэтак далей, а ты, што дапамагаюць вам быць больш устойлівымі, падвышаць свой патэнцыял і гэтак далей. Ёсць шмат грунтоўных палітык, якія класна працуюць, інструменты ацэнкі, інструменты таго, як вы працуеце з вашымі сябрамі і выцягваеце вас у сваю дзейнасць. Дзякуй вялікі. І раз мы пра лепшыя практыкі, можа, ты падзелішся, не ведаю, топ-3 такіх лепшых практык унутранага менеджменту і развіцця разам. Дзякуй вялікі. Вельмі коротка, калі ласка. Першае, у нас даволі шмат людзей, якія да гэтага працавалі ў НДА, і яны ведаюць, як працуюць некамерцыйныя арганізацыі, і гэта, канешне, гэты вопыт вельмі важны ў цяперашняй працы. Па-другое, гэта культура камунікацыі, тое, як мы размаўляем адзін з адным, гэта таксама вельмі важна. Ну і ў-трэціх, у нас проста сабраліся выдатныя людзі ў разам. Дзякуй вялікі, Марыя, калі ласачка. І наступны Александр Паршанкоў. Калі ласка, у вас 5 хвілін, потым яшчэ 1 хвіліна. Дзякуй. Дзякуй. Я тут прадстаўляю суполку беларускае студэнцтва Чэхіі, менавіта таму такая назва. Ёсць суполка, фармальная суполка, і, канешне, ёсць беларускае студэнцтва, беларускія студэнткі і студэнты ў Чэхіі. Наша мэта галоўная ў арганізацыі, якая ўзнікла ў 22 годзе, гэта аказваць сацыяльную, культурную, адукацыйную падтрымку беларускім студэнтам у Чэхіі. І таксама вось адна такая падмета прадоўжанне гістарычных традыцый моладзевай міграцыі, таму што ў Чэхіі вялікая традыцыя беларуская, і ў тым ліку у межах акцыі дапамогі ў 20-е гады, 30-е гады 20-го стагоддзя ўжо існавалі беларускія студэнцкія суполкі. Мы працягваем іх традыцыі і абапіраемся на досвед Скарыны. Напрыклад, вось гэтая муха прыляцела з партрэта Францішка Скарыны. Наша асноўная дзейнасць так на 3 блокі падзяляецца. Першае, гэта дапамога студэнцтву з усіх бакоў. Па любых пытаннях да нас можна звяртацца. Другое, гэта падвышэнне бачнасці увогуле беларусаў, беларускай моладзі ў Чэхіі. Мы робім акцыі, падтрымкі, маршы, пратэсты, культурніцкія фестывалі, івенты, проста ўсё, што можна і немагчыма.
І третє, ми волонтерим як для усіх суполак астатніх, і вельмі мало івентаў і мерапрыемстваў у Чэхіі адбываюцца без нашага ўдзелу. Вось некалькі прыкладаў. Вельмі ўдалая акцыя, дзякуй Богу, вызваленая ўжо Марыя Калеснікава. Марш да Дня волі 25 сакавіка. Такія акцыі, хто ведае Чэхію, нас не так мала, беларусаў нас не так шмат, наадварот, у Празе і ў Чэхіі, таму вось марш у Празе гэта было нешта фенаменальнае, намі арганізаванае. Мы дапамагалі ў арганізацыі першага з'езда беларусаў у Чэхіі, ноч паэтаў рабілі і робім, і вось зараз тое, што нас чакае ў наступным месяцы сайд-івент у межах 3-го кангрэса па палітзняволеных у Беларусі. Вялікае дасягненне, якое для мяне і для нас усіх вельмі важнае, гэта тое, што нам удалося разам з калегамі, калежанкамі часткова адмяніць візавы бан у Чэхіі, таму што пасля таго, як пачалася вайна, увялі санкцыі, і беларусы дагэтуль не маюць магчымасці атрымоўваць візы. І вось дзякуючы таму, што мы неяк інституцыяналізаваліся, і што мы былі бачныя, то зрабілі выключэнне, і студэнты, якія маюць стыпендыі урадовыя чэшскія ці з еўразвяза, яны маюць магчымасць дагэтуль да нас прыязджаць. Мы стварылі кнігу «Няскоранае пакаленне. Галасы беларускай моладзі», там вялікі ўдзел менавіта беларускага студэнцтва. Ну і больш за 100 чалавек, гэта тыя, каму мы дапамаглі. Некалькі высноваў пра дасягненні я ўжо казаў, але хочу сказаць, што вось 4 гады ўстойлівай працы, гэта таксама я лічу дасягненнем. Нашыя моцныя бакі, што мы вельмі такія flexible, мы можам вельмі хутка адаптавацца да новых рэалій і вельмі лёгка змагацца з цяжкасцямі, якія ў нас узнікаюць. У нас шмат творчай энергіі, і ў прынцыпе мы перспектыўныя, у нас з намі любяць сябраваць і чэхі, і мясцовыя беларусы, таму што проста моладзь вельмі бачыць гэтую перспектыўнасць. Правда, ёсць у нас і праблемы. Наша суполка не фінансуецца і ніколі не фінансавалася, таму калі нам трэба зрабіць нешта вялікае, мы шукаем заўсёды проста таго, хто нас можа падтрымаць, таму што проста рэсурсаў ніякіх няма. Раней неяк скідваліся са стыпендыяў, зараз увогуле нічога. І немагчыма доўгатэрмінова планаваць, таму што, вы разумееце, сёння студэнт, заўтра не студэнт, сёння ёсць імпэт працаваць, заўтра няма імпэту, таму вось такая нестабільнасць. Ну і праблема, ўсё ж такі візавы бан па нас прайшоўся вельмі моцна, мала новых людзей і праблемы з рэкрутынгам. Фактычна, нават праз тое, што некаторыя новыя студэнты з'яўляюцца і студэнткі, тым не менш іх вельмі мала, і ў нас ёсць праблема з кадрамі. Ну, а наша будучыня забяспечваецца тым, што ў нас ёсць жаданне імпэт працаваць, мы хочам працягваць і нашыя традыцыі, якія устойлівыя, якія вось як мінімум 100 гадоў, 100 год мы неяк вось пражываем, і я думаю, што вось гэтага дастаткова, каб працягваць працу. Дзякуй. Буду гатовы адказаць на пытанне. Вау. Вот гэта хуткасць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Пытанне, калі ласка, пытанне есть у каго-нибудь есть пытанне з вас? Колькі беларусаў студэнцтва ў Беларусі з вами? Беларусаў у вашым студэнцтве, так кажам. Скажем так, такі доўгі ліст, гэта 100 чалавек, а рэальна каманда 15 чалавек. 15 чалавек, гэта шмат. Але зноў гэта сёння ёсць гэтыя 15 заўтра, ну гэта такая... Зразумела, але ж гэта шмат. Калі ласка, тут хтосьці... Да, Юля, калі ласка. Гэта хутчэй прапановы. У нас таксама ў асацыяцыі ёсць, я зрабіла некалькі месяцаў таму такі аддзел моладзевы, які займаецца справамі моладзі, студэнцтвам і гэтак далей, таму што нават мне самой складана было паступіць ва універсітэт, бо я нічога не магла зразумець, што там трэба рабіць. Таму я зрабіла гэты аддзел, і я б хацела прапанаваць, каб, магчыма, мы зрабілі нейкі абмен досведам, таму што маёй групе было б цікава атрымаць вось такі каштоўны ваш досвед. Канечне, і нам таксама. Дзякуй за прапанову. Бачыце, канферэнцыя, адразу вынік. Добра, гэта вельмі добра. І пытанне залі, калі ласка, кароткае пытанне. Прадстаўцеся, калі ласка, Павел. Павел Барковский. Мне такое до вас короткое питание.
Як удаецца інтэграваць агулам тыя арганізацыі, ініцыятывы, якія ёсць у Чэхіі? Бо у вас там у Празе адно, у Брно, відаць, трошкі іншае, ёсць палітычныя, больш вось місія Дэмсіл в Празе, ёсць такія больш НДА нефармальныя. Вось як гэта ўсё працуе, як гэта ўсё спалучаецца? Вось менавіта ў гэтым роля беларускага студэнцтва, таму што мы супрацоўнічаем з усімі арганізацыямі, з абсалютна старой апазіцыяй, так скажам, эміграцыяй, і з самымі новымі суполкамі, і з Брно ёсць у нас добрыя кантакты, таму мы дапамагаем, кожная суполка дапамагае адна адной, і мы студэнты такія медыятары. Таму вось наша роля ў тым ліку ў гэтай медыяцыі, і мы патрэбныя як валанцёры заўсёды, таму нас любяць. Дзякуй, дзякуй вялікі, Александр, вельмі добры выступ. Калі ласачка, там пытанне пра Вільню, пра Клайпеду, гэта ўсё самі пачытаеце на платформе «Тры сланы». Калі ласка, сядайце, калі ласка. Дзякуй вялікі. І хвіліначка рэкламы. На сайце Светланы Ціхановскай вы можаце ўбачыць праграму 3-го кангрэса палітзняволеных, якую мне вельмі папрасіла Крысціна Шыянок казаць пра гэта. І калі ласка, рэгіструйцеся і прыязджайце да Вільню. І у Польшы таксама будзе сайд-эвент, як і казаў Александр. Добра, хвілінка рэкламы закончылася. Калі ласачка, Вікторыя, ваш выступ. Дзякуй. 5 хвілін, потым 1 хвілінка. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Вельмі прыемна ўсіх бачыць і быць тут. Маё імя Вікторыя. Я з'яўляюся старшынёй арганізацыі «Беларусы Швецыі». Гэта арганізацыя, якая выконвае функцыі дыяспары ў Швецыі. Я хачу з вами падзяліцца досведам нашай дыяспары і хачу расказаць, што гэта такое быць дыяспарай беларускай ў краіне, дзе не вельмі шмат беларусаў. Пачну з таго, з гісторыі. Наша арганізацыя была заснавана ў 2009 годзе, то бок мы ўжо не дзеці. Але да жніўня 2020 года мы былі амаль што небачныя, нас было вельмі мала, і у першую чаргу для самых беларусаў мы былі амаль што незаўважнай арганізацыяй. Але ўсё змянілася 9 жніўня 2020 году, калі мы пайшлі галасаваць у амбасаду рэжыму ў Стакгольме, і побачылі, як нас шмат, і былі вельмі здзіўленыя гэтым, але было зразумела, што гэта адбудзецца, бо ўсё гэта адбывалася ўжо ў Менску, ці ў Беларусі. У гэты час мы побачылі, як нас шмат, і мы зразумелі, што з гэтай супольнасці, з гэтай масы трэба нешта зрабіць, нейкую карысць. Пачалі рэкламаваць сваю арганізацыю, і людзі пачалі менавіта ў гэты дзень далучацца. І проста вось за некалькі тыдняў наша арганізацыя вырасла да 250 чалавек, а 8 жніўня нас было толькі 19, таму гэта вельмі хуткі рост. На жаль, гэты рост быў кароткачасовы. Як толькі пачаліся рэпрэсіі сапраўднай Беларусі, гэта ўсё скончылася, і людзі сталі выходзіць са складу арганізацыі, людзі сталі баяцца, і мы зразумелі, што гэта вось наш, як бы, ну, пачынаецца такі адваротны тренд. Так, і асабліва моцны удар быў нанесены ў 23 годзе, калі касірка нашай арганізацыі была арыштавана ў Беларусі. Яна атрымала прысуд 5 гадоў. І гэта, канешне, стала апошняй кропкай, людзі пачалі разбягацца, мы засталіся амаль што вось зусім нас не шмат. Зараз можна сказаць, што на дадзены момант нас прыкладна траціна ад таго, што было на піку восенню 2020 года. І асабліва маленькая зусім як бы актыў арганізацыі. Але мы працягваем існаваць, мы працуем і нават дамагаемся ў розных поспехаў у тым, каб палепшыць жыццё беларусаў у Швецыі. І мы былі вымушаны прайсці гэтыя вось урокі, як бы вывучыць іх, і дзякуючы гэтаму мы працягваем існаваць. І гэтыя урокі гэта абсалютна не нешта новае, абсалютна ўсе валантэрскія арганізацыі прайшлі пра гэта, але гэта вось наш досвед. І першы урок гэта бяспека.
якая з'являецца умовай даверу. Пасля таго, як нашу касірку арыштавалі, мы былі вымушаны перагледзець сваю бяспеку, зразумелі, што там вельмі шмат чорных такіх плямаў і працавалі з гэтым сістэмна і працягваем працаваць з гэтым па сённяшні дзень. Нейкую частку даверу мы звярнулі, але гэта было вельмі няпроста. Другі урок – гэта зразумець, што патрэбна беларусам менавіта ў нашай краіне. Гэта могуць быць абсалютна розныя рэчы, камусьці трэба проста культурніцкія мерапрыемствы, камусьці дапамога юрыдычная, камусьці дапамога ў міграцыйным працэсе. І вось, дарэчы, гэтая рэч у Швецыі гэта вельмі складаны працэс. Большасць беларусаў, якія прыехалі ў Швецыю, хоць іх не вельмі шмат, але ж нейкая колькасць усё ж такі была, каб папрасіць палітычнага прытулку, яны амаль што ўсе атрымліваюць адмову. То бок толькі некалькі адсоткаў ад усёй колькасці атрымалі пазітыўны вынік, але трэба разумець, што нам вельмі складана працаваць з гэтай праблемай, бо беларусаў так мала, і нашы праблемы не бачныя, і нам трэба гучна аб гэтым гаварыць увесь час, нагадваць пра сябе. І, напрыклад, калі я возьму як прыклад міграцыйную службу Швецыі, нам трэба было грукацца ў іх дзверы вельмі доўга і прапанаваць сваю экспертызу, свае дакументы, якія мы прапісвалі, вельмі доўга гатовілі, каб яны зразумелі, што да беларусаў трэба ставіцца зараз не так, як раней, гэта ўжо не та краіна. Хвіліна. Окей. Добра. Так. Добра, тады урок трэці – гэта берагчы і пашыраць свой актыў. Так як нас зусім не шмат, мы павінны думаць аб тым, што нам нельга выгараць, нам нельга сварыцца адзін з адным. Гэта відавочныя рэчы, але таксама усе дыяспоры ці ўсе валантэрскія арганізацыі праз гэта праходзяць. Але мы не выгараем і мы не сварымся, таму вось мы яшчэ існуем і нешта робім. Вось, таму галоўная выснова для нас – гэта структурны падыход для кожнага праекта, гэта бяспека і гэта клопат пра саміх сябе. Дзякуй вялікі, Вікторыя. Выбачаюся, я не хацеў, тут вельмі чуткі мікрафон. Калі ласачка, давайце па пытаннях пройдземся хутенька. Па-першае, маё пытанне будзе, ці працуеце ли вы з уладамі Швецыі і ці добра гэта вынікі прыносіць, калі працуеце? Дзякуй. Ну, можна так сказаць, што народная амбасада больш працуе з уладамі, але мы з імі з народнай амбасадай таксама супрацоўнічаем вельмі шчыльна. У нас ёсць група ў парламенце, і туды ўваходзяць, дарэчы, прадстаўнікі ўсіх партый шведскіх, і вось з імі мы працуем даволі шчыльна. Добра, дзякуй вялікі. Ці ёсць у нашых панелістаў пытанне? Ні ў кого няма. Калі ласачка, Александр. Вось вы некаторыя цяжкасці ўжо пералічылі. А што самае актуальнае зараз? Якія праблемы менавіта ў гэты час? Ну, я думаю, праблема міграцыі гэта застаецца першая, такой самай важнай праблемай, бо і нягледзячы на тое, што мы працуем з гэтым увесь час, уже не адзін год, і у нас ёсць юрысты, якія працуюць і дапамагаюць беларусам, але гэта застаецца такім, гэта трэба фоллоуап рабіць кожны дзень амаль што. Амаль што кожны беларус, які прыязджае, каб папрасіць палітычнага прытулку, яму патрэбна дапамога ад нас. Дзякуй вялікі. У нас... Так, конечно. Раз. У прынцыпе, што ў Швецыі, відаць, я думаю так, што ў Грузіі, калі беларус кажа, што ён бежанец, ну яго так говорю, ты бежанец? Я тоже бежанец. Для іх бежанец – гэта чалавек прыгнечаны, чалавек маладукаваны, з вёскі, з якого пачалі бамбіць, і ён уцёк адтуль. Альбо гэта можа быць Сірія, гэта можа быць... Ну, карацей, вот то, што бежанец беларус, не укладаецца ў галаве ні ў кога практычна, нават у Польшы. Таму што імідж бежанца зусім іншы, чым у бежанцаў беларусаў. І вось пра гэта ўсё, як данесці, трэба думаць таксама ўсім нам. Дзякуй вялікі. І так, пытанне з залі. Прадстаўцеся, калі ласка. Алена Гнаук, скажыце, калі ласка, конечно, працаваць у краіне сапраўды вельмі цяжка. А як вы фінансуецесь? Хто вам дапамагае? Так, будем мяняць эту праблему.
ведаю, надо штосьці нажаць. Да, дзякуй вялікі, паважанае гаспадарства. У нас ужо на вялікі жаль скончыўся час для гэтай дыскусіі. Я толькі шчыра парадуюся, што у сучасных студэнтаў сучасныя студэнты слова медыятар выкарыстоўваюць не толькі ў якасці абазначэння прылады для ігры на гітары. Гэта ўжо дае пэўныя надзеі на лепшую будучыню. Так што давайте падзякуем нашым спікерам, давайте падзякуем усім удзельнікам гэтай цудоўнай дыскусіі. Таксама я, гаспадарства, вам нагадаю, што праграма на нашым сайце абнавілася. То бок вы зараз можете зайсці, абнавіць староначку з праграмай, вам выпадзе ўвесь наш новы таймлайн, бо ў нас все крышачку пасунулася з-за нечаканых затрымак на пачатку. І цяпер у нас перад тым, як будзе другая частка нашага піч-маркету, у нас вельмі важная частка таксама сённяшняга мерапрыемства, таму што мы ведаем, што канферэнцыя канферэнцыяй, але абед толькі 45 хвілін. Нават менш, нават 40 хвілін, таму што мы тут крышачку затрымаліся для цудоўнай дыскусіі, ну але чаго не зробіш, нават 5 хвілінамі абеда можна ахвяраваць для таго, каб паслухаць такіх цудоўных спікераў. Так што бачымся з вамі ў 14:45 тут. Прашу, калі ласка, не спазняцца і всім смачна есці і плённага нетворкінгу ў часе абеду.
Паважанае гаспадарства, рады вас всіх вітаць пасля абеду на працягу працы нашай канферэнцыі. Займайце вашыя месцы. Мы працягваем, таму што ўсё ж такі час нас не чакае. Ён у нас, на вялікі жаль, абмежаваны, хоць бы падобна, мы б хацелі шмат чаго яшчэ абмеркаваць сёння і зрабіць. Таму трэба аператыўна рухацца па праграме, хоць мы і так ужо на 10 хвілін цэлых затрымаліся. Добра, і мы працягваем наш пітч-маркет, нашу самапрэзентацыю паспяховых кейсаў дыяспар. Зараз у нас другая частка дадзенага мерапрыемства. Працягвае яе мадэраваць паважаны гаспадар Віталь Малчанаў, ну а мы запрашаем чарговую партыю нашых спікераў. Прадстаўніцу народнай амбасады Беларусі ў Славеніі Александра Мамаева. Калі ласка. Прадстаўніца Асацыяцыі беларусаў Амерыкі Надзея Нортан. Прадстаўніца беларускай супольнасці ў Аўстрыі Аліса Рыжыченка. Прадстаўніца беларускай супольнасці ў Гішпаніі Марына. Калі ласка. Прадстаўніца беларускай супольнасці ў Францыі Кацярына Баўрэ. Прадстаўнік беларусаў у Польшчы Владзімір Булаўскі. І адвакат, былы палітвязень Юрась Зянковіч. Спадзяюся, што тут дыскусія будзе не менш насычаная, чым 45 хвілін раней, так што перадаю Віталю слова, калі ласка. Дякую, Дміцер Вялікі. І так, нагадываю наши правілы. Вопросы з залі падходзяць вось к таму мікрафону. Калі ласка, убачце усе гэты мікрафон. Мы жадаем ваши вопросы. У удзельнікаў есть 5 плюс 1 хвіліна, і на клікеры з вашими прэзентацыямі есть кнопачка ўлева і ўправа. Калі ласка, націскайце на іх. Дзякуй вам вялікі. І першы клікер я выдаю Александры Мамаевай, якая бярэ мікрафон. Возьмите, калі ласка, Александра, і давайте пачнем. Усім прывітання. Я закрану адзін паспяховы кейс у Славеніі, іх было шмат, але ён менш вядомы, чым з пашпартамі замежніка і гэтак далей. І гэта як беларусам атрымаць банкаўскі рахунак у краіне, калі банкі ў гэтым адмаўляюць. Мы ўсе сутыкаемся, я думаю, у розных краінах з тым, што банкі могуць не адкрыць банкаўскі рахунак, закрыць банкаўскі рахунак без нейкага абгрунтавання, абмежаваць у нейкіх іншых, напрыклад, там у лізінгу, у крэдыту і гэтак далей. І абгрунтоўваюць гэтым, што Беларусь жа у нас усе, Беларусь пад санкцыямі, што Беларусь у спісе краін з павышанай рызыкай прання грошаў, гэта рашэнне еўрапейскага банка не працаваць, ці наогул, як сказалі мне ў банку, а ў нас усе беларусы ў чорным спісе, ці наогул не кажуць ні па якія прычыны. Але банкаўскі рахунак – гэта не проста паслуга, гэта сацыяльная паслуга, без якой немагчыма нармальна жыць. Плаціць падаткі, атрымліваць нейкія пасобі там на тых жа дзяцей і гэтак далей. Таму у Славеніі мы пачалі адвакацыйную кампанію. У нас была падтрымка ад Free Belarus Center на правядзенне адвакацыйнай кампаніі. І, як заўсёды, мы пачалі з аналізу заканадаўства, збора кейсаў, і потым пісалі звароты ў Банк Славеніі, у Еўрапейскі цэнтральны банк, звярталіся да мясцовых уладаў, таму што праблема ў Славеніі нават больш такая жорсткая, бо там, калі адмаўляюць і закрываюць рахунак, вы пападаеце ў чорны спіс усіх банкаў і немагчыма адкрыць рахунак наогул. Таксама, вывучаючы заканадаўства, мы высветлілі, што ёсць такі інстытут, як абаронца прынцыпу роўнасці. Гэта такі як амбудсмен, да якога можна звяртацца, і мы сапраўды накіравалі яму запыт з канкрэтным кейсам. Ну і атрымалі адказы, у тым ліку ад Еўрапейскага цэнтральнага банку, што ніякіх абмежаванняў для Беларусі быць не патрэбна, што вось гэтыя рызыка павышанае прання грошаў гэта не падстава для адмовы, а проста банк павінен праводзіць больш праверак,
чаго яны рабіць не хочуць. Ну і тое, што ёсць вельмі добрае рашэнне для беларусаў, якія жывуць ва ўсіх краінах Еўразвяза. І гэта дырэктыва Еўрапарламента і Савета 2014 года номер 92 аб асноўным плацёжным рахунку. У чым тут плюс і універсальнасць рашэння? То, што гэта уводзіцца права на асноўны плацёжны рахунак для ўсіх грамадзянаў Еўразвяза і трэціх краінаў, якія маюць легальнае становішча у еўрапейскай краіне. І гэта легальнае становішча можа быць пастаянны від на жыхарства, часовы від на жыхарства, міжнародная абарона, падача на статус міжнароднай абароны, студэнцкія візы і іншыя доўгатэрміновыя візы. Яны выдаюцца нават людзям без пастаяннага месца жыхарства, бо гэта сацыяльная паслуга, без якой немагчыма функцыянаваць. Што тут яшчэ добрага, што гэты асноўны плацёжны рахунак дае права здымаць і прымаць грошы на рахунак, мець банкаўскую картку, рабіць онлайн-пераводы, то есть нармальна функцыянаваць, і банк не можа проста так вам у ёй адмовіць. Павінны быць адна з 4 прычынаў, што ў вас ёсць іншы рахунак, што вы менавіта персанальна, а не як прадстаўнік краіны, парушалі нейкія законы аб адмыванні грошаў ці фінансаванне тэрарызма, і гэта не па беларускаму заканадаўству, як вы разумееце. Ну і фінансавыя нейкія злачынствы і махлярства з канкрэтна гэтым банкам. Таксама і ў дырэктыве, і ў законе, у якія гэтыя палажэнні дырэктывы імплементаваныя ва ўсіх краінах Еўразвязу, ёсць орган кантролю, да якога можна звярнуцца, і таксама ўжо згаданы абаронца прынцыпу роўнасці. І што яшчэ вельмі важна, тое, што вельмі добра працуе, там прапісаныя канкрэтныя штрафы, і для банка за адмову вам адкрыць без падстаў гэта каля 120 тысяч еўра. І, што таксама важна, для менеджера, які не ведае пра гэты закон і вам адмовіў, ёсць персанальная адказнасць да 4000 еўра. І паверце, я бачыла, як мяняецца твар у гэтых чыноўнікаў, яны пачынаюць хуценька нешта запісваць і тэлефанаваць свайму начальству. Як адкрыць? Можна проста прыйсці ў банк, сказаць: адкройце, каля ласка, асноўны банкаўскі рахунак. Але можна падрыхтавацца, вывучыць заканадаўства, раздрукаваць сабе вось гэтыя артыкулы. Вы атрымаеце потым гэтую прэзентацыю са спасылкай з артыкуламі, якімі гэта ўсё рэгулюецца. Можна напісаць на сваёй мове адразу заяву, калі вы не вельмі разумееце, яшчэ не вывучылі мясцовую мову, і звярнуцца ў любы банк. І нават беларусы ў Славеніі, якіх мы жылі там амаль месяц, за 2 дні гэты банкаўскі рахунак адкрывалі. То есть ёсць пазітыўныя кейсы. І што ж з бізнесам, бо гэта толькі для фізічных асобаў. Для бізнеса, на жаль, гэта не працуе, але ёсць усё роўна механізмы, як сябе абараняць. Перад паходам у банк можна падрыхтавацца, пачытаць законы, праверыць, ці ў канкрэтна вашай краіне Беларусь уваходзіць у спіс краін з падвышаным рызыкам прання грошаў фінансавання тэрарызма, ці ёсць ваша кампанія пад санкцыямі, я думаю, што гэта усе ведаюць, паглядзець крэдытны рэйтынг вашай кампаніі і, калі вы прыходзіце ў банк, збіраць доказы, записываць час, калі вы былі, з якім менеджерам вы размаўлялі, яго імя, і калі вам будуць адмаўляць, і вы будзеце разумець, што гэта таму, што вы беларус, вы падаеце далей скаргі, і ёсць таксама паспяховыя кейсы абскарджання такіх рашэнняў. Кейсы вельмі пажадана збіраць, каб усе беларусы ў розных краінах маглі іх выкарыстоўваць. Дзякуй вялікі, Александра. Дзякуй. Гэта насамрэч касаецца кожнага з нас, і я магу казаць, што беларусы Эстоніі ведалі пра тваю працу, і я ведаю некалькі чалавек, якім пыталіся зачыніць рахунак, таму што яны на ўцікачстве, і пралонгацыя дакументаў была дольш, чым паложана, і ім пыталіся зачыніць банкаўскі рахунак. Яны пісалі аб тым, што гэта base аккаунт, базавы рахунак, базавы банкаўскі рахунак, і ссылаясь на гэтую статью, яны рабілі тое, што ім не зачынялі гэты банкаўскі рахунак. Дзякуй вялікі, зараз пройдзем по пытанням. Добра, з Вільні, вітаем, можна ў Вільні. Хорошо, добра. Ці ёсць пытанні у нашых паналістаў, хто сядзіць, калі ласка, Юрась?
Ну, треба ўключыць. Ну, тут одна кнопачка. Вось так. Оп. Дзякуй вялікі за вельмі цікавую прэзентацыю. Гэта часткова перасякаецца таксама з маёй працай, але ў мяне одно пытанне. Ці былі ў Славеніі прыклады прыцягнення да адказнасці банкаў ці супрацоўнікаў банкаў за дыскрымінацыю па нацыянальнай прыкмеце, ну, беларусаў ці прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў? Не, такіх кейсаў я прынамсі не ведаю. Я на сувязі з абаронцаў прынцыпа роўнасці ці захавальнік начала інакасці. Я падавала яму якраз свой кейс, калі мне адмовілі ў крэдыце, таму што я беларуска. Але тады я зразумела, што трэба да такіх кейсаў больш рыхтавацца, менавіта запісваць, хто гэта рабіў, на якой падставе патрабаваць пісьмовыя адказы, таму што пасля таго, як вы падаеце скаргу і вось гэты заговорнік, палічыць, што ваша скарга абгрунтаваная, далей цяжар даказвання, што гэта не дыскрымінацыя, лажыцца на банк. У маім выпадку яны сказалі, ой, ну вось у нас там цэлых 18 беларусаў ёсць, з якімі мы супрацоўнічаем, і прызналі, што вось не, там у суд я потым не пайшла, але зараз я разумею, як трэба збіраць гэтыя доказы і што гэты механізм існуе. Спадзяюся, што такіх кейсаў не будзе, таму што не будзе дыскрымінацыі. Дзякуй вялікі, Александра, з «Тры сланы». Дзякуй вялікі. Дык гэта ж варта мець юрыдычную адукацыю, каб бадацца з банкам. Александра, якая у вас адукацыя? Ці ёсць у вас юрыдычная адукацыя? Нема. Я гісторык, ніколі не любіла юрыспрудэнцыю, але можна проста знайсці закон, прачытаць ці загрузіць яго ў чат GPT, я ўжо умею быць вашым юрыстам. Добра, дзякуй вялікі, Александра. Ці звярнуцца ў народныя амбасады, якія законы вывучаюць. Дзякуй. Добра, дзякуй вялікі, калі ласка. Наступны наш спікер, перадавайце, калі ласка, клікер. Пытанне, выбачаюся, я не бачу. Да, калі ласка. Скажыце, калі ласка, вось тое, што вы распавядалі, дырэктыва і нейкія прыклады фармуляраў, ці ёсць яны ў адкрытым доступе, дзе іх можна знайсці, каб браць і ісці да банка? Добра, гэта Марыя, яна была на правядучай панелі, вы не прадставіліся, проста Марыя. Дзякуй вялікі. Алло? Так. Там не патрэбны насамрэч фармуляры, мы іх не рабілі, але можна проста зрабіць, што на падставе артыкула такога-то дырэктывы такой-то ці на падставе артыкула такой-то мясцовага закона такога-то, калі ласка, прашу адкрыць мне асноўны плацёжны рахунак. Бо сутнасць дырэктыў у тым, што яны маюць Давайте памяняем. Абавязковыя для выканання, і ўсе гэтыя артыкулы дырэктывы імплементаваныя ў нацыянальнае заканадаўства амаль цалкам. Дзякуй вялікі, Александра. Калі ласачка, клікер мікрафон наступнага нашаму спікеру Надзея Нортон. Надзея, нагадываю, 5 хвілін плюс 1, я кажу. Так, ну, слухайте, я таксама з гэтай кнопкай. Раз. Ёсць. Всіх вітаю. Я сёння маю гонар прадстаўляць асацыяцыю беларусаў у Амерыцы і таксама беларусаў Сан-Францыска. Вось. І да, тэма беларуская Амерыка in action. Я крышку пройдуся далей. 20-й год, з чаго ўсё пачыналася, то бок я хацела вам паказаць гэты маштаб. Вось гэта такі выбух беларускі, які адбыўся ў Злучаных Штатах у 20-м годзе. Ой, а куды дзелась? Оп. А куды-то... Ой, не ўсе слайды кудысьці. Ну ладно. І вылілася гэта, напэўна, мы тады сталі, нас даведаліся па ўсяму свету менавіта з гэтым праектам B4B Journey або падарожжа сцяга БЧБ. Вось, які гэта быў такі вельмі аб'яднаўшы праект, насамрэч не толькі Злучаных Штатаў, але таксама па ўсяму свету, бо за намі ўсе назіралі і казалі, калі да нас вы перададзіце гэты той самы сцяг, як вы бачыце, перадаваліся з рук у рукі ад беларуса да беларуса праз усю Амерыку, ад Сіэтла да Майамі мы праехалі 40 гадоў з гарадоў. І сёння вы маеце шанец прысутнічаць пры гістарычнай падзеі,
Бо гэты сцяг праехаў з США, Канаду і потым прыляцеў у Польшу, але па Польшы так і не паехаў. І тут знаходзіўся два гады так в адстойнікі, можна сказаць, у беларускім моладзевым хабе. І я гэты сцяг не бачыла з 21-го году. Вось праз 5 гадоў мы зараз аб'яднаемся. Алесь! Гэта той самы сцяг, які аб'ехаў усю Амерыку, Канаду. Ну, спадзяюся, як мы там дамовімся, як пойдзе большая такая хваля, можа быць, ён працягне сваё падарожжа. Дзякуй. Калі можаце сфотаграфавацца, бо гэта сапраўды сцяг, які ў свой час будзе ў музеі нашай вольнай Беларусі. Так, і пасля такого вось выбуха мы сабраліся самых разнастайных штатаў і па прынцыпу, як стваралася ЗША, зрабілі асацыяцыю беларусаў у Амерыцы, каб вось гэтую всю энергію не растраціць. Тут вы бачыце, чым мы займаемся. Наша місія. І сёння я павінна распавядаць пра стайныя паспяховыя кейсы, але я хочу сказаць, што самым паспяховым кейсам у нашым выпадку і ёсць асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Мы існуем уже 5 год пасля рэгістрацыі, 5 год пасля рэгістрацыі, 5,5 год заснавання, і гэта пэўная колькасць людзей, якая даказала самім сабе, беларусам у ЗША і беларусам свету, што мы можам аб'ядноўвацца і дамаўляцца на каштоўнасцях. І нашы каштоўнасці гэта, конечно, беларуская ідэнтычнасць, мова, гісторыя, культура ў Злучаных Штатах, дэмакратычныя каштоўнасці і спрыянне дэмакратычным прынцыпам, дэмакратычным пераменам у Злучаных Штатах. І хуценька прабягуся. Гэта таксама быў адзін з такіх класных выдатных кейсаў Visibility, называецца Sport for Solidarity. На сённяшні момант мы прабеглі ўжо каля 20 разнастайных эстафетаў. Заўжды гэта з Б чи Б, это, конечно, вельмі прыцягвае ўвагу, бо ў кожнай з гэтых эстафетаў удзельнічае па 10-15 тысяч чалавек. І все гэтыя людзі бачыць гэты сцяг, хто ведае, хто не ведае, але кожны нас падыходзіць. Каманда вельмі часта змяняецца крышку назвы, але Free Беларусь звычайна прысутнічае заўжды. І такім чынам вось Амерыка ў самых разнастайных штатаў, я па шчырасці збілася з панталыку. І хочу сказаць, што вельмі заахвочваю, бо я ніколі не забуду Сан-Діего, была эстафета Рагнар, у нас было 2 каманды, 24 беларуса, і калі мы дамовіліся, што фінішаваць мы будзем разам са сцягамі. І вот уяўляеце, такія мы беглі са сцягамі на фініш, уражанне да гэтага часу. Вось спадзяюся, што я хутка вярнуся ў гэтую бегавую тэму. Так. Тут, я прагартала, тут можна пабачыць, як сустракалі сцягі, толькі ў некаторых гарадах, але да гэтага часу ёсць соцсеткі, можна зайсці паглядзець, то бок на самых, дзе мы толькі яго не вазілі, я думаю, што любы беларус пазайздросціць, колькі бачыў гэты сцяг у ЗША. Мы таксама вельмі ганарымся нашымі літаратурнымі праектамі, і вось у нас выйшла кніга, называецца «Марсіянін». Адразу скажу, што галасавала за гэта беларусы ЗША у нашым самым вялікім пабліку, 25 тысяч чалавек. Мы абмяркоўвалі, якую кнігу вы хочаце, каб мы пераклалі. Сышлося все на «Марсіяніне», бо беларусам хацелася на беларускай мове даведацца, як сажаць бульбу на Марсе. І наколькі я ведаю, што гэта адна з самых прадаваемых кнігаў Гутенберга, так што вось трапілі ў кропку. Туры па ЗША. Таксама пачала лічыць, шчырасці збілася. Мы пачалі гэта рабіць у 22-м годзе. Насамрэч, 21-м з Полуяна все пачыналася з Courage, з ягонага фільма, і потым далей. І нам удаецца гэта рабіць, ладзіць. Літаральна праз 3 дні да нас прыязджае Мікіта Найдзёнаў, беларускі паэт, са стэндапам будзе выступаць у 7 гарадах. Гэта, я лічу, адзін з самых паспяховых кейсаў АБА і іншых арганізацый, якія далучаюцца, потому што мы несем напрямую беларушчыну ў Злучаныя Штаты і, конечно, даем магчымасць спевакам, музыкам, пісьменнікам і гэтак далей прыязджаць да нас, бачыць амерыканскую аўдыторыю.
Так, а я, Я уже... вельмі вибачаюся, да. у нас уже час Уже вийшов. всё, да. Вельмі цікаво. Окей. Дякую. Вялікі дзякуй усім. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь. Зараз мы паразмаўляем некалькі хвілін. Калі ў каго ёсць пытанні, не забывайцеся падыходзіць да мікрафона. Калі ласка, у меня пытанне, якое было і ў прошлым разе. Америка — гэта 50 розных штатаў, у якіх нават розныя законы. Як гэта ўсё можна аб'яднаць? Каштоўнасці. Я думаю, што гэта адкажа пра гэта такім чынам кожны амерыканец. І у АБА мы тое самае зрабілі. То бок мы вызначылі нашы галоўныя каштоўнасці, запісалі іх у статут, і кожны чалавек, хто хоча далучыцца да АБА, дарэчы, праўда, трэба быць рэзідэнтам у Злучаных Штатах, ён чытае ў першую чаргу нашу канстытуцыю, дзе прапісаныя каштоўнасці. Калі ён згодны, тады ён зможа далучыцца, калі ён падзяляе. Поэтому вызначаем каштоўнасці і аб'ядноўваемся вакол іх. Гэта працуе, АБА гэта пацверджвае. Добра, дзякуй вялікі. З 3 слоноў пытання, ці амерыканская дыяспара багатая? У США ж вялікія заробкі. Слухайце, у нас наступная панель, я не пытаюся вашых заробкаў, Надзея, калі ласачка, у нас наступная панель з донарамі. Калі ласка, прыходзьце, задавайце свае пытанні пра грошы, але гэта вельмі не цікавае пытанне. Я выбачаюся, не трэба гаварыць, сколькі вы зарабляеце. Гэта наконт базавага рахунка не было думкі зладзіць. Ці не было думкі зладзіць нейкую калабарацыю беларускай культуры і мясцовай? Гэта ўжо адбываецца. Гэта адбываецца, я б сказала, натуральным чынам. Вось літаральна праз некалькі тыдняў у Сіэтле адбываецца афігенны, велізарны этнофестиваль, і там амерыканскія дзеці, 400 чалавек, будуць спяваць Наві Бэнд песню. Яны вучылі, развучылі і будуць яе спяваць. Да нас ужо ў разнастайных штатах, калі раней прыходзілі муж, жонка, можа быць нейкі знаёмыя, амерыканцы, то цяпер, потому што мы сталі самім сабе цікавымі і суадносна гэтую зацікаўнасць адчуваюць амерыканцы, яны пачынаюць прыходзіць. Выпадак недавно зовсім быў, беларускія вечоркі рабілі з Доўгушам у Сан-Францыска. То бок усё як у сялянскай хаце, горілка, гарэлка, вішнёўка, 12 беларускіх страў, і прыйшло 10 амерыканцаў. Так склалася. Мы з Доўгушам хуценька пераарыентаваліся на англа-беларускі варыянт. І нават сярод, бо калі хлопцы прыйшлі, прыходзяць 2 хлопцы, такі прыгожыя, у статы андрагінаў, то Каліфорнія, Сан-Францыска, трансгендеры. Я кажу, вы не туды прыйшлі, 18, што ім там рабіць на тых вечорках? Не, такі туды, бо маці запрасіла, яны скокалі лепш за ўсіх, вышэй за ўсіх, спевалі беларускія песні, былі вельмі зацікаўлены. Поэтому калабарацыю ўжо ідзе, і вельмі добрае пытанне, дзякую таму, хто задаў. Я думаю, што ў гэтым кірунку трэба ісці. То бок заахвочваць, паказваць, і галоўнае, чтобы яны праз цела прапускалі, праз музыку, праз скокі, танцы і далучаліся да беларускасці. Дзякуй вялікі, Надзея. Дзякуй вялікі. Яшчэ я магу казаць, што беларускі кэмп был на Бёрнінг-мэне, і дзякуй вялікі. Калі ласка, наступны наш спікер Аліса Рыжачэнка. Аліса, 5 хвілін плюс 1. Дзякуй. Прывітанне ўсім, мяне зовут Аліса Рыжачэнка, і перш за ўсё я заўсёды прымаю ўдзел у канферэнцыях як палітык, але сёння я прадстаўляю беларусаў Аўстрыі, і ведаеце, калі я рабіла гэтую прэзентацыю, я напоўнілася гонарам за нас, што мы столькі ўсяго стварылі, але калі гэта робіцца тваёй штодзённай працы, ты гэта не замечаеш. Так вось, гляньте на лічбы. 90% кейсаў на міжнародную абарону паспяховыя. Больш за 30 відаў на жыхарства кожны год. Ужо ёсць 10 грамадстваў і пашпарты замежнікаў. І гэта ўсё адбылося дзякуючы народнай амбасадзе Аўстрыі, менавіта Анастасіі Сверковай, якая сёння тут прысутнічае. Яна дамаглась, каб беларусам у Аўстрыі давалі віды на жыхарства тэрмінам даўжэй, чым іх паспарты. Гэта вельмі цяжкая і вялікая праца, і яна намаглася не толькі праз тое, што яна прафесійна падыходзіла да кожнага кейса, але і праз сістэмную працу з палітыкамі Аўстрыі.
Але дыаспара гэта не толькі легалізацыя, дакументы і праблемы, звязаныя з гэтым. Гэта таксама голас Беларусі ў публічнай еўрапейскай прасторы. І тут нам дапамагае культурная дыпламатыя. Мы кожны год святкуем наше традыцыйнае свята Купалле з нашымі сябрамі, літоўцамі і украінцамі, з прадстаўнікамі іх амбасады. Мы кожны год прымаем удзел у святкаванні Дня Еўропы ў цэнтры Вены, дзе паказваем, што Беларусь была, ёсць і будзе заставацца часткай еўрапейскай сям'і. Мы прымаем удзел у фестывалі нацый, дзе знаёмім аўстрыйскую аўдыторыю з нашай культурай, з нашай кухняй, з нашай сімволікай. Мы таксама прымаем удзел у шэсці ў Монхаузене, дзе ўкладаем венкі ў памяць ахвярах нацызму. Гэта ўсё, таксама дыпламатычныя сняданкі, гэта дазваляе нам размаўляць з дыпламатамі нароўні і распавядаць, якія ў нас існуюць праблемы ў беларусаў у Аўстрыі. Гэта частка мерапрыемств, імпрэзаў, якія ладзяцца ў Аўстрыі, і ладзяцца беларусамі. Але таксама, каб дыаспара была жывая, патрэбныя аб'яднанні, нейкія клубы, каб мы чулі адзін аднаго, дапамагалі адзін аднаму, і каб мы займались разам нейкімі ініцыятывамі. Так вось, такія ініцыятывы ствараюць беларусы ў Аўстрыі. Гэта і моўны клуб Беллітера, дзе мы чытаем беларускія творы, абмяркоўваем іх, дзе нашы дзеці маюць магчымасць вывучаць беларускую мову. Гэта розныя імпрэзы, выставы, канцэрты, розныя літаратурныя вечара. Гэта таксама літургія на беларускай мове. Мы дамагліся арганізаваць курсы беларускай мовы для дарослых на дзяржаўным узроўні праз інстытут дзяржаўнай перакваліфікацыі для дарослых у Аўстрыі. То бок аўстрыйцы мелі магчымасць і маюць яе час вывучаць беларускую мову. Наступная кропка – гэта эканамічная інтэграцыя. Ведаеце, Аўстрыя такая краіна, дзе вельмі цяжка было намагацца, каб сістэмна вырашались пытанні беларусаў. І наша пазіцыя такая, што мы пазіцыянуем беларусаў як людзей з высокай кваліфікацыяй, з магчымасцямі працаваць, з ідэямі, як людзей, якія пры стварэнні магчымасцей могуць плаціць падаткі і ствараць працоўныя месцы. Таму тут вы бачыце лічбу 100% паспяховых кейсаў на атрыманне фінансавай падтрымкі ў перакваліфікацыі ці наўпрост адукацыі для дарослых. Гэта адукацыя ў сферы фінансах, IT, менеджмента, таксама турызму. У нас ёсць таксама інструменты на дзяржаўным узроўні падтрымкі бізнеса, якія таксама мы прымянялі для беларускага бізнеса. Гэта гранты ад 5 до 300 тысяч еўра. І вось ведаеце, калі я працавала і высвятляла, як працуе падтрымка на дзяржаўным узроўні ў Аўстрыі для граждан Аўстрыі, я настолькі натхнялась з аднаго боку, а з іншага боку мне было вельмі шкада, што ў беларусаў няма такой магчымасці. І таму я стварыла за свае ўласныя грошы праект Арія School, гэта бясплатная школа для беларусаў, дзе сёння вывучаюцца ўжо больш за 144 беларускія і атрымліваюць бясплатна тэхналагічныя веды. У нас ёсць 5 курсаў, ужо 27 сертыфікатаў выдана, і таксама вельмі важна, больш за 40 вучаніц вучацца ў маёй школе, які знаходзяцца ўнутры краіны. 2 з ёй ужо атрымалі сертыфікат і знайшлі сябе працу ў IT. То бок мы можам паўплываць на беларусаў і паляпшаць іх жыццё. І я зараз звяртаюсь да ўсіх нас. Калі мы ведаем нейкія механізмы, у нас ёсць досвед, як гэта працуе, вельмі добра працуе ў еўрапейскіх краінах, падтрымліваць беларусаў, падтрымліваць сваіх граждан, давайце рабіць такія праекты, якія будуць паўплываць на жыццё не толькі дыаспары, але і людзей, якія знаходзяцца ўнутры краіны, ўнутры Беларусі. Таму што гэта інвестыцыя ў нашу будучыню. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі. Ну і тут QR-код, каму цікава,
падавайце заявку ў нашу акадэмію школу. Дзякуй вялікі, Аліса. Не ўхадзі, калі ласка, далёка. Калі ласка, у нас ёсць пытанне. Па-першае, ёсць ли пытанне ў нашых калег, якія тут прысутнічаюць? Нема пытанняў у калег. Так, давайте, дыпламатам Аўстрыі дранікі гатавалі з мукой ці без? Гэта два пытання. Ведаеце, гатавалі і з мукой, і без, і з чесноком. Розныя рэцэпты спрабавалі, каб гэта было, насамрэч, вельмі смачна. Спадабалася? Спадабалася ўсім. Ну так гэта галоўнае. Калі ласка, прадстаўцеся і ваше кароткае Дзень пытанне. добры, Сергей Пісецкі. Я хацеў запытаць, і гэта такое пытанне агульнае. Як так сталася, што толькі для жанчын, бо гэта папахвае некая дыскрымінацыя. Я разумею, што гэта ваша рашэнне, але проста так агульная інфармацыя. І другое пытанне такое каротенькае, а які ўзрост там, маеце некае агранічэнне? Бо могуць дзеці хацець, дзяўчынкі там займацца, могуць там больш дарослыя хацець. Ці ёсць штосьці такое агранічэнне, якія па ўзросту? Дзякую за ваше пытанне. Так, чаму для жанчын? Ну, перш за ўсё, я прайшла асабісты путь, калі я засталася адна ў эміграцыі з ребёнкам. Я перажыла развод, і я ведаю, што такое, калі ты залежыш фінансава ад нейкіх структур дзяржаўных ці мужчыны і так далей. І гэта вялікае пытанне для ўсіх жанчын, які знаходзяцца і ў эміграцыі, і ўнутры краіны. Так, гэта вельмі добрая школа і для мужчын таксама, але я ее раблю за свае ўласныя грошы, і я аплачваю і каманду, ім заробкі, і інфраструктуру ўсю, і таму зараз у мяне няма магчымасці пашырыць яе для мужчын. Але ёсць такія планы, калі мы атрымаем падтрымку, мы будзем пашыраць і курсы, колькасць курсаў, розныя напрамкі, і таксама ствараць магчымасць для мужчын, каб яны мелі магчымасць вучыцца. Што датычыцца ўзросту, гэта школа для дарослых. Гэта праграма не накіравана на дзяцей, таму што гэта трошкі іншы ўзровень, то есть там тэкставыя урокі, гэта складана ўспрымаць для дзяцей, напрыклад, для падлеткаў. Але зараз мы будзем працаваць над тым, каб стварыць гібридную гульню для падлеткаў, які будуць праз гэтую гульню атрымліваць профарыентацыю. Вось гэта нашы бліжэйшыя планы. І гэта будзе таксама бясплатна для беларускіх падлеткаў. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікая, Аліса. Перадаем наш перахадзячы клікер Марыне. Калі ласачка, Марына, прадстаўце. Так, мікрафон, так, клікер. Телефон. Я могу потрымаць, калі трэба. Я жартую. Все, 5 хвілін плюс 1. Дякую. Так, добра. Меня зовут Марына, и я переехала в Испанию 2 года тому. Переехала я таким чынам, што мне была адмова ва ўездзе ў Грузію, і калі я прыехала ў Іспанію, у меня вельмі вялікая эмпатыя да людзей, у якіх ёсць праблемы з дакументамі. І так я уключылася таксама ў суполку людзей, якія займаліся якраз пытаннем. Мы не займаліся спачатку пытаннем прызнання пратэрмінаваных пашпартоў, але ў выніку дамагліся гэтага. Да. Я раскажу, як я разумею, што адбылося, таму што там вельмі шмат было розных адхіленняў і паралельных дзеянняў. Да. І можа, каб проста трошкі там расказаць пра кантэкст, да таго, як забаранілі атрымоўваць, змяняць пашпарты ў Іспанію, выніку не было ніякіх праблем, таму што ёсць такі дакумент в Іспаніі «Cédula de inscripción», і гэта ўнутраны такі дакумент для ідэнтыфікацыі людзей, якія жывуць нелегальна. Ён замяняе, па сутнасці, іншыя дакументы. З ім, канешне, нельга падарожнічаць, трэба атрымоўваць іншы дакумент. Але і нават калі ўжо забаранілі змяняць пашпарты, усе атрымоўвалі «Cédula de inscripción» і потым падаваліся на від на жыхарства ці на ПМЖ і карысталіся гэтым дакументам. Што здарылася, што змянілася, гэта тое, што трэба было даказаць, што ты не можаш атрымаць і змяніць пашпарт. І ў гэты момант, як гэта рабілася, што ты, натарыус, дасылаў запыт у амбасаду Беларусі. Амбасада Беларусі прымала гэты запыт, не адказвала на яго, але паколькі яна яго прымала, можна было даказаць, што вось яны атрымалі, немагчыма, не дачакаліся адказу, і ўсё. Нам патрэбна «Cédula de inscripción». І ў пэўны момант амбасада пачала адказваць вельмі рандомна. То бок яна не брала гэтыя лісты, і нібыта не адбылося ніякой камунікацыі ўвогуле з амбасадай, і таму нельга было потым рабіць наступныя крокі.
І яшчэ што было вельмі цікава, тое, што у нас рэгіянальныя адрозненні, таму што, напрыклад, у адным рэгіёне ўсім все выдавалі, да, напрыклад, Андалусіі, а ў іншых рэгіёнах, вось, напрыклад, Валенсіі, дзе жыву я, не выдавалі. Ну, гэта цікава. Што тады адбылося? Да? Мы пачалі вось восені 24 года, мы пачалі збіраць кейсы невыдачы седулы. Гэта рабіла таксама народная амбасада яшчэ да нас. І вельмі шмат працавала разам з Каталуніяй, яны дасылалі лісты, выступалі ў парламенце Каталуніі і так далей. Вось, і мы пачалі збіраць, да, таксама вось гэтую фактуру, каб з ёй тады весці нейкія перамовы. Мы пачалі кансультавацца таксама з офісам Светланы Ціханаўскай, і з юрыстамі, і з Денісам Кучынскім вельмі шмат размаўлялі. І плюс мы яшчэ стварылі асацыяцыю беларусаў Валенсіі і пачалі тады, як асацыяцыя, камунікаваць з рознымі дзяржаўнымі установамі. Адна з установ, вось, гэта дзяржаўная арганізацыя праваабарончая, іспанская камісія дапамогі ўцекачам, яны нам прапанавалі, нават расклалі план адвакатыўнай кампаніі, вось як мы маглі б дамагчыся таго, каб седулу да інскрыпцыён зноў выдавалі. І потым мы тады пачалі вось ужо больш шчыльна камунікаваць з офісам, яны пачалі часцей прыязджаць на перамовы з Міністэрства замежных спраў, і ў выніку у студзені 26-го яны выдалі ўнутраную такую інструкцыю па прызнанні беларускіх пашпартоў, якой зараз усе карыстаюцца ў Гішпаніі, калі трэба працягнуць, напрыклад, ВНЖ, ці зрабіць так, каб не зачынілі, не закрылі банкаўскі рахунак. Я хочу сказаць, да, што, ну, вы потым пазадаеце яшчэ нейкія пытанні, проста Гіспанія гэта ўвогуле іншы свет. Тое, як там все арганізавана, як там ставяцца да людзей, колькі там магчымасцяў легалізавацца, ну, гэта проста зусім іншая, канешне, краіна і вельмі, ну, іншы падыход да людзей і іншы падыход да пытанняў міграцыйных. Вось, і што важна было, да, вось з гэтага досведу, гэта дакументаванне праблем, канешне, гэта было важна, улічваць вось гэтыя рэгіянальныя адрозненні, і мы зразумелі адразу, што трэба, ну, на нашым узроўні Валенсіі мы нічога не вырашым. Трэба вырашаць у Мадрыдзе, і таму нам было вельмі важна, што офіс Светланы Ціханаўскай, яны вялі перамовы непасрэдна вось наўпрост з Міністэрствам замежных спраў. І таксама вось вельмі важна было пэўны момант, што мы ўсе аб'ядналіся і далучылі народную амбасаду і офіс Ціханаўскай. Мы ўсе былі ў адным чаце, далучылі туды вельмі шмат людзей з іншых рэгіёнаў, якія там распаўсюджвалі інфармацыю, збіралі таксама кейсы. І яшчэ важна, што вось тое, што мы рабілі, гэта мы пісалі, прэзідэнт нашай асацыяцыі, ён выдаў такую інструкцыю, што трэба абскарджваць, вось калі не выдаюць седулу да інскрыпцыён, трэба абскарджваць праз амбудсмена, да, офіс амбудсперсоны, і мы вельмі шмат такіх скаргаў, вось я ведаю, што людзі падалі, і мы не ведаем, да, як гэта спрацавала. Мы думаем, што гэта паўплывала, да, таму што людзі рэальна вельмі актыўна пісалі. Вось, і у нас было вельмі шмат шляхоў. Мы думалі, як з гэтым працаваць. У выніку спрацаваў венесуэльскі варыянт, як мы яго называем, таму што гэта тое, як грамадзяне Венесуэлы таксама вось легалізуюцца ў Гішпаніі, іх пашпарты проста прызнаюць дзейснымі, нягледзячы на тое, што яны скончаны. Вось, і вельмі важнае партнёрства з мясцовымі НДА праваабарончымі, вось што мы зразумелі з гэтага досведа. І таксама, канешне, вельмі шмат розных дзеянняў рабіць вось у розных рэгіёнах, весці там розныя перамовы, не ведаю, хадзіць у медыа, распавядаць пра гэта. Вось, карацей, вельмі важна не спыняцца, рабіць адначасова розныя, да, такія дзеянні. Можа, у вас ёсць пытанні, я тады магу падказваць. Дзякуй вялікі, вельмі добра. А зараз у беларусаў ёсць гішпанскі варыянт. Калі вы ідзеце ў МЗС ці ў паліцыю і хаціце што-небудзь адвакатаваць, каб пратэрміновыя пашпарты былі прызнаны, калі ласка, можна гаварыць, бо МЗС і прочыя структуры вельмі любяць быць не першымі. Гэта дзякуй вам вялікі. Спачатку, наверное, з вас, калі ласка, прадстаўцеся. Александр Паршанкоў. Марына, у мяне такое пытанне. Вось у Гішпаніі нейкія сувязі паміж там гістарычныя прыклады, там Беларусь, Гішпанія, вось нейкае нешта вы выкарыстоўваеце. Мне так у галаву прыходзяць толькі беларускія эфіры з Мадрыда Івонкі Сурвілы, яе мужа. Нейкія ёсць нешта такое, да чаго вы так апелюеце? Дзякуй. Не, і больш за тое, хочу сказаць, што у нас, напрыклад, наўпрост няма сувязі з МЗС.
гэта офіс Ціхановскага, якіх сувязь з МЗС, і нам прынцыпова трэба выбудоўваць свае каналы камунікацыі з гэтымі всеми дзяржаўнымі структурамі. Што, напрыклад, я ведаю, пра што ідуць перамовы, гэта пра тое, каб аднавіць праграму, не аднавіць, а стварыць праграму для рэабілітацыі адпачынкаў палітвязняў. І там я ведаю, што спасылаюцца на досвед Іспаніі, калі яны адрэагавалі на чарнобыльскую катастрофу, і вельмі шмат дзяцей беларускіх праводзілі час лета ў Іспаніі. Вось гэта я ведаю, што гэта выкарыстоўваецца як аргумент, і, напэўна, там запрацуе ў хуткім часе праграма па рэабілітацыі для палітвязняў. Дзякуй вялікі. На платформе «Тры сланы» мы не бачым пытанняў, але там вельмі добрыя словы для вас ёсць. Калі ласка, наше пытанне, прадстаўцеся, калі ласка, ваше пытанне. Да, дзякую. Вадзім Мажэйка, Інстытут бяспекавых даследаванняў імя Касцюшкі. Марыша, мы ўжо узгадваў Іспанію падчас маёй прэзентацыі, і мы бачылі, што сапраўды зараз, калі ў Іспаніі вось гэты пік новых легалізацыяў, па-першае, як гэта адчуваецца табе знутры, ці сапраўды гэта адчуваецца як магутная хваля, ці людзі рассейваюцца па розных гарадках, і іх не так бачна. І як ты мяркуеш, чаго зараз найперш не хапае беларусам у Іспаніі, што трэба рабіць, каб жылося яшчэ лепш і для беларусаў, і для беларушчыны ўвогуле? Дзякуй вялікі за пытанне. Слухайце, я не ведаю, што там за пік. Мы яго не назіраем. Іспанія вельмі вялізная, і людзі, напрыклад, размяркоўваюцца па вельмі маленькіх нават гарадках, таму што ў кожным маленькім гарадку ёсць усё. І спартыўная заля з басейнам, і там рэальна дасяг да ўсіх паслугаў, таму вельмі шмат людзей, яны не жывуць у вялікіх гарадах. Я думаю, што праблемы ўсіх аднолькавыя. Гэта дакументы, гэта праца, гэта, не ведаю, дакументы на дзяцей, напрыклад. Але, канешне, калі казаць пра гэтую масавую легалізацыю, то, што адбываецца зараз, ідзе такая амністыя, гэта называецца, гэта масавая легалізацыя нелегальных мігрантаў, куды падпадаюць таксама беларусы і беларускі. Зараз мы стварылі групу, дзе гэта абмяркоўваецца. Ва ўсіх людзей праблема, гэта даведкі аб несудзімасці за пастылямі. І можа быць так, што людзі не атрымаюць гэтую легалізацыю, па ёй будзе ісці, я думаю, мінімум 500 беларусаў. Беларусак, вось як я зараз бачу, могуць не атрымаць гэтую легалізацыю, таму што яны не могуць атрымаць гэтую даведку. Мы зараз таксама звярнуліся да офіса Святланы Ціхановскай з прапановай, што можна рабіць па гэтаму пытанню, таму што можа у гэтую інструкцыю можна было б дадаць, напрыклад, таксама нешта пра апастылі, і праблема была вырашана вельмі проста. Але не ведаем, ці гэта атрымаецца. Дзякуй вялікі. У нас некалькі пытанняў са спікерам. Вельмі коротка, калі ласка. Чуваць. Не пытанне, а дадатак наконт даведак. У Славеніі якраз гэта вырашылі тым, што можна па законе напісаць такую даведку, просто дэкларацыю, і яна прымаецца, там напісаць, што я бяру на сябе адказнасць за тое, што гэтыя дадзеныя правільна. Заўтра у нас будзе панель па вось гэтых праблемах, я думаю, шмат такіх прыкладаў будзе. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Яшчэ у нас ёсць пытанне ў каго-то? Да, яшчэ одно пытанне, калі ласачка. Дзякуй вялікі, Марына. У мяне такое пытанне. Я разумею, што гэта вельмі цяжка працаваць з гішпанскай бюракратыяй, гішпанскамоўнай бюракратыяй, што такое культура маньяна, мы таксама в Тэхасе у сябе добра ведаем. Вы проста не жылі ў Грузіі. Магчыма, так. Іспанія гэта рай проста. Скажыце, калі ласка, колькі зараз сярэдні час атрымання палітычнага прытулку? Таму што ў мяне ёсць адзін чалавек, адна жанчына, якая досыць блізкі і важны для мяне чалавек, якая ўжо 5 гадоў не можа атрымаць палітычны прытулак в Іспаніі. Так, давайте палітычны прытулак. Звычайна да 3 гадоў, і было зараз 2 паспяховых кейсы атрымання міжнароднай абароны, і людзі чакалі дзесьці па 3 гады. Але да гэтага беларусы не атрымоўвалі. Але ёсць таксама працэдура, калі ты не атрымоўваеш, падаеш на апеляцыю, і тады ты адразу ўвогуле можаш ісці на 5 гадоў, напрыклад, на ПМЖ. Карацей, там свае таксама ёсць такія гісторыі, і калі яна, ёй трэба пакансультавацца, яна таксама можна звярнуцца да нас, і мы паспрабуем там пакамунікаваць, паглядзець, што. Даведкі ёсць таксама такое ў гэтай амністыі масавай легалізацыі, але вельмі важна разумець, што гэта не толькі важна падчас легалізацыі, а
надалей таксама гэтыя даведкі будуць патрэбныя, да, для іншых, напрыклад, там рэчаў. І важна, калі мы вырашым зараз гэтае пытанне неяк, да, нейкім чынам, гэта рэальна паспрыяе таму, што людзям увогуле будзе прасцей рабіць іншыя рэчы, да, падавацца на ПМЖ, там, на там, дзяцей, напрыклад, там, не ведаю, там нейкія там таксама легальныя рэчы рабіць і гэтак далей. Добра, дзякуй вялікі, Марына. І наш пераходящий клікер мы перадаем наступнаму спікерке Кацярына Баўрэ. Кацярына, калі ласка, 5 хвілін, праз хвілінка. Добрый день. Я сегодня вам распавяду, что такое беларусы ў Францыі, о том, што яны існуюць. Як мы аб'ядналіся некалькі гадоў, таму што Францыя вельмі цэнтралізаваная краіна, і у нас ёсць нават у кожным рэгіёне свае цэнтры. Мне падаецца, асноўнай такой характарыстыкай беларусаў Францыі з'яўляецца тое, што для беларусаў у Францыі вельмі складана адаптавацца. Таму што вельмі складаны язык, таму што мова, выбачайце, таму што ёсць свае бюракратычныя працэдуры, з якімі трэба заўсёды сутыкацца, і яны вельмі павольныя. Гішпанія мяне зразумее. І таму беларусы, калі прыязджалі ў Францыю больш-менш па пытаннях навучальніцкіх ці то па працы, яны вельмі хутка адаптаваліся, інтэграваліся ў сістэму, і кожны быў сам-насам заставаўся са сваёй сям'ёй. Але мне падаецца, якраз такі пасля 2020 году беларусы пачалі аб'ядноўвацца ў супольнасці. Яны пачалі кожны ў сваім горадзе ствараць маленечкі такія інстытуцыі і задаваць сабе пытанне, якой сілай мы можам стаць у нашым маленечкім горадзе, каб паўплываць. І потым мы выраслі, беларусы Францыі, не толькі ў нейкую дыяспару, а ў такую сетку розных ініцыятыў, якая мае кожны свой нейкі досвед. Вось пра гэта я зараз і распавяду. Першай асаблівасцю з'яўляецца самаарганізацыяй. Канешне же, ніхто ніяк нам не дапамагаў, акрамя нашага пажадання нешта зрабіць. У нас у кожным рэгіёне ствараліся розныя асацыяцыі для таго, каб мець большы ўплыў на вырашэнне пытанняў беларусаў. І таксама вельмі цікавым быў досвед розных рэгіёнаў, таму што, напрыклад, у адной асацыяцыі было больш творчасці, у іншай асацыяцыі было больш арганізацыі палітычных мерапрыемстваў. У нас у Ніцы было больш дапамогі юрыдычнай. У Тулузе гэта дапамога салідарнасцю. З мерапрыемстваў культурных вельмі значным вынікам з'яўляецца досвед, калі некалькі беларускіх мастачак дамовіліся праз дзяржаўную інстытуцыю і зрабілі ў прафесійным ліцэі вельмі цікавы курс па навучанню беларускаму нацыянальнаму строю. Як ён ш'ецца, як вышываецца, з чаго складаецца. І гэта з'яўляецца часткай дзяржаўнай адукацыі будучых майстроў па адзенню і таксама дызайнераў. Спадзяюся, будзем хутка видзець у Макс Мара беларускі нацыянальны строй. Наконт салідарнасці, гэта, мне падаецца, адзінае з самых моцных момантаў у нашай французскай арганізацыі. У Ліёну у нас ёсць вельмі вялікая суполка. У Ніцы у нас створана народнае консульства. У Парыжы у нас існуе вельмі добрая народная амбасада. У Тулузе у нас асобныя беларусы дапамагаюць адзін аднаму.
Мы робім дакументы, пераклады, дапамагаем з розных інстанцыях, перадаем адзін аднаму той досвед, які дапаможа потым інтэгравацца і заставацца ў тым жа часе беларусам, то бок ніяк не страціць сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Адзін з прыкладаў такой салідарнасці – гэта стварэнне суполкі па юрыдычнай дапамогі ў Страсбургу, у выніку якой з'явіўся першы вынік. Гэта беларус атрымаў французскае грамадзянства уже з пратэрмінаваным беларускім пашпартам, і не маючы на той жа момант на руках свой дазвол від на жыхарства як канечную паперку. То бок яго каля 2 гадоў не было дазволу на жыхарства такога бестэрміновага, ён падаў праз некалькі папытак ён падаў на пашпарт, і па выніку ён атрымаў свой французскі пашпарт, нават не маючы дзеючага беларускага. У нас у Ніцы атрымалася зрабіць летнік на 42 месцы для тых беларусаў, якія мелі на то патрэбу для таго, как адпачыць, атрымаць псіхалагічную дапамогу і ўвогуле добра правесці час для сваіх дзяцей. Амаль усё. Таксама вельмі... Выбачаюся, але ў нас ужо закончыўся час. Выбачаюся, калі ласка. Дзякуй вялікі, Кацярына. Зараз мы пройдземся па пытанням, канешне. Ці ёсць у нашых спікераў пытанне? Нема зараз пытанняў да Кацярыны. Добра. Калі ласка, Павел, яшчэ раз прадстаўцеся і ваше кароткае пытанне. Так, Павел Баркоўскі. Вось тут у вас гучала, як і ў многіх іншых спікераў, тое, што вы праводзіце летнікі для беларусаў, і многія беларусы, відаць, цікавяцца. А як туды патрапіць? Ці туды толькі сваіх запрашаюць? Можа быць, трэба нейкі ці супольны рэсурс зрабіць? Ці як вось вырашыць, каб чалавек, які хоча падацца да вас на летнік, каб ён зразумеў, куды і як трапляць? Пытанне насамрэч вельмі добрае, але складанае. Кожны летнік – гэта вялікая праца на працягу шмат месяцаў, і гэта не толькі пералік тых асобаў, якія можа там паўдзельнічаць, ці там нейкі конкурс, але і агулам арганізацыя. У нас у Францыі такі летнік быў адзін толькі раз, у 2 змены, у прошлым годзе. У гэтым годзе я яшчэ не ведаю, ці мы адолеем тую магчымасць зрабіць гэты летнік. Наконт таго, хто можа паўдзельнічаць, я звярталася ў Байсол. Я звярталася таксама да асабістых маіх знаёмых палітвязняў, якія ведалі менавіта розных людзей і сямей, таму што большасці гэта было для дзяцей, якім неабходна была падтрымка, калі, напрыклад, адзін з бацькоў знаходзіўся ў турме. Дзякуй вялікі, Кацярына. У нас яшчэ адно пытанне. Беларускія ініцыятывы Францыі супрацоўнічаюць з украінскімі ініцыятывамі. Каротка, калі ласка, караценька. Ці супрацоўнічаеце вы з украінскімі ініцыятывамі? Мы супрацоўнічаем з украінскімі ініцыятывамі у межах узаемадапамогі. Я дапамагаю украінцам як юрыстка па адміністрацыйных справах, па справах аб прытулку, і на гэтай падставе ў нас узніклі вельмі добрыя ўзаемаадносіны. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Яшчэ адно пытанне з залі, калі ласка. Анастасия Сверкова, Народная амбасада Беларуси в Австрии. У меня такое пытание на конт того, что, Кацярына, ты працуешь у Ніцы. Это не Париж. Ці ёсць розніца працы у Ніцы і у Парыжу? Дзякуй. Мне падаецца, што розніца вельмі вялікая. Канешне, мне падаецца, што ў Парыжу працаваць значна прасцей, таму што там побач ёсць усе інстытуцыі і ўсе асобы, якія могуць прымаць нейкае канчатковае рашэнне.
Але ў Ніццы мне падабаецца працаваць больш, таму што мы можам паўплываць непасрэдна на выканаўчую ўладу і зрабіць прэцэдэнты. То бок у нас усё можна вырашыць праз выканаўчую ўладу, а не заканадаўчую. І гэта вельмі добра, таму што гэта паўплывае адразу на кейсы, паспяховыя кейсы беларусаў, якія атрымоўваюць як то дапамогу сацыяльную, так і дапамогу прытулку. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Кацярына. Калі ласка, дзякуй вялікі. Перадаем пераходзячы клікер, як сцяг амаль. Наступны спікер наш Уладзімір Булаўскі. Калі ласка, 5 хвілін плюс 1. Раз, два. Добрый дзень, шановное гаспадарства, прывітання, сябры. Мяне клічуць Владзімір Булаўскі, сам я з Віцебску, але адносна недавно я пераехаў, вымушаны быў пераехаць у Польшу і ўжо 7 месяцаў цэлых жыву в Лодзе і вырашыў падзяліцца такімі невялічкімі лайфхакамі і ўражаннямі, якім чынам варта у цэлым выбудоўваць камунікацыю праз культуру з інстытуцыямі у Польшы і як гэта атрымліваецца рабіць в Лодзе. Что такое Лудзь? Перанесли на «З». Пробачьте, это техничные питания, это не я. Презентация оригинальная была по-іншаму. Лудзь – это 4-й по велічыні горад у Польшы, вельмі цікавы, просто неверагодны, про который мало хто ведае з беларусаў, тому что не настолькі яскрава прадстаўлены у тым ліку праз беларусаў, которые жывуць там в той самой Лодзе. Але перадусім гэта неверагодна вялікі студэнцкі цэнтр. І паколькі я з'яўляюсь слухачом і стыпендыятам праграмы Каліновскага, зараз я в Лодзе вывучаю польскую мову, рыхтуюсь да паступлення, і калі я збіраўся туды пераязджаць, я пачаў максимально разумець, спрабаваць, што я там буду рабіць гэты год, пакуль я буду вучыцца ў Лодзе. І першае, куды я патрапіў, гэта быў буцлаўскі фестываль, который ладзілі каталікі беларусы, которые штотыдзень робяць літургіі па-беларуску ў Лодзе, і яны мне распавялі, што нічога цікавага вялікага беларускага ў Лодзе не адбываецца. Я вельмі спадзяваўся, што гэта не так, і гэта аказалася не так. Справа ў тым, што Лодзь гэта хіба зараз горад, дзе адбываецца найвялікшы працэс дэурбанізацыі в Польшы, бо штогод 7-10 тысячаў насельніцтва скарачаецца ў Лудзе. І праз гэта, я мяркую, не праводзіў даследавання, але праз гэта у Лодзе існуе вялікая падтрымка лакальных ініцыятываў, каб як мага больш цікава ў горадзе адбывалася. І я вельмі спадзяваўся, што я знайду такія беларускія ініцыятывы в Лодзе, і знайшоў. У Лодзе існуе таварыства беларускай мовы, которое якраз является шыкоўнейшым прыкладам працы з мясцовымі інстытуцыямі. Упэўнены, што такое ёсць у іншых гарадах Польшы, але, на жаль, не маю такого досведу. Ёсць такі фармат, як месца актыўнасці лакальнай. Гэта тое, што ў Беларусі калісьці называлі сацыяльнымі цэнтрамі, куды, па сутнасці, любы жадаючы, любая нефармальная арганізацыя любога ўзросту можа прыйсці, прапанаваць правядзенне сваіх ініцыятываў і нават без фінансавання, без выдаткаў праводзіць на тэрыторыі гэтых месяцах локальной активности проводить свои импрезы. И таварыства беларускай мовы, которое не мае сталага фінансавання, яны дамовіліся на правядзенне штотыднёвых сустрэчаў, і тут можна паглядзець, што праводзілася апошнім часам. І я маю багацейшы досвед арганізацыі культурных імпрэз у Беларусі. Значная частка прысутных тут в Беларусі была на імпрэзах, которые я арганізоўваў, у тым ліку на канцэртах. І, натуральна, маю шмат кантактаў, і як толькі мои знаёмыя даведаліся, што я в Лодзе, яны пачалі прапаноўваць, каб яны прыехалі в Лодзь. Такім чынам атрымалася супрацы з таварыствам беларускай мовы прывесці Александра Гойшыка, Владимира Прокоповича Некляева, который, оказывается, сам ездит постоянно в Лудзь. Але тут сэнс у тым, што гэта месца актыўнасці лакальнай, просто,
открытая простора для реализации своих инициатив. И поэтому, нават калі у вас есть жаданне нешта организовать и не ведаеце, адкуль взять грошы, можно поглядеть на тое, якім чынам працуюць іншыя арганізацыі ў сваім месцы, ну, прынамсі в Лодзі, гэта просто шыкоўны прыклад. Вось. Але апынулася так, што таварыства беларускай мовы мае дазвол на правядзенне там раз на тыдзень ці два на тыдні падзей, а мы хацелі больш, і па гэтаму пачалі супрацоўнічаць з універсітэтам Лодскім. І апынулася, што да нас гэта я кажу пра сябе ў множным ліку, прабачце, вось, ніхто з універсітэтам Лодскім не ладзіў беларускіх падзей, і калі да нас пачалі прыходзіць беларусы на нашай актыўнасці, яны ўвогуле былі здзіўлены, што аказваецца ў Лодскім універсітэце нешта праводзіцца беларускае. І гэта было вельмі крута. Але тут ёсць маленькая, ну, такая зацімка. Па-першае, было вельмі здорова адкрытасць і жаданне бібліятэкі універсітэта Лодскага і самого універсітэта пайсці на сустрач у арганізацыі абсалютна любых падзей, і мы вырашылі ім аддзячыць тым, што праводзілі всю рэкламу нашых мерапрыемстваў па-польску, бо тут ёсць важны момант. Я лічу, што у нас, дзякуй вялікі, у нас не так шмат варыянтаў для нашага ўласнага існавання в эміграцыі. Гэта альбо ізаляцыя, альбо асіміляцыя, альбо інтэграцыя. І дзякуючы таму, што мы праводзілі рэкламу нашых падзей па-польску, на нашы падзеі пачалі прыходзіць, угадайце хто? Палякі. Вось. І мы пачалі ім распавядаць пра ўкрасную беларускую культуру, асабліва вось падзея разам з рэканструктарамі сабрала процьму людзей, большая частка з которых было мясцовыя рэканструктары палякі. Калі вы не верыце, што прыходзіць шмат людзей, вот паглядзіце нашы аншлагі. Вось. І дзякуючы у тым ліку, што мы выйшлі на новую аўдыторыю, на студэнтаў, которых насамрэч в Лодзі некалькі сотняў, таварыства беларускай мовы таксама стала хадзіць больш людзей, і нават каталіцкія службы стала хадзіць больш вернікаў, і ад гэтага мы верым тое, што у нас з'явіцца больш беларускай прысутнасці ў Лодзі. Вось. Калі вам патрэбны мае кантакты, альбо будзеце міма праязджаць, альбо маеце нейкую сваю ініцыятыву, прыязджайце в Лодзь, будзем вас рады бачыць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Одна секунда засталася. Все вельмі добра. Як вы бачыце, ужо не першы раз гісторыя паўтараецца. Гэта было і на прошлай панелі, панелісты расказвалі, як яны супрацоўнічаюць, і на гэтай панелі, што ў ЗША, што ў Лодзі. Увогуле гэта все ідзе ў адным шляху. Так што, калі ласка, прадстаўнікі дыяспор, прадстаўнікі меншасцей і гэтак далей, беларусы, якія жывуць за памежамі Беларусі, супрацоўнічайце з лакальнымі уладамі, з універсітэтамі, і у вас усё атрымаецца. Мяне, на жаль, папрасілі немножко паскорыць, бо мы выйшлі з таймінгу. Амбасадар Лодзі вялікі, все ў Лодзь. Дзякуй вялікі. Ці ёсць у нас пытанне? Можна, 20 секунд. Я адкажу, прабачце, я адкажу на пытанне ад вас і ад сябе сам. Ці ёсць у Лодзі нейкая беларуская прастора? І я працягну. Не існуе ніводнай прасторы, чыста беларускай, не бізнеса, там БАП ці нешта яшчэ. Але калі ў мяне атрымаецца затрымацца в Лодзі, бо я хачу там далей вучыцца, то у ідэях супрацоўнічаць з універсітэтам пра стварэнне кола навуковых, ёсць такі фармат беларускага кола навуковага студэнтаў, і, магчыма, атрымаецца праз гэта зрабіць праз універсітэт локацыю, которая будзе прадастаўлена пра беларускія ініцыятывы, которые мы будзем праводзіць, безумоўна, для таго, каб больш палякаў ведала пра нашу прекрасную Беларусь. Дзякуй вялікі. Я зараз яшчэ ў спікераў спрашу, ці ёсць у вас пытанне да нашага спікераў? Нема. Владимир, добрага вам. Дзякуй вам вялікі. Калі ласка, сядайце. Дзякуй всем. І наступны наш спікер Юрась Зянкович. 5+1. Дзякуй вялікі. Шчыра кажучы, хаця я прыехаў з Амерыкі, але пасля такой выдатнай прэзентацыі ад моей сяброўкі Надзеі Норта мне пра Амерыку больш няма чаго сказаць, тым больш, што там нават я бачыў, наша беларуская тэхашчына была паказана. Вось, таму хачу пачаць крышачку з асабістага. Сёння 1 мая 2026 года. Роўна год назад самалёт Урада Злучаных Штатаў стартаваў у горадзе Відня і прывез мяне на адну з авіябазаў на тэрыторыі штата Тэхас, дзе была сустрэча, і пасля гэта я сустрэў сваю сям'ю, сваю жонку. Як вы бачыце па маіх памерах, задача рэабілітацыі за год паспяхова выкананая, форма вернутая.
І таким чином ми можемо перейти до нейкіх інших рэчаў, таких, які датычаць нас усіх. Пра што я сёння хацеў пагаварыць, пра нейкія такія не пра мясцовыя, а пра больш глобальныя рэчы. Гэта пра тое, што датычаць усіх нас. Мы все апынуліся в эміграцыі, хтосьці добраахвотна, хтосьці не надта. І я думаю, што не памылюся, калі скажу, што большасць з нас хоча вярнуцца ў Беларусь. І што дзеля гэтага трэба рабіць? Што адбываецца? Мы чуем вельмі шмат прэзентацый, вельмі класных рэчаў, якія робяцца па розных краінах свету, але давайте скажам шчыра, што ніводная з гэтых падзеяў, якія адбываюцца, не набліжае нас да вяртання ў Беларусь. Чаму? Таму што мы робім рэчы, мы рэагуем на падзеі, мы гаворым пра нейкія сімвалы, але гэта не набліжае нас да вяртання на нашу радзіму. Якая палітычная мэта? І пры якіх умовах мы зможам вярнуцца ў краіну? Я думаю, што не памылюся, калі скажу, што гэта павінна быць не проста дэмакратыя, не проста змены ўлады, а канкрэтная кропка змены ўраду і змены палітыкі ў нашай краіне. В Беларусі створана сістэма закладніцтва. Тут вы бачыце на слайдзе, хто з'яўляецца закладнікамі. Гэта палітвязні, натуральныя закладнікі, якімі гандлююць. Гэта сем'і, якіх беруць таксама ў закладнікі і якіх прыціскаюць і вымушаюць на палітвязнях, і не толькі на палітвязнях. Вельмі важны элемент – гэта бізнес. Я асабіста бачыў сістэму так званай дойкі, калі бізнесоўцаў кідаюць в камеру, в суседнюю камеру кідаюць іх сваякоў, яшчэ в суседнюю камеру кідаюць іх супрацоўнікаў, і пасля гэта ім выставляецца рахунак. Я гэта назіраў больш за ўсё в сістэме КГБ. КГБ з сумамі менш, чым $1 мільён не працуе. Вядомыя кейсы, калі людзі выходзілі, заплаціўшы $35 мільёнаў в абмен на сваю свабоду, в абмен на свабоду іншых закладнікаў. І такім чынам все грамадства, якое знаходзіцца в атмасферы страха в Беларусі, робіцца адным вялікім закладнікам. Без разбурэння сістэмы закладніцтва в Беларусі, давайте гаварыць шчыра, вяртанне на радзіму немагчымае. Пасля таго, як сістэма закладніцтва рухне, а яна рухне рана ці позна, новыя эліты будуць будаваць новую Беларусь. Хто яе возьме? В першую чаргу людзі, якім знаёма слова адказнасць і знаёма слова дзейнасць. Гэта палітвязні, якія ахвяравалі свабодай, дзеля свабоды ўсёй краіны. Гэта нашы вайскоўцы, добраахвотнікі, якія штодня рызыкуюць жыццем, і іх сем'і, безумоўна, таксама. Гэта валянтэры, все тут прысутныя, якія дапамагаюць адзін аднаму, падтрымліваюць адзін аднога і такім чынам таксама вкладаюць свой внёсак у будучыню Беларусі. І гэта яшчэ раз бізнес, які не з'яўляецца супрацоўнікам рэжыма, а з'яўляецца такім самым закладнікам рэжыма, як і все мы. Я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што бізнес нам не вораг, ён знаходзіцца пад шалёным ціскам, з яго выціскаюць апошнія капейкі, і той бізнесмен, які вядзе сваю дзейнасць у Беларусі, ён рызыкуе рэальна свабодай, а часам і жыццем. На гэтым слайдзе я паказаў так схематычна Беларусь як вузел бяспекі, таму што вельмі важна гаварыць пра геапалітыку. Паглядзіце на гэта. Беларусь знаходзіцца ў такім месцы, не хочу заезжаны штамп ужываць, але беларускі балкон, все, мабыць, чулі. Гэта высунутая на захад тэрыторыя, з якой ствараецца пагроза усім нашым суседзям, Украіне, Польшчы, краінам Балтыі. Я б сказаў, што нават Нямецчына не знаходзіцца і Францыя не знаходзіцца ў бяспецы па гэтай прычыне. Без змены гэтай сітуацыі ў краіне, в рэгіёне не будзе стабільнасці. І нейтралітэт – гэта ілюзія, вельмі небяспечная ілюзія, таму што нейтралітэт ён спрыяе пахлынанню Беларусі і захаванню гэтага беларускага балкона. В сувязі з гэтым мы не бедныя беларусы. Мы таксама элемент бяспекі ў краіне. Падтрымліваючы нас, замежныя партнёры, палякі, еўрапейцы, украінцы вкладаюцца в сваю ўласную бяспеку, таму што без дэмакратычнай Беларусі рэгіён застаецца ў шалёнай небяспецы працягнення шалёнай вайны. Што можа рабіць дыяспара? Мы можам будаваць сетку даверу паміж сабой.
Мы можам будаваць кампетэнцыі. Выдатна, што тут ёсць студэнты, якія вучацца атрымаць кампетэнцыі, якія яны, спадзяюся, прывезуць аднойчы ў Беларусь. Мы можам падтрымліваць сваю мову в краінах пражывання. Я уже сканчаю. Дзякуй вялікі. І самае галоўнае, мы мусім змяніць наш тон. Мы не бедныя беларусы. Мы частка еўрапейскай сістэмы, і мы частка элемента сістэмы. Без падтрымкі, незалежна, без дэмакратычнай Беларусі не будзе бяспекі ў нашым рэгіёне. Все, дзякуй вялікі, Юрась. Нагадываю, што ў нас сёння будуць дэбаты Коордынацыйнай рады. Дзякуй вялікі. Пытанне коротка. Ці ёсць у нас пытанне з залю? Я не бачу нікога. Ці ёсць у нас пытанне? Так, конечно. Зараз, хвіліначку. Юрас, вельмі цудоўная прэзентацыя, але ці ёсць у вас, вы з Тэхаса, так я разумею, у дыаспары ў Тэхасе аднолькавае разуменне і бачанне таго, як вяртацца дадому, што неабходна рабіць сёння ў дыаспары, як дапамагаць беларусам? Ведаеце, дзякую за пытанне. Дыаспара Тэхаса, она досыць спецыфічная. Яна вельмі моцна інтэгравана в амерыканскае грамадства. І шмат якія з беларусаў Тэхаса, яны не плануюць насамрэч вяртанне ў Беларусь. Я зараз скажу пра тых людзей, якія не збіраюцца інтэгравацца, не збіраюцца на всё жыццё заставацца в краінах, куды яны з'ехалі, а пра тых, хто хоча вяртацца ў Беларусь. Беларусы Тэхаса, безусловно, падтрымліваюць нас всіх, яны в тым ліку і матэрыяльна падтрымліваюць і палітвязняў, і добраахвотнікаў, всіх астатніх. Але трэба разумець, што далёка не все беларусы вернуцца ў Беларусь. І гэта таксама трагедыя нашай краіны, што беларуская нацыя губляе як мінімум частку сваіх людзей. Дзякуй вялікі, Юрась. На 3 слонах у нас все закончылася амбасадарам Лодзі. І дзякуй вялікі, калі ласка. Дзякуй вялікі за ўвагу. Калі ў зале ёсць пытанне асабіста для кожнага, як падтрымаць, напрыклад, я з Парыжу, мне трэба падтрымацца, калі ласка, абращайцеся да нашых спікераў гэтай панелі, предыдущай, яны возьмуць ментарства, яны раскажуць усё і ўсё пакажуць. Дзякуй вялікі. Калі ласка, Зміцер. Дзякуй вялікі мадэратару цудоўнаму, дзякуй вялікі удзельнікам гэтай дыскусіі, гэтага піч-маркету. Спадзяюся, што гэтай ідэі, гэты досвед натхняць усіх нашых удзельнікаў рабіць штосьці, як мінімум, не горш. І праз год будзе такіх гісторый значна больш. Ну а цяпер мы пераходзім таксама да вельмі важнай часткі нашай канферэнцыі, таму што таксама што цікавіць людзей, вот мы бачым у каментарах, шмат людзей задаюць пытанні, канешне ж, гэта грошы. І асноўная прэтэнзія, якая выказваецца шмат дзе, мы бачылі гэта, і сёння дзе грошы. Ну і вось гэта якраз тая самая частка нашай канферэнцыі, дзе будзе адказ на гэтае пытанне. То бок, пытанне гучыць наступным чынам, што не працуе і як дыаспары супрацоўнічаюць з донарамі. І я хочу запрасіць сюды на гэтую сцэну удзельнікаў дадзенай дыскусіі. Спадар Войцех Бародзіч-Смалінскі, амбасада Нідерландаў у Польшчы. Калі ласка. Габрыэле Бауман, фундацыя Конрада Аденауэра. Тимур Оница, European Endowment for Democracy. Мария Ланда, CSO Fusion. І Крысціна Шаянок, Офіс беларускіх дэмакратычных сілаў у Чэхіі. А мадыраваць гэтую дыскусію будзе Ганна Любакова, можна сказаць, пазаштатная старэйшая даследчыца Атлантычнай рады. Калі ласка, перадаю, Ганна, табе слова, вельмі прыемна. Дзякуй вялікі. Прывітанне ўсім, прывітанне беларусы, беларускія. Я не ведаю, што значыць можна сказаць, але так і ёсць. Я сапраўды працую на Атлантиканцу, я беларуская журналістка таксама. Сябры, што я хацела спытаць? Увогуле я хацела, у меня такая незреалізаваная мара быць MC, диджей. Я хацела зрабіць невялікую пераклічку з самого пачатку. Хто адкуль? Хто са Злучаных Штатаў? Мы тут бачылі Надзея, Тацяна, так, Злучаныя Штаты. Молодцы, апошнія магікане прыехалі сюды. Хто у нас з... Давайте зробім паўднёвую Еўропу, потому што я гляджу на Юлію Хно. Значыць, у нас Італія, так, Ніца... Вось.
Больш актыўнічайце, калі ласка, трэба ж ведаць, паказвайце, хто вы. Тым больш паўднёвая Еўропа. Паўночная Еўропа, гэта што ў нас, Швецыя, так, давайце вось гэтыя краіны. Штосьці малавата. Ну добра, варшаўскія калегі, хто тут з Варшавы? Гучней. А што могуць на это адказаць віленскія? Нормально, малайцы. Ёсць прысутнасць, людзі прачнуліся вельмі радыя. Глядзіце, у мяне там было першае пытанне, калі калегі, якія сочаць за трансляцыяй, могуць яго вывесці на экран. Гэта не тое пытанне? Гэта яшчэ не пытанне? Першае пытанне было насамрэч пра... Клас, абажаю, уже тэхнічныя складанасці пайшлі, значыць, кар'ера діджея у мяне... Прабачце, Ганна, я не чую. Мне трэба было ведаць, хто з вас ужо супрацоўнічаў з донарамі? Ці ў працэсе? Давайте, падымайце, калі ласка, рукі, каб мы разумелі, хто у нас тут у зале. Хто... Добра, значыць, меншасць насамрэч, так супрацоўнічала з донарамі? А большасць што? Большасць з вас плануе, так супрацоўнічаць з донарамі? Ці неяк так у працэсе хоча атрымаць гранты? Ну добра ведаць. Значыць, мы сёння будзем размаўляць пра прыярытэты, пра гэпс. Я не ведаю, як это перакладаецца, таму афіцыйна у нас будзе ў беларускай мове слова гэпс. Будзем размаўляць пра нейкія несупадзенні, што працуе, што не працуе. Буду глядзець на вас, таксама чакаць вашых рэакцый і нейкіх такіх, ведаеце, каверзных пытанняў, але не вельмі каверзных, калі ласка. Значыць, наша панель мелася быць па-ангельску, але мы яе зробім па-расейску і па-беларуску. Так, значыць, давайте пачнем уласна з прыярытэтаў, і я пачну з нашых цудоўных донараў-імплементараў. Давайте, да, ну, уласна, первое пытанне про... Первый вопрос, какие вот приоритеты вы сегодня видите в поддержке гражданского общества Беларуси, которое и внутри, конечно, и за границей в изгнании. Тимур, начинаем с тебя таким образом. Здравствуйте. Я Тимур Оника, я представляю Европейский фонд по поддержке демократии, это European Endowment for Democracy в Брюсселе. Это донорская организация, созданная Европейским Союзом для поддержки гражданского общества и независимых медиа. У нас нет приоритетов, мы их не публикуем, но это не будет мой короткий ответ. Да, я объясню, то есть поэтому я не закончу говорить здесь сейчас. Мы отталкиваемся, то есть у нас нет запланированных приоритетов. У нас приоритеты мы выявляем из тех заявок, которые приходят от нас. То есть мы исходим из той презумпции, как бы, что публикуемые приоритеты, они могут устареть или могут быть созданы в канцеляриях там где-то на Западе и не всегда быть правильными с точки зрения вас. Поэтому единственное то, что мы можем сказать, это то, что мы понимаем тренды и мы знаем, что скорее всего, если будут изменения для Беларуси, всем мы это хотим, и мы поддерживаем любые возможные траектории для этого. Изменения, скорее всего, могут прийти изнутри страны, поэтому мы работаем в основном там. Но мы также понимаем, что такие изменения не могут прийти без поддержки и без того, чтобы в обществе была критичная масса, которая хочет эти изменения. И, например, независимые медиа для нас большой приоритет. Почему? Потому что 70-80% их аудитории внутри страны. Даже если медиа работают здесь, мы поддерживаем их там. То есть поэтому вот у нас приоритет — это поддерживать работу независимых медиа, чтобы они общались с обществом внутри. Гражданские инициативы внутри страны для нас важны, и также важны продемократические организации, которые работают вне страны. То есть это не конкретные приоритеты, они могут поменяться, но вот пока мы видим, что
на эти 3 у нас запросы. Плюс к этому еще один у нас есть. Мы заметили, что белорусское гражданское общество развивает или показывает очень хороший пример гражданского участия и меценатства. Для нас это тоже важно, потому что мы видели в последние 5-6 лет, когда само общество Беларуси через разные там краундфандинговые компании или другие инструменты может собрать и направить очень эффективно больше ресурсов, чем это когда-либо смогут доноры сделать. Поэтому это тоже один из аспектов, который мы можем считать как приоритет. Отлично. Тимур, ты начал с того, что приоритетов нет, но в итоге ты сказал, безусловно, о независимых медиа, ты сказал о гражданском обществе и также об институте меценатства, которое наши организации развивают, и это отличный тренд, и пусть он продолжается. Если есть в зале бизнесмены, то take this, да, keep this in mind. Войтак, перейдем к тебе. Тот же вопрос, пожалуйста, посольство Нидерландов в Польше, ваши приоритеты. Добрый день. Я спочатку хочу сказать, что прислухивался у всей вашей дискуссии и выступлениям разных диаспоров, и хочу сказать, что вы все офигенные, просто чудовные люди. Не глядячи на то, что вы все у гостях у этих державах, у вас у всех разные проблемы, вы и так хотите частку вашего часу присвячать белорусской диаспоре, белорусам, белорускам. Это чудовно, и это вельми таки уникальне. Наконт того, что мы можем, что мы маем. Королевство Нидерландов, працую в амбасаде Королевства Нидерландов, але хочу сказать, что все, что скажу, это моя некие опинии. Я не маю никакого права представлять Королевство Нидерландов, але так здарылася, што маю нейкі дачынення для 2 праграмаў, якія прапануе Каралевства Нідерландаў беларускаму грамадству. Першая праграма – гэта праграма Фонд па правах чалавека, другая праграма – гэта праграма МАТРА. І, канешне, усе беларусы ведаюць праграму МАТРА, потому што праграма МАТРА – гэта грамадства ў часе трансфармацыі. Яна ўжо існуе больш за 30 гадоў, і гэтая праграма, вы ўсе ведаеце, гэтую праграму, ведаю, што шматлікія з вас яшчэ калі мешкалі ў Беларусі, вы да нас падавалі нейкія заяўкі, імкнуліся што-то ад нас атрымаць. Некаторым удалося, некаторым, на жаль, не. У нас два галоўныя прыярытэты. Першае – гэта свабодныя СМІ і свабода распаўсюджу думак, свабода інтэрнэта. И правоабаронцы. Это вельми широко, потому что тут под это подходят не только справы, связанные с правоабарончай деятельностью, але так само и с некой допомогой бывшим палітвязням, и некие іншие речи, связанные с правами человека. И это, в принципе, 2 галоўныя программы, которые маем. И, конечно, маем еще одну мару, каб мы могли большасць наших сродкаў накіроўваць у Беларусі менавіта. Прабачце, это каб там была магчымасць праводзіць дзеянні і там працаваць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. И, конечно, особенно дякую за белорусскую мову, Войтак. Я хотела зноў жа ацаніць, па-перше, наши спикеры, это замежныя спикеры, так, Тимур, Войтах, Габриэля, але мы вымушаныя перайсці сапраўды на расійскую, на беларускую мову, і цаніце, калі ласка, гэта таксама, тому што гэта дзеля вас. Габриэля, вопрос к вам. Габриэля Конрад-Аденауэр-Штифтунг, директорка белорусского офиса. Тот же самый вопрос, пожалуйста, расскажите, какие в вашем фонде приоритеты, если говорить о Беларуси. Спасибо большое. И я очень рада, что здесь в этом зале столько людей, с которыми мы очень тесно сотрудничаем. Вот это я тоже хочу повторить то, что Войтах сказал, что это очень приятно, что так сейчас складывается сотрудничество. И на самом деле вот это главный приоритет, что мы находим людей, партнеров, с которыми можно работать, причем не только там 1 год или по одному проекту, а более или менее постоянно.
потому что иначе тоже сложно всем. И как мы же хотим развивать определенные структуры, это как бы тот приоритет, который я вижу, прежде всего развивать дальше и стратегические демократические институты Беларуси, включая определенные партии, не все, потому что мы политический фонд, мы работаем не со всеми белорусскими партиями, а с теми, которые разделяют наши ценности, то есть это все базируется на определенных ценностей center-right, да, то, что мы говорим обычно. Вот это важно. Институт тоже политических партий дальше развивать, чтобы они имели, ну, допустим, сейчас в Координационном совете, да, вот определенный вес. Потом то, что главное сейчас получить как можно яснее картину о том, что происходит и в Беларуси, и в плане аналитики. Аналитика нам очень важна, поэтому это тоже определенный приоритет. Получить картину о политике зарубежной и политике, внешней политики и политике безопасности в этом, то есть тоже в регионе вокруг Беларуси, потому что очень много меняется, очень многое будет меняться, и очень многое будет исходить тоже от того, что происходит в Украине, как это в итоге найдется ли там решение или нет, и от этого будет тоже зависеть, конечно, участь Беларуси, это безусловно. Поэтому мы считаем, это приоритет рассматривать весь регион, особенно в плане безопасности. Потом помогать студентам, это тоже приоритет. Студентам, которые учатся, в основном, поскольку мы базируемся в Литве, и мы там, кстати, и останемся, то есть никто нас оттуда, я надеюсь, не увлечет, потому что сейчас как-то есть такое движение, а мы-то останемся и считаем, что там есть много интересных тоже белорусских организаций, и вот это ИГУ, который вот получил экстремистский статус недавно, то есть мы поддерживаем студентов и того университета, этого, и Витаутас Магнас в Литве, так что есть вот это, я думаю, это тоже очень важный момент. Вот это главные приоритеты, как бы, а приоритеты надо нам писать в план на 3 года. У нас так принято, мы получаем деньги от Министерства и государственного бюджета Германии, и потом каждый год мы уже имеем возможность как бы настраивать вот эти приоритеты, цели и работать достаточно самостоятельно. Вот это хорошо, что я могу решать, как бы, что хочу, а что не хочу сделать. Дякую велике, і пашанцавала вам з тим, що ви будете у Литве, конечно. Значит, у нас есть уже, апроч медыа праваабаронца, у нас есть адукацыя, у нас есть research, так, то, што КАС вельмі выдатна робіць, інвестуе ў паперы, інвестуе вось гэты, як бы такую паліталагічныя, так, сацыялагічныя рэчы, якія мы можам чытаць і даведвацца, і замежнікі таксама могуць чытаць і даведвацца, што адбываецца ў Беларусі, і гэта ўсё выдатна. І мне падаецца, я зараз не вельмі разумею, як гэта працуе, але паспрабуйце клікнуць клівацкую QR, і там у мяне было таксама пытанне да вас тут у залі і да людзей, якія нас глядзяць, наконт уласна тых жа самых прыярытэтаў. Таму, калі ласка, калі вы лічыце, што штосьці мы тут не разглядзелі, пра штосьці мы тут не празмаўлялі, прагаласуйце, напішыце сваё, і мы будзем таксама бачыць на экране. А цяпер я з радасцю перайду да Марыі і Крысціны. Я хочу вас, калежанкі, спытаць наконт рэаліці-чэк. Ці вы также глядзіце на гэта? Так? І распавядзіце, калі ласка, пра свой досвед, пра уласна тое ж пытанне, так, які вы самі бачыце вось гэтай самай галоўнай тэмы, так, якія цікавяць донараў, ці якія вы прапаноўвалі донарам уласна? Дзякуй, я пачну? Да. Добрый дзень яшчэ раз, дарагія калегі і калежанкі, вельмі радасна з гэтай перспектывы бачыць, як шмат класных беларусак і беларусаў сёння сабраліся і ўвогуле працуюць для нашай справы. Мяне клічаць Марыя Ландо, папраўлю з Міцера. Да, я сёння буду размаўляць у гэтай дыскусіі з некалькіх перспектываў. Першае, я працую як кансультантка па развіцці арганізацыі грамадзянскай супольнасці, вельмі шмат з рознымі арганізацыямі, з вас таксама. І бачу такую, можа быць, агульную больш карціну для сектара.
Па-другое, я сама належу да арганізацыі, якая займаецца развіццём патэнцыяла ГЭС. І як арганізацыя таксама ведаю, як гэта супрацоўнічаць з донарамі, імплементарамі. А па-трэцяе, я 4 гады адпрацавала грантавай менеджеркай у праграме па падтрымцы грамадзянскай супольнасці Беларусі. Таму таксама гэта такі досвед, які дапамагае цяпер, які дапаможа падказваць на пытанні Ганны сёння таксама. Да, што пра прыярытэты? Мне падаецца, што прыярытэты ў розных донараў розныя, але мы б тут чулі ўжо некалькі разоў паўтаралася пра незалежныя медыа, зразумела чаму. Мы шмат чуем пра прыярытэты, напрыклад, пра культуру, таксама зразумела чаму. Гэта ўсё рэчы, якія дапамагаюць нам і ўплываць на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, напрыклад, праз медыа, і прасоўваць вось гэтую беларускую ідэнтычнасць, прасоўваць беларускі парадак дня. Але што мне... Дзякую Габрыэле за тое, што КАС вельмі так мэтанакіравана падтрымлівае аналітычную працу, і нашу таксама. Так, што мне падаецца, што за апошні час не хапае. І калі б я нейкі адзін прыярытэт называла, як той, які зараз недафінансуецца, гэта сфера маёй працы. Гэта развіццё патэнцыялу беларускіх арганізацый, ініцыятыў, таму што раней шмат з гэтых патрэбаў пакрывалася праграмамі, якія фінансаваў ЗША. Зараз шмат з іх зніклі, не аднавіліся, і бачны такі разрыў. І тое, што патрэбы ў гэтай сферы не пакрываюцца, пры гэтым і па досведзе. І па розных ацэнках, даследаваннях мы бачым, што патэнцыял арганізацый, якія працуюць у выгнанні, зніжаецца, на жаль. Я вельмі захапляюся ўсім, што мы робім, і вы робіце часта з вельмі абмежаванымі рэсурсамі, на валанцёрскіх пачатках і гэтак далей, але відавочна, што не хапае часта кампетэнцыі, не хапае больш дасведчаных менеджераў-менеджерак, нейкіх практык кіравання ўнутры арганізацыі, каб тое, што мы робім, было больш устойлівым, больш маштабным і гэтак далей. І калі мы кажам пра нейкія прыярытэты, ні ў якіх прыярытэтах мы не можам дасягнуць доўгатэрміновых і устойлівых вынікаў, калі ў нас няма моцных, устойлівых, прафесіянальных арганізацый, якія гэта робяць. Таму звяртаю ўсіх увагу на гэты прыярытэт таксама. Вельмі класна. Крысціна, калі ласка. Я, напэўна, на гэтае пытанне адкажу некалькімі спосабамі, таму што на яго можна адказваць з розных перспектываў ці з розных пазіцый. Як чалавек, які уцягнуты пэўным чынам у змагання за свабодную дэмакратычную Беларусь, такая логіка мне падказвае, што адзін з самых істотных прыярытэтаў – гэта данясенне інфармацыі да тых, хто ўнутры краіны. І гэта па сутнасці, калі перакласці на донарскую мову, падтрымка медыа, падтрымка іншых рэсурсаў, якія здольныя гэтую інфармацыю распаўсюджваць менавіта на тых, хто застаецца з таго боку мяжы. Калі б я на гэтае пытанне адказвала як дырэктарка Офіса дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэхіі, я б, напэўна, сказала, што вельмі важны прыярытэт, які, на жаль, сутыкаецца з праблемамі пры пошуку фінансавання, гэта культурніцкая дыпламатыя. Так, грошы ў беларускую культуру інвестуюцца ў замежжы праз культурніцкія ініцыятывы, культурніцкія арганізацыі, але пасля 2020 года у нас паўстала такая з'ява, як народныя амбасады, як місіі, якія робяць пэўны такі дадатак да гэтай культуры. Гэта дадатковыя масты у тых краінах, дзе яны знаходзяцца, дзе яны месцяцца, з разуменнем прымаючай культуры, з разуменнем, як правільна выбудоўваць гэтыя масты, а таксама з патрэбнымі на сёння палітычнымі акцэнтамі. Францішак Скарына ў Празе гэта цяпер не толькі пра кнігадрук, гэта і пра акцэнтаванне беларускай мовы і таго статусу, якім яна цяпер знаходзіцца ў Беларусі. І трэці такі варыянт адказу, калі б я адказвала на гэтае пытанне проста як чалавек, заходзячы з таго, што на сэрцы, я б сказала, што прыярытэтам новым мусіць стаць інтэграцыя патэнцыялу былых палітзняволеных у тое, што ўжо выбудавана за мяжой, далучэнне асацыяцый палітзняволеных да працы арганізацыі структур, і ў пэўным моманце, на пэўным этапе непасрэдна фінансавая падтрымка працы гэтых асацыяцый, которые вучацца
працаваць з праектамі, вучацца камунікацыі з донарамі. І тут варта зазначыць, што мы недавыкарыстоўваем гэты патэнцыял. І я думаю, што гэта, калі б мы яго выкарыстоўвалі напоўніцу, гэта б было толькі у плюс таксама для беларускага палітычнага руху і для беларускай грамадзянскай супольнасці за мяжой. Таму што гэта б таксама разбурала пэўныя масты паміж тымі, хто там і тымі, хто тут, бо вось гэтыя людзі, которые былі вызваленыя ці вызваліліся і ось сюды пераехалі, гэта так называемая свежая хваля, так, новая вот такая хваля, і іх трэба далучаць да актыўнасці. Вельмі карысна і вельмі Дякую, што падтрымаліся нашых спікераў і спікерак. Што мы яшчэ тут не дадалі, гэта было адно з маіх пытанняў у QR, так, у слайдо, у трэсонах. Яккольвек гэта мы сёння з чым мы працуем. Глядзіце, было, чаго мы не назвалі зараз, гэта палітычная дзейнасць. І тут, канешне, напэўна, дзякую Франку Вечорку, які пэўна пайшоў па QR-кодзе і гэты варыянт выбраў. Падазраю, што гэта быў ён. Вадзім тут кажа, што таксама. Гэта таксама суперкарысна ведаць, і добра, што вы пра гэта ўзгадваеце, бо гэта адвакацыя, так, гэта прысутнасць на міжнародным узроўні, гэта таксама размовы, так, і рэпрэзентацыя нас у і структурах міжнародных, і таксама сярод урадаў. І адукацыя таксама набрала, я бачу тут галасоў, так што это ўсё вельмі карысна ведаць і таксама занатоўваем, правда? Крысціна, ты трымаеш мікрафон, і, калі ласка, трымай яго. Значыць, што я хочу спытаць? Ты пачала казаць пра, уласна, вось патэнцыял, так, які недавыкарыстоўваецца. І, калі ласка, распавядзі пра ідэі, так, распавядзі, калі ласка, вось пра досвед тваёй супрацы з фондамі, пра падтрымку, так, якую ты атрымліваеш, і на што канкрэтна, так, і як важна вось гэту доўгатэрміновую падтрымку захоўваць. І чаму я пра гэта запытваюся? Таму што мне б хацелася зараз ужо канкрэтна перайсці, што такое так і што такое не у аплікацыях, якія мы падаем, і чаму мы атрымліваем такі, а не іншы адказ, і як яго змяніць на пазітыўны, калі негатыўны. І гэта будзе таксама пытанне да ўсіх, калі ласка, спікераў і спікерак, ваши парады, ваш досвед. Если нужно, я по-русски могу тоже сказать. То есть насчет аппликации, да, нет, почему вы что-то... Окей. Крыстина, калі ласка, давай пачнем з цябе. Я удзячная, што тут прагучала ўжо пра важнасць доўгатэрміновасці супрацы. Гэта спрашчае жыццё як тым, хто рэалізоўвае праекты, так і тым, хто падтрымлівае гэты праекты, таму што выбудоўваецца пэўная мадэль супрацы, і дзесьці можна паскорыць тэмп, калі ты робіш штосьці ведаючы, так, у ва што ты ідзеш. Я вельмі радая, што у праскага офіса атрымалася выбудаваць такія доўгатэрміновыя кантакты з некаторымі чэшскімі прадстаўніцтвамі нямецкіх фондаў, якія знаходзяцца ў Празе. І часта гэта пра пэўную тэматыку альбо пэўную праблематыку. З адным з такіх донараў мы пачалі супрацоўнічаць па тэме жанчын і жаночага палітычнага лідарства і ўвогуле пераасэнсоўвання ролі беларускіх жанчын у кантэксце падзей 2020 года і таго, што цяпер адбываецца ў вымушаным выгнанні, дзе жанчыны ўзялі на сябе шмат у чым вось гэту такую дапаможную працу, звязаную з клопатам пра пацярпелых, рэпрэсаваных. З другім донарам у нас атрымалася... Выбачаюся. З другім донарам тут бракуе паветра. З другім донарам у нас атрымалася выбудаваць такую больш-менш устойлівую супрацу па накірунку альбо па праблематыцы палітзняволеных. І тут я не магу не скарыстацца пляцоўкай, каб яшчэ раз зрабіць рэкламу ўжо 3-му кангрэсу па палітзняволеных у Беларусі, хаштаг «Without Just Cause», які адбудзецца 21-22 траўня у Вільні. Напярэдадні будзе невялічкі сайт-івент, прысвечаны рэпрэсаванаму студэнцтву у Познані 19 числа. Так вось, вяртаючыся да супрацы з гэтым нямецкім фондам па праблематыцы палітзняволеных, хочу сказаць, што гэта не толькі
кангрэс, які служыць інклюзіўнай пляцоўкай для абмеркавання крызісу правоў чалавека у Беларусі, таго, як ён адбываецца на пэўных уразлівых групах, і абмеркаванню нейкіх стратэгій выхаду з гэтага крызісу. З гэтым донарам мы таксама спрабуем рэалізоўваць невялічкія праекты, якія падвышаюць патэнцыял былых палізняволеных тут у выгнанні. І адзін з гэтых праектаў быў арганізаваны для 10 былых палізняволеных жанчын, якіх мы прывезлі ў Чэхію і якія навучаліся менавіта палітычнаму лідарству, а таксама мелі магчымасць сустрэцца як з прадстаўніцамі чэшскай палітычнай сцэны, так і з прадстаўніцамі дыпламатычнага корпуса, які знаходзяцца ў Празе. І гэта тое, што можна паўтараць. І пасля таго, як мы рэалізавалі такі адзін набор, мы ўжо ведаем, дзе былі слабыя бакі ў арганізацыйным плане ад нас, і дзе, напрыклад, чагосьці па, скажем так, выказваннях удзельніц, дзе чагосьці бракавала. І наступная гэтая праграма, якую мы запланавалі на 8, наступны набор з тым жа самым донарам, ён ужо будзе ўлічваць вось гэты папярэдні досвед, таму я вот вяртаюся да таго, што вось такая доўгатэрміновая супраца, яна падвышае якасць гэтых праектаў і падвышае хуткасць іх рэалізацыі. І хіба скажу яшчэ адну думку, хутчэй гэта ў працяг адказу на самае наша першае пытанне пра прыярытэты. Як таксама ўжо прагучала, часам гэтыя прыярытэты прапісваюцца на год ці нават на большую дэкаду, і яны не заўсёды гнуткія, калі яны прапісаныя. Я ўзгадваю 20-й год, калі мы пабачылі ў СМІ, што пратэстоўцаў некаторых паранілі светлашумовыя гранаты верагоднай чэшскай вытворчасці, і мы літаральна ў той жа момант звярнуліся да чэшскіх няўрадавых арганізацый з запытам аказаць падтрымку тым, хто пацярпеў ад вось гэтых светлашумовых гранат. І звярнуліся мы, безумоўна, да тых арганізацый, которые на той момант рэалізоўвалі нейкія праекты па кірунку Беларусі. І сутыкнуліся з тым, што у нас, на жаль, прапісаны прыярытэт веладарожак у такім, не буду называць такім пэўным горадзе у Беларусі, і мы не можам зараз гэта перанакіраваць на нейкія іншыя патрэбы. І вот это такая рэальнасць, которая, на жаль, это насамрэч балюча з такім сутыкацца. Таму тут хутчэй такі мой заклік таксама да донарскіх арганізацый рэагаваць на больш гнутка на пэўныя такія аператыўныя патрэбы, которые яшчэ учора іх не было, а сёння яны ўзніклі. Дзякуй. Марыя, так, фактычна тое самае пытанне патрэбна зразумець, вось калі ты можаш таксама трошкі адказаць на вось гэты вось заклік, бо ты працавала з таго і з другого боку, так? І што ты можаш сказаць на гэты конт, таксама, можа быць, так, ну, бо у нас не так шмат часу, але давайте паразважаем на гэта і пра гэта, і вось гэтыя чырвоныя сцягі, так, памылкі, якія мы самі дапускаем, калі мы размаўляем з донарамі, і як іх, як это, не дапускаць. Поехали. Дякую. Да, па-першае, я хочу пажадаць усім такіх доўгатэрміновых, як ты кажаш, адносінаў з донарамі. Можа быць, да, трэба пачаць з гісторыі. Некалькі разоў падавалі заяўкі ў ідзіне, адна не была падтрымана, але учора, пакуль мы з Цімураў размаўлялі, ён мне распавядаў, як ён раіць нашу арганізацыю падтрымліваць іншым донарам, уключаць у іншыя кансорцыумы і гэтак далей. Таксама добры прыклад выбудоўвання адносінаў, да, дзякуй, Цімур. Што гэтаму дапамагае, што перашкаджае? Па-першае, мне падаецца, што калі мы кажам пра праекты, пра дзейнасць, якую мы плануем і хочацца падтрымліваць донарам, гэта ў першую чаргу тое, што накіравана на рэальныя змены у мэтавых групах, у супольнасцях,
у грамадстве агулам, а не толькі на там колькасць прыгожых мерапрыемстваў, іх удзельнікаў і ахопаў. І вось гэта вось планаваць, думаць, рэалізоўваць, ацэньваць сваю дзейнасць з пункту гледжання зменаў, да, вось гэтых ауткамаў і імпактаў, а не толькі дзейнасці і там нейкіх прыгожых класных прадуктаў, гэта тое, што дае плюс заўсёды. І у прынцыпе наша дзейнасць ад гэтага становіцца больш эфектыўнай. І ў камунікацыях і ў ўзаемадзеянні з донарамі гэта таксама вельмі дапамагае і падвышае нашы шансы на атрыманне падтрымкі. Бачым гэта і на сабе, і на іншых арганізацыях таксама. Што яшчэ я часта бачу, як такі, на што арганізацыі часта спадзяюцца, але гэтага не хапае, на жаль, такая рэчаіснасць, што не хапае класнай ідэі. Акрамя класнай ідэі трэба разумець, як будуюцца праекты, як пішуцца заяўкі, як выбудоўваецца ўся гэтая логіка. І на жаль, не ведаю, на жаль, ці не. І гэта таксама важна. Не толькі нашы класныя карысныя ідэі маюць сэнс, але і тое, як мы можам структурна ператвараць іх у эфектыўныя праекты. І ўвогуле, мне падаецца, вось гэта прафесійная мова, якой мы часта валодаем, можа быць, недастаткова. Яна з рознымі донарамі працуе па-рознаму. З кімсьці гэта будзе ваш мінус, і вам скажуць, ну вы там якасна праекты пісаць не можаце, давайте ідзіце вучыцеся, потым мы вас калі-небудзь падтрымаем. З кімсьці гэтыя адносіны выбудоўваюцца зусім па-іншаму, бачаць, што ёсць добрая ідэя, хочацца падтрымаць, давайте мы разам падумаем, а як нам вам дапамагчы, а як там скласці заяўку і так далей. Бывае па-рознаму, але я ўсё роўна заклікаю ўсіх развіваць гэтыя свае кампетэнцыі таксама. Габріэль кажа «да». Что вы хотите Вопрос зрабіць? можно? Еще нет. Дякую вялікі. Значыць, давайте зараз перайдзем акурат да цікавых адказаў ад нашых донараў-імплементараў наконт таго, што такое тады што такое профессиональная заявка, что такое вот этот вот язык, да, проект, о котором говорила Мария сейчас. Что вот, Габриэля, для вас, да, вот если вы видите какой-то проект, почему вы один выбираете, другой не выбираете? В чем причина? Как это выглядит? Кроме, конечно, приоритетов, с тем, что это совпадает с вашей деятельностью, мы собираем, почему я спрашиваю, потому что, мне кажется, нам всем нужно понять, дайте нам совет, пожалуйста. Дайте нам что? Совет. Ага. Что делать? Ну, я бы хотела тоже ответить на тему гибкости. Но я где-то чуть больше года сейчас, да, вот занимаюсь, работаю в этом проекте по Беларуси, и это как раз был тот год, когда урезали американские деньги. И, конечно, поскольку мы остались, мы счастливы, что у нас есть еще ресурсы, к нам подходили и с огромными проектами там, на большие суммы, тоже не понимая, что вот наша организация не просто донорская организация, а что это должно быть связано тоже с политическими консультациями, с политическими стратегиями и так далее. А просто оплачивать инфраструктуру организации, это не наше дело. И поэтому я была несколько тоже не поняла, да, куда я попала, когда это все начало развиваться. Вот мне кажется, вот это важно понимать, кто есть кто в донорской среде, кто может что, у кого есть какие пожелания и возможности. И тогда, и когда, вот я говорила, в нашем случае есть гибкость, да, поэтому мы, кстати, поддержали вот этот проект «Ценсуса», который мне показался он очень интересным, он такой, действительно надо понимать, сколько белорусов сейчас проживает за рубежом. А то говорят такие цифры, там 500 тысяч, миллион, больше миллиона, и никто точно не может оценить, что это такое. Поэтому вот такой, если вы хотите, вы так спросили, совет, как раз все-таки разобраться, кто чем занимается и куда это идет, допустим. Американские деньги, я уже сказали, урезали. Потом сейчас тоже другие немецкие фонды тоже переживают кризис или сокращают вообще их работу по Беларуси, уже сократили.
а приходят к нам. Ну, я говорю, ну, извините, но мы не социал-демократы, да, и мы не либералы, то есть все-таки надо понимать. Да, мы все-таки христианские демократы, мы за это получаем деньги, в Германии есть политические фонды, каждый по партии, так сказать. Ну, вот больше вот такого понимания, конечно, было бы хорошо. И профессионализм, мне тоже кажется. И часто бывает так, что, значит, заявка одна, от одной организации, такая же заявка, похожая от другой организации. Тоже надо как-то сговориться, да, кто там с кем, может быть, кто-то, какая-то одна организация занимается этой тематикой, а вторая там, ну, другой тематикой. Вот, чтобы другие тоже могли сказать. Да, спасибо. Один из вопросов, который здесь, кстати, был к нашим цудовным, да, чудесным донорам, насчет того, какой есть один проект, который вы могли бы назвать. Габриэля, вы уже назвали. Давайте теперь перейдем к Войтеху и к Тимуру. Опять же, с тем же вопросом, пожалуйста, дайте нам вот в этот наш оливье, да, решений, как бы мы могли лучше подавать на проекты, больше ваших советов, больше ваших лайфхаков со стороны именно донорской, правильно? И сейчас мы тоже обсудили какой-то такой мэппинг, который мы со своей стороны могли бы сделать, да, то есть понимать, к кому идти, понимать, что это за донор, да, что он может поддерживать, приоритеты доноров. Это, опять же, наша цель сегодня, да, чтобы это понять. Но также вот и вам, видимо, самим, с вашей стороны, вы тоже должны как-то разбираться, кто есть кто и как бы кого поддерживать, правильно? Это тоже интересно. Так что, пожалуйста, закидываю сейчас вот в эту сторону тот же самый вопрос. The floor is yours. Я, może, почну з криху іншого. Як Габріеля правильно сказала, коли американці ушли, з гэтых средств, які були призначені білоруському громадству, просто зникло каля 30-40 мільйонів доларів. Просто. Гэтых грошей ніхто не заступіў. Гэта азначае, што далёка не ўсё можна сфінансаваць і далёка не ўсё ў такіх жа памерах, як гэта рабілі нашы амерыканскія сябры. І таксама ніхто не так вельмі ахвотны з донараў уходзіць ці входзіць в гэты шлях, па якім фінансаванне шло з амерыканскіх партнёраў. Кожная з донорскіх арганізацый у Еўропе мае свае ўласныя мэты, мае свае ўласныя доўгатэрміновыя праграмы і, на жаль, хочацца, не хочацца, па гэтых программах и по гэтых мэтах особам, такі як Габріэля, я, нам трэба не акругацца. Мы павінны выпаўняць гэтыя мэты. Гэта раз. Два. Я не хочу нікога обидзіць, але 20-й год быў амаль 6 гадоў таму. З гэтага году, з гэтага моменту свет таксама памяняўся. Беларусы мимо шматлікіх спробаў і дзеянняў вашай дыяспоры і так далей крыху зышлі з самых вялікіх праблемаў еўрапейскіх. Зараз у Еўропе адзіная вялікая праблема і, на жаль, не ўсе ведаюць, што гэтая вялікая еўрапейская праблема вельмі моцна звязана з тым, што ў Беларусі і як у Беларусі ўсё развіваецца. Я бы хацеў прапанаваць іншую рэч, потому што мы, як доноры, мы працуем, мы атрымліваем грошы ці атрымліваем нашыя средства ад палітыкаў, якія прымаюць рашэння за бюджэтамі. Гэта з'езд беларусаў свету, ваших сусветных, гэта з'езд вашых дыяспораў з розных краінаў. У розных краінах па-рознаму гэта адбываецца, але амаль у кожнай з них вялікі ўплыў на то, як выглядае замежная палітыка, на што ідуць грошы, якія мэты маюць усе гэтыя праграмы, прымаюць дэпутаты парламентаў гэтых краінаў. Вы, як дыяспоры, знаходзіцесь
у гэтых дзяржавах ужо 5 гадоў. Гэта азначае, што збольшага ваши статусы у гэтых дзяржавах легалізаваны. У вас ёсць пэўныя права, у вас ёсць пэўныя абавязкі адносна гэтых дзяржаваў, у якіх вы мяшкаце. Гэта азначае, што вы можаце выбудоўваць нейкія адносіны з дэпутатамі, і гэта не павінен рабіць толькі спадар Лебедзька ці толькі офіс спадары Ціханаўскай. Гэта могуць робіць арганізацыі, якія заснаваны на правах гэтых дзяржавах, у якіх гэтыя арганізацыі існуюць, і вы можаце зусім наўпрост будаваць і лоббаваць за сваімі мэтамі. У гэтых дзяржавах вы не з'яўляецесь толькі беларусамі, якія прыехалі з Беларусі. Вы з'яўляецеся часткай грамадства ў гэтых дзяржаваў. І вас прымаюць у такім бачанні, і толькі пазней у них ідзе рэфлексія, што вось гэта звязана неяк з Беларусі. Гэта таксама, каб звярнуць вашу ўвагу, што ў шматлікіх дзяржавах ёсць іншыя крыніцы фінансавання недзяржаўных арганізацый. І гэтая ваша задача высветляць, якія гэтыя крыніцы і што вы можаце зрабіць у рамках працы ў гэтых дзяржавах, каб дабіцца фінансавання з гэтых розных крыніцаў фінансавання. Донорскія грошы, якія для Беларусі, як бы не казаць, як бы не распавядаць пра гэта, усё гэта грошы, якія прыходзяць з бюджэта, якія прысвечаны замежнай дапамозе. Гэта азначае, што гэтыя праекты павінны хаця бы адбывацца ў дзяржаве, на якую гэтыя грошы накіраваны. Не ўсё, што робіць беларускае грамадства у эміграцыі, падыходзіць пад донорскія мэты, пад донорскія планы. Гэта немагчымае. Таму вось прапанова такая, каб вашай дыяспоры, вашай групы адчулі, вось гэта быў заклік Юра Сязанковіча, адчулі тое, што вы суб'екты, што вы важныя асобы і што вы ўжо не бедныя беларусы, якім там ніхто не можа дапамагаць. Вы паказалі ў 2020 годзе, што вы народ. Вашы людзі ўвесь час седзяць у турмах, і за гэтымі людзьмі ездзяць амерыканскія дыпламаты, каб іх дазвалялі. Гэта не адбываецца ў Беларусі, потому што спадару Александру Лукашэнцы ўдалося неяк прыціснуць грамадства. Гэта адбываецца, потому што ён не ўпэўнены, ці гэта грамадства яго слухае. Гэта азначае, што ў Беларусі яшчэ не ўсё страчана, і ў Беларусі ёсць шансы. Але гэта таксама азначае, што вы, як дыяспора, якая з'ехала з Беларусі і была вымушана з'ехаць, вы маеце пэўнае права, каб дабівацца вашых правоў як грамадзяне новых дзяржаваў ад палітыкаў, які ў гэтых дзяржавах. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Войтак, за важныя словы. Усе запісалі? Так што будзем працаваць. Тимур, калі ласка, то самое пытание, але вопрос да, насчет, опять же, вот этого да или нет в аппликациях, почему вы выбираете так или иначе, но еще вот, наверное, то, что говорила Мария, почему не их проект. Давай тогда на просто... Хорошо. Да, знаете, мы часто сталкиваемся с этим вопросом, потому что мы получаем очень много хороших проектов и заявок. И те, которые мы не поддерживаем, очень часто к нам идет вопрос: дайте нам фидбэк, почему это же классный проект и хороший проект. Да, он хороший, но это не единственное, качество заявки это не единственное, что мы можем, что мы принимаем во внимание. Есть много других переменных. И это не, как раз вот с нашей стороны, это не связь с приоритетами, которые мы публикуем, потому что у нас их нет. А это другое. Мы обычно, вот в контрасте с нашими коллегами из Германии, у нас другая философия финансирования, то есть мы не даем деньги конкретно на какой-то проект, а мы поддерживаем миссию какой-то организации. То есть мы сканируем все, что делает эта организация, и можем, например, дать им там 50
процентов денег, которые им нужно на 1 год, чтобы делать все, что они делают. Потому что проектные деньги, мы считаем, что они могут найти у других доноров. И тут часто бывает такой вопрос, что потребности больше, чем наши возможности. Нам надо выбирать. Иногда мы можем, ну это каждая заявка идет в своем контексте. Иногда, например, если запрос на очень большую сумму, мы для такого проекта или заявки, и мы понимаем, что мы с теми деньгами, которые у нас есть, мы не сможем помочь нормально этой организации, то мы можем вообще не помочь. Потому что понятно, что то, что мы можем дать, это никак не поддержит. Лучше фокусировать на что-то другом. Мы, наоборот, у нас также есть то, что Войтек, о чем он говорил, сейчас, 2026, много организаций нам подают свою миссию еще 2020 года, например. И тогда нам надо, мы просим всех давать нам элемент инновации или элемент адаптации или видение. Есть у вас видение, как вы будете, есть видение, во-первых, куда должна идти Беларусь с точки зрения демократизации и какая ваша лепта может быть в этом процессе. Если ответ не, скажем, у других заявителей ответ лучше, то тогда мы будем работать с другими проектами. Лучше в каком смысле? Ну, например, не то, что лучше, а конвенция. Более убедительный. Убедительнее, да. Во-первых, у тех, у которых есть план. Слушайте, мы работаем с обществом, у которого огромный потенциал, мы его опять видели, но мы также понимаем, что, например, для того, чтобы был какой-то скачок или какое-то реальное изменение, нужны какие-то триггеры. Выборов еще 3 года не будет, нет каких-то больших запланированных событий, которые могут как-то помочь обществу мобилизоваться. И тогда мы спрашиваем у наших партнеров, а что можете сделать вы для того, чтобы мобилизовать общество или как-то помочь тем группам, которые активные. Есть у вас план, есть у вас люди. У тех, у которых пока нет убедительного ответа, мы тогда их можем отложить, например. Вот примерно так. И, соответственно, в основном я хочу сказать, что в следующие года, опять из-за того, что, во-первых, уже деньги уменьшились, и они уменьшатся, и также и уменьшаются они и не только из-за выхода Америки и Соединенных Штатов, а другие приоритеты, как раз, вот, например, на европейской части, это безопасность, это инвестиции в собственную безопасность, это значит, что меньше денег есть на поддержку других стран. И мы знаем просто, что денег будет еще меньше. И, соответственно, мы тогда можем тоже подумать и по-другому. Не можем поддержать всех, давайте поддержим критическую инфраструктуру, те, без которых невозможно или будет очень сложно работать в будущем. Мы будем поддерживать тех, у которых очень хорошая нишевость в какой-то деятельности, там, гражданской или медиа, или другой. Много переменных. Плюс к этому есть много еще других. Например, конкретно в нашей организации мы должны тратить ресурсы очень эффективно. То есть для нас такое давление, поэтому любой проект мы сначала узнаем у других доноров, если есть возможность их поддержать. Если, например, есть такая возможность, то мы пытаемся их продвинуть и предложить другим донорам. Если действительно есть большая вероятность. Если нет, или мы в итоге видим, что другой донор сказал поддержим, но не поддержал, мы возвращаемся. И обычно когда да, когда нет.
исходя из наших возможностей. Вот примерно так. Мы можем говорить несколько часов на эту тему, потому что каждый случай, он по-разному, но в основном это так. Если вы получаете негативный ответ, это не значит, что проект плохой или команда плохая. Или наоборот. Бывает и наоборот. Ничего личного. Да, абсолютно. Ну, на самом деле, мы здесь уже очень много услышали. То есть, мне кажется, это уже какая-то, как это, текстбук, учебник, да, как делать, как подаваться на гранты. Я надеюсь, что... Можна я по-беларуску, так, тому што прасцей проста. Я спадзяюся, што вы записываеце сабе гэта рэчы, таму што гэтая каардынацыя, якая ёсць паміж донарамі і імплементарамі, так, мы пачулі. Мы, на жаль, пачулі, што грошы зменшацца, таму давайте гэта трымаць на ўвазе, але будзем таксама карыстацца парадай Войтка наконт таго, што трэба хадзіць, адвакатаваць, лабіяваць. І гэта таксама ўсё залежыць ад нас, і я думаю, што это ўсё супер-супер слушна. Наконт выбараў, якія хутка не адбудуцца ў Беларусі, у меня есть апошняя для вас галасавалка. Я зноў жа не ведаю, спрацуе яна ці не спрацуе, калі ласка, клікайце вось у гэты выдатны QR-код, і там ваша... Не працуе, хтосьці кажа? Добра, нічого не ведаю, крыцей, клікніце, можа быць, спрацуе, там проста пра то, як вы ацэньваеце грамадзянскую супольнасць, у якім яна стане сёння. Шчыра можете адказваць. Давайте перайдзем вельмі каротка, на жаль, дарагія, да пытанняў. Тут вось я ведаю, што чалавек ужо даўно чакае, таму давайте дамо яму слова. Калі ласка, прадстаўцеся. Дзякуй, Ганна, вы, пакуль я сядзеў, ужо шмат нюансаў гэтых і ўзнялі, што я хацеў сказаць. Так і было запланавана. Асобны дзякуй спадару Войцеху, можа вы не бачыце, но ваша не толькі беларуская мова, но і сістэмны падыход ужо атрымаў кампліменты ў чаце. Фактично я дублирую это. А пытание у меня такое, паколькі я хочу почуць адказ падарыні Габрыэлы и Тимура, то я тому и хотел на русской мове его задать лепш. Смотрите, у нас 2 года назад в белорусской нацплатформе по восточному партнерству есть такая зонтичная структура, прошла дискуссия. Я там поднимал вопрос, что фактически мы все становимся общественно-политическими структурами. Не просто НДО, НГО, НПО, да? А общественно-политическими. Плюс власти, а белорусский режим нелегитимен, становится неототалитарным, считает нас экстремистами, террористами. Да? Так отсюда вопрос. То, что мы, возможно, вернемся на свою родину через 5-7 лет или еще дольше, это уже становится все более очевидно с такими темпами, как мы боремся с этим режимом. Отсюда вопрос. То, что нас записывают вот в этот разряд экстремистов, насколько доноры потом, ну, скажем, учитывают этот фактор при рассмотрении тех же грантовых заявок, это раз. И второе, насколько вот этот политический фактор для вас важен. Потому что в свое время, ну конечно, фонды близкие к партийным, они проще смотрят на это. А вот другие долгое время, а я общественно-политической деятельностью занимаюсь с конца 80-х годов, я помню, что в середине 90-х было много вопросов. Отсюда конкретный вопрос. Мы строим белорусский Тайвань, да, и, возможно, долгие годы будем его строить. Как вы, как доноры, смотрите на эти два фактора? Политизация и то, что нас записывают вот экстремисты, террористы, как это учитывается при рассмотрении заявок? Пытание зрозумелое, дякую великие. Я очень быстро, если можно, да, начну. Никак не влияет, потому что мы абсолютно понимаем, и все абсолютно понимают, что это политически мотивированный ярлык, и он не важен ни для кого, кроме для режима в Минске. И, если честно, слушайте, иногда это просто, это вообще-то мотивирует нас работать дальше и больше. И я что могу сказать, смотрите, мы в донорском сообществе часто говорим, и знаете, есть такие ортодоксальное такое мышление донорское, что если медиа, например, медийная организация не может продать контент, не может заработать, значит, оно не должно существовать. Ну, как бы нет у них шанса на существование, поэтому может меньше поддерживать их. Неправда? Потому что, например, белорусские медийные организации, они отлично работают. То есть, если бы они были
на своем рынке, делая тот же самый контент, работая теми же самыми методами, они бы зарабатывали очень хорошо. Но единственное, что не разрешает хорошему контенту становиться доходом денежным, это репрессия и использование, политическое использование вот экстремистского статуса. И, соответственно, мы мы уже сделали, мы поменяли ортодоксальное мышление в донорском обществе, комьюнити, что то, что медийная организация, которая хорошо работает, не может делать деньги, это не значит, что она неустойчивая. Устойчивость, если ты можешь поддержать аудиторию и дальше быть читаемым и так далее. Соответственно, если поддерживается аудитория, это и есть устойчивость. Деньги, мы не инвестиционные банки, мы доноры, то есть для нас важно, чтобы, то есть если эта организация может дальше делать те же показатели, то все, она правильная. Правильно работает. И поэтому нет, в принципе, как бы мы адаптировались к этому. И единственное, что, в принципе, режим делает для себя, используя вот этот политический ярлык, он сам для себя увеличивает свои затраты, потому что это сильнее мотивирует нас с ними работать, если мы понимаем, что они под репрессиями. Насчет политизации, слушайте, я наоборот бы даже сказал, это политические организации становятся гражданскими, потому что никто, в принципе, в официальных политических процессах не участвуют. Наоборот, даже те организации, которые говорят о себе, что они политические, они, в принципе, делают то же, что должно делать гражданское общество. Борются за права человека, за права заключенных, поддерживают белорусскую повестку. Это, в принципе, гражданские функции, это не политические функции, они не идут на выборы. И, соответственно, опять же, это им не в минус в наших глазах. Вот. Спасибо. Габриэля. Мне кажется, самая поддерживающая аудитория. Спасибо большое за такую поддержку. Габриэля, я видела, что мы с вами переглядываемся, и у вас есть что сказать. Да, есть. То есть мы не боимся работать с экстремистами, понятно, потому что это для нас они не экстремисты, понятно. Это экстремисты, которые получили этот лейбл от режима в Минске, поэтому нет, это нас не пугает. Ну, не нравится, когда, допустим, наш фонд иногда называет на белорусском телевидении, там, ну, в Минске я имею в виду, что типа мы работаем с экстремистами, ну, это уж такое дело, это уже не от нас зависит. Потом по поводу политизации я бы хотела сказать, что ну, для нас это тоже, конечно, поскольку политический фонд, это, ну, мы это понимаем, я бы только хотела обратить внимание на то, что все-таки важно понимать, что есть сейчас, ну, вы это лучше меня понимаете, но есть вот институты, да, демократической Беларуси, и у какого института какая функция есть или должна быть. А вот этот диалог, мне кажется, его надо делать и с гражданским обществом. Все-таки, я считаю, это разные целевые группы. Гражданское общество с представителями Координационного совета. Координационный совет – это как-никак, но я так понимаю, что это протопарламент. Какие функции у парламента? Я часто слышу, а чем же занимается Координационный совет? Ну, извините, но парламент контролирует правительство, так, прежде всего. А потом гражданское общество контролирует и правительство, и парламент. Есть, то есть, вот понимать лучше, да, вот и как-то разъяснить людям, что это такое, и какие институты работают, и как они работают, и почему они работают. И почему они нужны, почему выборы в Координационный совет, ну это мое убеждение, нужны. Потому что это же легитимность, это и международная легитимность, и это вообще легитимность. Поэтому вот тут диалог, и поэтому я бы хотела это вот разделить. Гражданское общество, политические партии,
который представляет интересы и гражданского общества, и как бы всего общества, да, и институты, которые работают, правительство, кабинет, координационный совет. Вот если бы тут можно было бы более интенсивно вот действительно прийти к какому-то общего понимания, было бы хорошо. Ну, я бачу, што ўжо ўвайшло ў звычку, вось гэтыя апладысменты. Слухайце, дзякуй вялікі, дзякуй вам вялікі. Я думаю, што, на жаль, мы ўжо мусім скончыць, таму што я ўжо тут бачу сігналы ідуць, такая энергія, што трэба сканчваць. Але, канешне, ёсць пра што размаўляць. Па 30 секунд прапанова дадаць. Зміцер, можаш прысесці? Да. Тому, так, калі ласка, давайте завершаем. У нас там просто есть комментарий, что Ганна задает классные питания, мы на них не отказываем. Можем и по 30 секунд на что-то додадим, что не успели додать. Але насамрэч я сама прапановую некаторым спікерам, вы ігнаруйце мои пытанні, кажыце, што для вас самае важнае, які месседж данесці. І я сапраўды свае 30 секунд скарыстаюся на тое, што я лічу, што мы пачулі насамрэч, што важна, мы пачулі, што будзе, мы пачулі, што трэба рабіць. І гэта толькі ад нас залежыць, што будзе далей. Калі ласка, Марыя, мікрафон, Крысціна, мікрафон ужо ў цябе. Давайте завершальные слова, вельмі дынамічна і хутка, прошу. Я хіба працягну думку, которую уже агучыў Войцех, што важна таксама звяртаць увагу на тыя рэсурсы, которые ёсць у краінах, дзе мы знаходзімся. У Чэхіі для гэтага ёсць даволі добры патэнцыял, бо беларускі там з чэшскім грамадзянствам маюць статус нацменшасці і могуць звяртацца па фінансавую падтрымку ў Міністэрства культуры, у Міністэрства замежных спраў гэтак далей, і карыстаць тыя рэсурсы, якія краіна, яе ўрад вылучаюць на беларускую праблематыку, беларускія праекты. І таксама варта больш узаемадзейнічаць з мясцовымі структурамі, з мясцовымі неўрадавымі арганізацыямі, якія могуць часткова дапамагаць закрываць патрэбы для рэалізацыі супольных праектаў. І за сябе скажу, што вось у межах той дзейнасці, якую выконвае Офіс дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэшскай Рэспубліцы, чым больш мы працуем, тым больш мы разумеем, наколькі важная вось гэтая сувязі з мясцовай інфраструктурай, якая ўжо выбудаваная. Таму што яе устойлівасць можа ўплываць на нашу устойлівасць. Такое апошняе слово. Дзякуй. Да, дзякуй. Мне падаецца, што мы часта ўспрымаем донараў і імплементараў як нейкія бюракратычныя, безасабовыя арганізацыі. Але гэта тыя арганізацыі, якія ўсё роўна складаюцца з людзей. І мне падаецца, што калі мы кажам пра паспяховае супрацоўніцтва, у тым ліку нейкія доўгатэрміновыя стасункі, то камунікаваць нам трэба з донарамі і імплементарамі не толькі як з сістэмамі, а таксама як з людзьмі. І тады, калі у нас ёсць гэты выбудаваны давер, адкрытыя камунікацыі, шчырыя камунікацыі, у нас будзе больш поспехаў на ўзаемаразуменне і эфектыўнае супрацоўніцтва. Спробу адкрытай камунікацыі мы акурат сёння рабілі. Калі ласка, па апошнім сказе ад цудоўных калегаў. Извините. Да, если можно, просто ваше завершительное слово. Ага, вот 30 секунд, то, что я сказала уже до этого, все-таки вот стратегический диалог между разными частями общества, то есть парламентом, гражданским обществом, правительством, политическими партиями, потому что мы считаем, для нас это те институты, которые могут потом дальше менять и события, и привести демократию в Беларусь. И вот для этого мы и работаем. Дякую. Давайте уже напрыканцы, добра, зараз пакуль без апладысментаў, напрыканцы. Галоўныя, самыя такі вялікія буйныя апладысменты. Войтак, там шмат хто хацеў цябе абняць. Дякую. Апошні. Я буду стаяў там, дзе кава, вось можна. Слухайте, самое галоўнае, каб вы уяўлялі сабе, чым вы можаце памочь Беларусі не ў 2020 годзе, а ў, напрыклад, 2030 альбо ў 2035. Каб у вас была гэтая перспектыва і план Б. А што, калі гэта не пройдзе так, як вы сабе памарылі? Потому што мы ўсе маладыя людзі, і ў нас жыццё толькі адно, і трэба яе вельмі добра спланаваць. Вось. Але гэта
кажучи, хочу вам усім павіншаваць з таго, где вы тут, где вы зараз, после гэтых 6 гадоў ёсць. Гэта сапраўды велізарны поспех. Ніколі яшчэ беларускае грамадства не было так далёка, не толькі вось ад таго, з чаго яно пачало, але вось так моцна заангажаваны ў свае справы. Дзякуй вялікі. Тимур, мотивационные послания конечно. в конце. Я могу сказать так, что Беларусь или белорусское общество, Беларусь сейчас является одним из самых поддерживаемых стран или обществ, например, Европейским Союзом из этого региона. И это неспроста. Это потому что за последние годы это абсолютно ясно, что ваше гражданское общество одно из самых стойких и креативных и мобилизованных обществ, гражданских обществ в регионе. И это видно. И с донорской части, даже если денег будет меньше, но они все равно вы будете в приоритете в обозримом будущем. Но если бы у меня был посыл такой, было очень интересно видеть вашу солидарность, которая началась несколько лет назад, и очень хорошо было бы, если она продолжилась. Гражданское участие и меценатство, как я уже говорил, может, вам и не нужны будут доноры через несколько лет, потому что если... Нужны. Но не так сильно, потому что с вашей креативностью и стойкостью, я думаю, вы можете сделать очень много. Мой посыл будет такой: если широкое общество белорусов должно доверять больше неправительственным организациям, гражданским организациям, оппозиции и помогать им и участием, и материально, и так далее, потому что они имеют действительно эффект, это ясно. Спасибо за честность, открытость, за то, что вы дали нам огромнейшие советы. Мульцумес, dziękuję bardzo, dankeschön, дякую. Дякую великі всім спікерам, дякую великі Ганна. Насамрэч, вельмі цікавая панель, спадзяюся, все запісалі тое, што мусілі, таму што насамрэч ідэяў цікавых было вельмі шмат. Я зараз хочу сказаць наступнае. Перад тым, як все выйдуць на невялічкую кава-паузу, якая будзе толькі 15 хвілін, не ведаю, ці все паспеюць нават папіць кавы за гэты час, таму што у нас крыху абмежаваныя тут рамкі ў плане часу, але наступная частка, я спадзяюся, будзе самай гарачай і надзвычай важнай, таму што нас чакаюць непасрэдна дэбаты. Так што, паважанае спадарства, праз 15 хвілін збіраемся все тут, не спазняемся і будзем адразу пачынаць дэбаты удзельнікаў выбараў ў каардынацыйную раду. Так што, паважанае спадарства, папрашу яшчэ раз не спазняцца.
Успехов и благополучия. Станция «Молодежная». Тримайтеся за поручень. Как это было прописано? Нет, просто когда я назвал всех вас плюс на давай, да? Ну давай. Не должно быть просто по 5 единиц вести, я вас буду называть, и люди будут приходить. Как люди ведали, какие великие особы у нас на трибуне, прибегали по чаю. Понял. Это не мы там стояли утром. Это альтернатива. Паважанае гаспадарства, яшчэ раз запрашаю ўсіх займаць свае месцы. Калі ласка, сядайце, мы пачынаем. Таму што зараз пераходзім да вельмі важнай часткі нашай сённяшняй праграмы і агулам праграмы канферэнцыі. Гэта дэбаты кандыдатаў у каардынацыйную раду. Я тут толькі ад сябе дадам, што я, ведаеце, вельмі люблю розныя лічбы і сімвалізм усялякага кшталту. Дык вось, сёння такая дата, 1 траўня, і вось роўна 450 гадоў таму у Кракаве адбылася каранацыя
Стэфана Баторыя, першага абранага караля Рэчы Паспалітай. Што важна, абранага. І вось у гэты сімвалічны дзень таксама я падкрэсліваю важнасць увогуле для ўсёй нашай беларускай традыцыі, палітычнай традыцыі, менавіта выбару. І таму якраз дэбаты кандыдатаў у каардынацыйную раду з'яўляюцца вельмі важнай рэччу таксама для нашага разумення, як мы гэты выбар робім, за каго мы галасуем, ну і, канешне, крытычнай важнасці ўсіх гэтых мерапрыемстваў для нашага беларускага грамадства. Так што тут я на гэтай урачыстай ноце хачу перадаць слова свайму калегу Віталю Цыганкову, журналісту, публіцысту. Калі ласка, Віталь, ён прамадыруе гэтыя дэбаты і таксама прадставіць усіх удзельнікаў. Дзякуй, сапраўды, я бачу, напэўна, большасць удзельнікаў ўжо прыйшлі ў залю, і мы можам пачаць адразу нашы дэбаты, на якіх нам засталося каля гадзіны, так што будзем спяшацца. Калі сфармаваць галоўнае пытанне, то яно сфармавана так. Навошта каардынацыйная рада беларусам замежжа? Ну, то бок в стылі Кеннеді, не кажы, што Америка можа зрабіць для цябе, скажы, што ты можаш зрабіць для Амерыкі. У дадзеным выпадку сябры каардынацыйнай рады, сябры кандыдаты будуць гаварыць пра тое, што яны могуць зрабіць для беларусаў замежжа. І мы бачым 8 чалавек, 8 прадстаўнікоў розных блокаў. В адрозненне ад таго, што было запланавана, у нас адзін мінус, гэта няма прадстаўніка блоку закон і правапарадак, так што, як бачым, закону і правапарадка няма не толькі в Беларусі, але ў нас тут на дэбатах. Ну і я думаю, паколькі большасць прысутных ведае, але мы вядзем трансляцыю, можа быць, не все ведаюць іх удзельнікаў, мы вырашылі не траціць на прадстаўленне. Кожны чалавек, які будзе атрымліваць слова, адразу сам себе прадставіць, каб мы гэта не дублявалі па 2 разы. І адразу скажу і нашым гледачам, і нашым удзельнікам нагадаю коротка пра правілы нейкія нашых дэбатаў, яны даволі мяккія. Я скажу, што вот аб'яўляючы там 2 хвіліны, не значыць, што на хвіліне 59 я буду крычаць «хопіць». Да вас не прыстаўлены ніякія электрадыоды, я тут не кірую імі, не буду біць токам. Ну, але все-таки попрошу прытрымлівацца этого рэгламента і адчуваць эту неабходнасць. Калі не, то я на вас буду вельмі строга глядзець, і вы будете ведаць, што пора заканчиваць. Так што правілы такія. Спачатку першы раунд прэзентацыя пазіцыі. Кожны удзельнік атрымлівае да 2 хвілін для прадстаўлення свайго спіса ключавых ідэй і прыярытэтаў. Далей будзе другі і трэці тур, зноў-такі не будзем іх распісваць, а напэўна адразу пачнем. І чаму я даю першае слово? Вот так мне прадставілі арганізатары. Вот у меня ёсць спіс гэтых фракцыяў. Які тут прынцып алфавітны, альбо, можа, прынцып палітычнай вагі? Ага. Па якім прынцыпе? Окей. Можно и так. Каб ніхто не был крыўдны, да, бо мы вот в зародку уже першыя уже праблемы і дыскусіі можем пераадолець. Вось, і тады сапраўды пачнем ад мяне па правую руку. І, як вы вырашылі, я не буду прадстаўляць, самі удзельнікі себе прадставіць і 2 хвіліны на пазіцыю. Прыём. Окей. Калі пад танкі, так жанчыну пярут. Я Святлана Шаціліна, аб'яднаная грамадзянская платформа, мы номер 5 у выбарчым спісе. Жыву ва Ўкраіне, малады палітык, мама ваяра, валантэр, лекар за асветаю. Іду ў каардынацыйную раду для таго, каб па-людскі з чалавечым абліччам палітыка стала іншай. Праграма нашай партыі ў тым, што першае, мы адзіная палітычная партія, якая прадстаўлена у выбарчых спісках. Тобто мы ідэалагічна
унікальны ў гэтым. І, на мой погляд, мы намагаемся, каб каардынацыйная рада стала протапарламентам. Протапарламент – гэта орган, які мае фармаваць дзяржаўніцкую палітыку і ў парламенцка-прэзідэнцкай рэспубліке мае займаць сваё месца. І таму нам падаецца, што самыя партыйныя выбары, калі члены партіі ідуць на выбары, гэта кажа пра ідэалогію. Другое, у нашым складзе, гэта 22 чалавека, прадстаўлены амаль такая шырокая мапа свету. У нас ёсць прафесіяналы, якія працуюць ва ўкраіне, якія працуюць у Польшчы, якія працуюць у Бельгіі, якія працуюць у Амерыкі. Тобто мы знаем пра тое, што мы кажам, не толькі абстрактна, але вельмі прыкладна. У нас есть людзі, якія былі, працавалі ўжо у папярэдніх складах каардынацыйнай рады, а гэта значыць, што мы ведаем, якія ёсць праблемы. І пра гэта, я спадзяюся, у нас будзе час пагаварыць пасля гэтага. І нам падаецца, што вельмі важна, каб тыя, хто ідуць у парламент, прапанавалі і рабілі тое, што яны прапануюць. Таму я заклікаю ўсіх галасаваць за нас, выдатнікаў номер 5. Дякую, Светлана. В якасці, можа быць, пажадання ад вядучага, мы шмат за все гэтыя месяцы гаворым каардынацыйную раду. Пра каардынацыйную раду гэта дастаткова такі агульнае філасофскае пытанне. Мы давайте, можа, не будзем тут такіх філасофскіх пытанняў, чым сэнс дэмакратыі, чым сэнс жыцця, і што такое каханне, што такое каардынацыйная рада, а больш вузка менавіта на той тэме, якую у нас сёння на гэтай сустрэчы трэба, менавіта чым каардынацыйная рада можа дапамагчы і як супрацоўнічаць з беларусамі замежжа. Алена, калі ласка. Алена Гнаук, спіс «Беларусы дзеяння» под номером 8. Я хочу вас подяковать, мои дорогие. Я на працягу доўгіх 4 год марыла про гэтую сустрэчу. І я выжила тому, что я з'являюся, вы ведаеце, былой палітвязенкай. І толькі 4 месяцы тому я зайшла на гэтую землю, вольную землю. І дзякуй вам, мои дороженькие, я выжила у тых цяжкіх умовах. Тому вялікі вам дзякуй, мои дорогие. Дык вось, чаму мы ідзем у раду? Я не буду гаварыць пра нашу праграму. Пра гэту праграму вельмі добра сказаў такі у нас дзейны палітык, мой сябра па блоку Юрась Зенкович. Ён таксама мой калега, юрыст. Я хочу сказаць і крышку падняць вас дух з тым планам, які я хочу прапанаваць. Неяк узняць вас дух. Так вот, в этом плане, он называется «План Победы плюс». Мы ведаем, что был план победы Светланы Тихановской, але на вялікі жаль, ён не здзейсніўся, але ўсё ж такі той план, які вам прапаную, даць магчымасць, я ему дала 1 год для рэалізацыі, і ён слушны, і ён павінен перамагчы. По гэтаму плану мы павінны вярнуцца да хаты пераможцамі. І не проста вярнуцца, але нынешні рэжым павінен зысці з улады і перадаць гэтую ўладу прадстаўніку часткі таго большасці народа, які знаходзіцца здесь у замежжы. І кандыдатуру гэтага чалавека павінна сказаць каардынацыйная рада. Ну, Алена Петровна, я готовая весці гэтыя перагаворы, мои дороженькие. У чым гэты план? Вы можете зайти на сайт нашей радыорацыі. Я толькі што некалькі хвілін дала вельмі падрабязны адказ на гэту тэму, і вы даведаецеся падрабязнасці, як гэта ўсё можа зрабіцца.
Гэта першае. Дякую, Алена. Другое, напевно, наступний раз. 2 хвилинки пройшли. Все, дякую вам. Слово наступному блоку. Дякую велике. Добрый вечер, поважанное господарство. Меня зовут Татьяна Крапиневич. На Беларуси в прошлом житии я была наставницей математики, наместником директора гимназии, финалисткой конкурсу «Наставник года». А сегодня я вымушена эмігрантка ў Варшаве. Але на моє щастя, я працюю знову наставником математики у звичайній підставовій школі Варшави. Да, я учу польских детей, и так само учу детей мигрантов, белорусских, украинских. Учу их не сломаться, учу себя не сломаться. К сожалению, сегодня не каждый может похвастаться здесь, что он работает по профессии. Преподаватели продают рыбу или работают в доставке. Я иду в координационный совет не потому, что я хочу стать политиком. Я хочу быть полезной. И я вижу, что я могу быть полезной. Мой список «Ваш голос». Я считаю, что это список прагматиков. Мы считаем, что координационный совет, который избирается диаспорой, должен в первую очередь работать на диаспору и решать проблемы диаспоры. Да, это безусловно важно, и сегодня очень много было сказано высоких и важных слов, но как эти слова могут помочь тысячам белорусских семей, которые ежедневно сражаются здесь за свою жизнь в эмиграции? Как это поможет помочь маме, которая собирает ребенка в школу, которая упорно не хочет идти в эту школу уже 4-ю подряд, потому что каждый день на перерывах от техперсонала он слышит «Естежте в Польше, мовьте по-польску». Я вижу, как дети иммигрантов становятся невидимками в школе, к сожалению. Поэтому мой лозунг «Ваш голос не только мова». Это право на защиту, право на свою свядомость, право на свою белорусскую идентичность. Право на то, чтобы ребенок был не просто нагрузкой на систему. Мы подготовили петицию, сейчас она проходит юридическую проверку, о том, чтобы... Все, включился. Мы подготовили петицию Раз. О. Татьяна, закончите думку, так, ваш час уже так. трошки закончился. Спасибо. Я призываю голосовать за список номер 1. Ваш голос – это не только мова, это право оставаться белорусами. Дякую велике. День добрый, шановные сябры. Меня зовут Юрий Губаревич. Я представляю выборчий спис коалиция «Латушки» и «Рух за свободу». Гэта ўжо не першы наш удзел сумесны ў выбарах у каардынацыйную раду. Мы правялі разам супольна ў складзе фракцыі бягучую кадэнцыю. Гэта дастаткова унікальная сітуацыя, напэўна, для дэмакратычных сілаў, хто ведае гісторыю, гэта заўсёдныя сваркі, заўсёднае выясненне, хто галоўны, хто першы, хто апошні. Досвед супрацы, ён, паверце мне, дорага каштуе. Таму мы зараз працягваем нашу працу разам, ідзем наступны склад каардынацыйнай рады. Мы ідзем не з пустым наборам лозунгаў, бо мы абапіраемся на нашу праграму 2024 года і на все тое, што мы зрабілі за гэтыя 2 гады. Вельмі важна таксама падкрэсліць, што сённяшняя тэма, якая была зададзена мадэратарам і часткай маіх калег таксама падтрымліваецца, то што каардынацыйная рада можа зрабіць для дыяспары, на маё меркаванне з'яўляецца дастаткова вузкай, таму што мы павінны працаваць у інтарэсах усяго беларускага грамадства. І тых людзей, хто застаюцца зараз в Беларусі, тых людзей, хто першую чаргу церпяць ад рэжыму. Якраз гэта складае асноўную частку нашай праграмы і таго, што мы рабілі за гэтыя 2 гады. Гэта кампанія ціску на рэжым і гэта кампанія адказнасці рэжыма. То, пра што я скажу далей, можа быць больш падрабязна.
Но тым не менш мы не забываем і пра людзей, якія былі вымушаныя пакінуць Беларусь, якія прысутнічаюць тут зараз. Я перакананы, вот, гледзячы на гэтую залю, што частка з нас все роўна адной ногой застаецца ў Беларусі. Яны думаюць, як яны вернуцца, калі зменіцца сітуацыя. Таму і мы думаем і робім все магчымае дзеля того, каб сітуацыя змянілася. Перадусім робім з каардынацыйнай рады рэальны міжнародны прадстаўнічы орган. Гэта унікальная ізноў-такі сітуацыя для Беларусі і беларускага грамадства, бо, напэўна, наўрад ці хоць адно іншае грамадства, якое такой колькасці прадстаўнікі якого былі вымушаны пакінуць свае краіны, маюць такое сур'ёзнае міжнароднае прадстаўніцтва. Я кажу і пра еўрапейскія органы камунікацыі з парламентамі і міжнароднымі інстытуцыямі розных краін. Мы дапамагаем тым людзям, якія вымушаны пакінуць Беларусь. Гэта і візавая дапамога, это дапамога з легалізацыяй. І таксама мы робім шмат дзеля того, каб яны адаптаваліся тут, на месцах. Это все ёсць у нашай праграме. Я перакананы, што мы зможам яе годна выконваць і ў наступным складзе каардынацыйнай рады. Прывітанне, мяне завуць Марго, я прадстаўляю спіс наступ. І першае, з чаго хочу пачаць пасля таго, што мы чуліся на канферэнцыі, гэта з вельмі вялікага і шчырага дзякуй усім прысутным за тую працу, якую вы робіце ўсе гэтыя гады і за тое, што вы працягваеце ахоўваць правы беларусаў у сваіх краінах. Дзякуй вам шчыры. Але вось і сёння мы таксама чулі пра тое, што да дыяспоры у нас у некаторых палітыкаў стаўленне такое, ведаеце, як да... Вось кажуць, што дыяспора – гэта наш самы вялікі рэсурс, гэта наш фінансавы рэсурс, гэта тыя, хто будуць спансаваць дзейнасць дэмакратычных сілаў, гэта рэсурс проста. І насамрэч проста пазіцыя наступа ў гэтым такая, што мы ў першую чаргу бачым у дыяспоры людзей, простых беларусаў, якія кожны дзень змагаюцца са сваімі праблемамі, якія сутыкаюцца з праблемамі легалізацыі, у якіх скончваюцца пашпарты, якія чуюць ад дзяржаваў розных краінаў, што вось вам трэба пачакаць. Гэта тыя беларусы, якія кожны дзень думаюць над тым, як працягвае сваё жыццё ў эміграцыі. І гэта тыя ж беларусы, якія калі-да-нікалі чуюць ад беларускіх палітыкаў, што ведаеце, зараз вось пагаршаецца сітуацыя з легалізацыяй беларусаў за мяжой. Але вось такая сітуацыя. Ведаеце, можа там тое, што Польша закрывае межу з Беларусю, гэта і не так дрэнна. Мы падтрымліваем Польшу ў гэтым. Наступ лічыць, што калі мы ўзялі палітычную адказнасць за беларусаў у 2020 годзе, мы павінны яе несці. І мы павінны казаць, што беларусы не павінны цярпець. Беларусы павінны ў нас быць першым прыярытэтам заўсёды. Таму наступ за людзей, людзі, галасуйце за наступ. Дзякуй. Вітаю, шановне господарство. Геннадий Манько, представляю рух «Воля». Значит, кто мы хотел бы рассказать вам быстро, вкратце, что у большинства сложилось впечатление, что мы такую парамилитарную структуру представляем, но это не полностью раскрывает нашу суть. Среди нас есть и те люди, которые создали предприятия, есть предприятия по 3 фабрики, сотни людей работали, есть менеджеры разного уровня, люди с несколькими высшими образованиями, те люди дела, которые смогли выстроить какую-то систему. Среди нас есть те люди, которые даже находясь сейчас в эмиграции, смогли, вот, допустим, как Денис Герасимчик, построить 4 школы уже, водительская школа, право езды, да, называется, с большим количеством автомобилей, инструкторов. В общем, суть такая, что наша рух «Воля» – это люди, которые настроены на цель и готовы этого добиваться. Кроме этого, среди нас те люди, которые с 2014 года являлись организаторами, это первая тактическая рота «Беларусь» в Киеве, которые формировали полк Калиновского, батальон Калиновского, полк Калиновского, которые воевали и воюют за нашу и вашу свободу. Те, которые получили ранения и находятся сейчас, выехали здесь и нуждаются в помощи, находясь в ПТСР. Мы знаем, что большое количество, около 10 человек уже закончило непонятно самоубийством, или это, может быть, были какие-то там непонятные смерти. То есть наша задача учесть этот момент и, исходя из того, что меняется сейчас общая ситуация в мире,
когда произошел разворот, и когда после мюнхенской речи Венса большинство представителей Евросоюза для себя поняли, что надо все-таки заниматься вооружением, и стоит задача сейчас создать в НАТО силы быстрого реагирования до 300 тысяч человек. Мы считаем, что мы, белорусы, которые выехали, а нас, по данным Евростата, получилось с 2020 года более 1 125 000 первичные виды на жительство, и около 25 тысяч получили или находятся под международной защитой или в стадии ее получения. Поэтому мы считаем, что Координационный совет сейчас дает нам возможность, так как эта структура, признанная международными европейскими структурами, выйти на переговорную такую позицию, когда мы можем быть полезны и Евросоюзу, и обеспечить безопасность для Беларуси. Сейчас заканчиваю буквально. Дело в том, что есть представление такое неправильное, что вот, допустим, Рух Воля, они хотят там создать какую-то банду и пойти освобождать Беларусь. Нет, мы хотим, учитывая опыт и учитывая то, что европейская молодежь, которая проживает на территории Германии и Италии, не готова идти служить, что на сегодняшний день есть большой дефицит именно ресурса бойцов, солдат, у нас есть люди, кто мог бы этот вопрос решить. Европа выделила 800 миллиардов, мы готовы в переговорном процессе через Координационный совет найти такие площадки, где совместно могли бы создавать альтернативу для тех представителей силовых структур, когда они будут видеть, что напротив есть сила, с которой можно разговаривать. Там никто не хочет воевать. Просто в нужный момент мы им дадим возможность на нашей базе перейти на нашу сторону, потому что мы будем вооружены Европейским Союзом, будем достаточно состоятельны и разговаривают только с силой. Договариваются, переговоры ведут только с сильными. Адбираю вас одну хвилинку при наступных отказах на питание. Добро, дякую. Не чувствую тайминга. Ну, это бывает, да. Прывітанне, дарагія сябры, дзякуй вам за тое, што вы на 9-ю гадзіну тут у зале сёння яшчэ зберагаеце такую зацікаўленасць да такой важнай тэмы, асабліва для мяне, да Координацыйнай рады, таму што яшчэ ў 22-м годзе на канферэнцыі Новай Беларусі я прадстаўляў рэформу інстытута і распрацоўцы гэтай рэформы разам з працоўнай групы паўнаважанай мы прысвяцілі вельмі шмат высілак, часу, экспертнага рэсурсу, таму што для нас вельмі важна было і застаецца захоўваць адзінства, правільны настрой і компас. Наш компас – гэта перамога вяртання на радзіму. Але для таго, каб здзейснілася наша мара, мы мусім быць падрыхтаваныя. І мы мусім вырашыць на пачатку усе тыя неабходныя выклікі, праблемы, пра якія сёння вельмі шмат гаварылі, таму што сёння ў нас ўсё ж такі дыяспаральная канферэнцыя, і мы тут можам, канешне, казаць і пра правільныя рэчы, пра высокія рэчы, у якія мы верым, якія напаўняюць нашае сэрца, але тут я бы хацеў сканцэнтравацца менавіта на такіх злабадзённых, на такіх простых выкліках жыццёвых, з якія кожны з нас сутыкаецца у той час, які жыве па-за межамі сваёй радзімы. І ў нас 3 накірункі асноўных, яны былі і застаюцца. Гэта вырашэнне простых, зразумелых існуючых пытанняў беларусаў, гэта пытанне легалізацыі, гэта пытанне інтэграцыі, працаўладкавання, перакваліфікацыі. І я спадзяюся, будзе магчымасць яшчэ больш глыбей сёння пра гэта распавесці для вас. Гэта пытанне, безумоўна, падрыхтоўкі да пераменаў нашай краіны, гэта пытанне таго, што, скажем, мы інвестуем нашу экспертызу у пэўныя рэформы, трансфармацыйныя праграмы і, безумоўна, гэта захаванне еднасці. 12 краін, 17 чальцоў нашага спісу прадстаўляюць 12 краін з розных кантынентаў. Гэта вельмі шырокая геаграфія, якая дазваляе нам вельмі цвяроза глядзець на тыя выклікі і шукаць зразумелыя адказы, адпаведныя на тыя пытанні, якія маюць сёння беларусы. Эксперты, менеджеры, юрысты – гэта людзі, якія складаюць аснову дыяспар тых краін, у якіх знаходзяцца. Гэта такія лакаматывы. Гэта людзі, якія
вядуць за сабой. Гэта каманда, якой я вельмі ганаруся, і вось зараз я бачу іх вочы, якія свецяцца энтузіязмам, якія натхняюць мяне. І дзякую вам за тое, што вы давяраеце адзін аднаму, давяраеце нам. І тое, што мы пачалі ўжо ў дзеючай фракцыі, больш моцныя, больш магутныя, мы абавязкова працягнем у новай кадэнцыі. Дзякую вам за давер. Разам мы зробім нашмат больш. Валер был упэўнены, што все мне тут его падказваюць, аказваецца, я мушу нагадаць, што ўсё ж такі... Валер был упэўнены, што все яго ведаюць, таму забыл себе прадставіць. Это Валер Мацкевич, фракція «Европейский выбор». Нагадаю, это для мільёнаў наших гледачоў. Вот так всегда мне перепадает микрофон на такой ноте, когда буду продолжать все равно. И, кстати, у меня такие хорошие новости для вас. У нас будут выборы, и на этих выборах результат неизвестен. Я понимаю, белорусы не привыкли к этому. Второй раз у нас будут такие выборы, и первый раз, последний раз тоже он был неизвестен, и это интересно, мы идем на эти выборы. Меня зовут Михаил Рубин, я представляю список «Хватит бояться», и попытаюсь сейчас наверстать время, буду очень кратко, уложусь в положенных 2 минуты. Я это выучил во время моих других политических речей. В политике есть такое правило, если представляешься сам, либо представляешь программу, 2 минуты нормально, 3 минуты критически, после 3 минут, каждая следующая минута потеря голоса. Постараюсь не терять голоса, и тут я уже представляю сам себя. Кроме того, что я имел честь принадлежать к Координационному совету 2 последних созывов, я в немецкой политике уже давно, имею опыт парламентской работы. И, идя сюда, я хотел на самом деле представить наш список «Хватит бояться», и сделаю это немножко. Но перед этим, как IT-специалист, есть такой жаргон, IT скормил все программы всех списков искусственному интеллекту и попросил его сравнить. Интересно, что он выдал мне тот же самый результат, который сейчас был вот здесь озвучен, а практически наши программы-то очень близки. Наши цели очень близки, в них почти нету разницы. Она есть только в одной теме, и я более чем уверен, что в Координационном совете, в парламентских дебатах мы и этот вопрос решим. Это, конечно, вопрос санкций, отношение к подходу освобождения заложников, назовем прямым текстом, политзаключенных, а не сейчас в заложниках. Здесь есть расход у некоторых списков. В другом у нас нет противоречий, но мы идем туда, и в первую очередь мы, как список «Хватит бояться», с целью участвовать в этой работе, участвовать в этих дебатах, в парламентских дебатах и строить наш парламент. Наш будущий парламент сейчас, да, квази, в эксиле, но тот, который сделает залог нашей законотворчеством, нашим законом, тем законом, по которым нам, и не только нам, нашим детям, нашим внукам, жить потом свободно в Беларуси. Вот постарался наверстать время и еще раз, наверное, подытожил все, что сказали, у нас нет большой разницы. Дякую вялікі. Мне здаецца, сапраўды прагучалі вельмі розныя канцэптуальныя выступы, вельмі розныя прапановы ад узгадвання мюнхенскай рэчы віцэ-прэзідэнта США да прапановы то, што Координацыйная рада павінна выбіраць беларускага лідара дэмакратычнага. Все гэта было вельмі цікава, і тут у меня як бы раунд 2 это тэматычная дыскусія, а раунд 3 дэбаты і заключнае слово. Вот мне здаецца сваім, так сказать, правам аўтарытарным ведучага адразу зараз зробім раунд 3. Мне здаецца, это больш цікава, і вот робім як сапраўдны шахматыст, раблю такі ход канём. Гэта будуць дэбаты, дзе кожны кандыдат мае права на одно пытанне да іншага, на адказ да 2 хвілінаў. И загадзя скажем, что, может быть, калі все будут задавать пытанне некаторым только одним и тем же, я буду это пресекать, каб пытанні были до всех. Але давайте пачнем таксама справа ад мяне, с Татьяной, кому вы хотели бы задать пытанне, про что отказ будет 2 хвилинки. Могу быть кем заўгодна. Вообще я Светлана, да, але каб гэта было на користь. Значит, в мене питання до... Світлана в белорусской демократии больше выгодное имя, так что... В мене питання до пана Губаревича, як для представника фракції найбуйнішої, мені подається, у минулому складі Координаційної ради.
Падкажыць, калі ласка, на ваш погляд, чаму за тыя часы, якія ёсць, Координаційная рада не стала не мала юрыдычнай аформленасці, і на мой погляд, гэта прывяло да пэўных фінансавых і, скажем так, публічных стратаў. Все разумеюць, пра што я кажу, да? Чаму так сталася? Вы былі найбуйнейшымі. Добре, дуже дякую. Можу відповісти українською, якщо ви почали задавати, бо сам навчався у Львові 1,5 роки, то щось пам'ятаю. Але перейшли на білоруську, то добре. По-перше, процес надання юридичної особі Координаційної ради не такий уже і простий. Я тут відказую щиро і сумленно, без всяких обиходов. Хто би не був умовно там, не мав би ту кількість людей у фракції, яку маємо ми не маємо більшості, ми не відказуємо за все. Але хто би не мав таку кількість, це була б однолькова проблема для всіх, бо ми дійничаємо по законах заміжної країни, яка, в принципі, не предугледжує створення ніяких протопарламентів на своїй території з ліку громадян інших країн. Це те ж саме було б і в Білорусі. Тому це в першу чергу юридична проблема. І от дякую Артему Брухану, який поставив це питання, напевно, першиню за весь час існування Координаційної ради всіх скликань, коли він йшов на вибори з спікером, і він поставив це як одну зі своїх задач. І зараз цей процес вже в стадії завершення, коли пройшли про всі ті складаності, які пройшли при допомозі, в тим ліку, кваліфікованих польських юристів. Тому представник нашої фракції Артем Брухан це питання нарешті вирішив, заважте, починаючи з 2020 року існування Координаційної ради, яка ніколи не мала статусу юрособи. 2 рази не вставати. Ваше питання, кому ви хотіли задати, використайте це право. Дякую, боюсь, що, може бути, мені доведеться ще шмат разів відказувати, але скористаюсь. Хотів задати питання представниці виборчого списку «Наш голос». Звісно, вам доведеться зараз віддуватися за слово лідера вашого виборчого списку, який під час всіх публічних виступів, дебатів говорить про те, що білоруські демократичні сили, може бути шире громадянська супольність, повинні відмовитися від грантів, фінансування і заміжної фінансової підтримки. Ось ми сьогодні якраз попередньо мали одну з тих сесій, де міжнародні донори казали про те, як їм важливо підтримувати процеси демократизації Білорусі і так далі, але не про це, а про те, що основний донор білоруських громадянської супольності, більш широкої сенсі, мас-медії і правооборонців і так далі, це Європейський зв'яз, який, як відомо, на год запланував виділення 30 мільйонів на теми культури, на теми едукації, на теми підтримки незалежних СМІ, на тему праці тих же правооборонців, які допомагають визволеним політв'язням. Ну і питання полягає в тим, чи ваша позиція, щоб ми відмовилися від цих грошей і не реалізовували всі ці програми, закрили СМІ, білоруські школки, не проводили фестивалі культури і так далі, ті переклали цей унесок на білоруську активну частку білоруського громадства, яка по різних оцінках у 2023 році під час фестивалю допомоги політв'язням склала тільки 11 600 персональних оферодавців. Ну, навіть коли 10 тисяч на сьогодні засталося тих активних людей, по 3 тисячі євро на год, щоб закрити те, що нам пропонує Єврозв'яз. От потлумачте, що ви врешті-решт пропонуєте, і яка доля тут популізму, а яка раціонального сенсу? Дякую велике за питання. Предполагала, что мне придется отдаваться за слова Андрея Колоса. Я думаю, он прекрасно ответит за свои слова то, что он сказал. Но я тоже прослушала все выступления Андрея Колоса, и у нас абсолютно с ним одинаковая позиция. Я, честно говоря, нигде не услышала в его выступлениях, что мы говорим о том, чтобы полностью отмовиться, отказаться от каких-то грантов. Такого не было. Речь идет лишь о том, что Координационный совет, Координационная рада должна сама себя финансировать. Никто не говорит, что мы должны отказаться от грантов, но гранты должны быть под какие-то определенные фундации, действия, под какие-то
проекты. Никто не говорит отказываться от денег. И я не услышала это в речи Андрея. Я думаю, он сам это пояснит, когда вернется. А речь идет только о том, чтобы Координационная рада сама себя финансировала. Но кто платит, тот и с того и спрос. Правда, перед тем и отчитываться. Так и есть. И как показывает практика, белорусы прекрасно могут самоорганизоваться и собрать даже помощь политвязням. За пару часов собраны нереальные суммы. Ну вот, все, что я могу прокомментировать, речь Андрея Колоса. Я думаю, когда он вернется, если он что-то захочет добавить, то пожалуйста. Дякую, Тетяна. А давайте я завострю гэтае пытанне, паколькі оно абмяркоўваецца і па-за рамкамі нашай залы. Вот, может быть, все удзельнікі можете ўстрымацца, але давайте вы адкажыце на пытанне, ці павінна Координацыйная рада свою дзейнасць, ну хотя бы там 100 евро в месяц, сами удзельнікі, депутаты, делегаты Координацыйнай рады, ці павінны сами себе аплачваць, вносіць гэтыя внёскі. За ці супраць? Хто за? Я бы адказаў, як той, хто задавал пытанне, мы заўсёды, чальцы нашай фракцыі, працавалі як валанцёры. Я думаю, голосование... Ну, тяжело голосование, потому что здесь тяжело сказать «за» или «против». Я к этому готов. Я думаю, многие участники нашего списка и многие готовы. Но обязать категорически против нельзя обязать. Мы просто отсечем тех, кто не будут готовы и не будет у них эта возможность. Сегодня короткий отказ, безумоўно, так, и мы это насамрэч робім. І прадстаўнікі спісу «Еўрапейскі выбар» сёння прэзентавалі свае праекты, у якія яны інвестуюць уласныя грошы. Пры гэтым, калі чалавек інвестуе свае ўласныя грошы, ён бачыць вынік сваёй працы, ён бачыць, наколькі гэта карысна для беларусаў, прыходзіць разуменне і жаданне развіваць такі праект. І каб маштабаваць, каб развіваць праект, зразумела, што патрэбны большыя рэсурсы. І калі гэтыя рэсурсы і мадэль фінансавання празрыстая, зразумелая, падсправаздачная, то тады гэта не вызывае ніякіх пытанняў, гэта наш агульны здабытак. Так, мы таксама за частковае самафінансаванне, і як ужо адзначыў прадстаўнік спісу «Еўрапейскі выбар», шмат дэлегатаў Координацыйнай рады ўжо укладаюцца сваімі рэсурсамі, не толькі фінансавымі, але таксама і проста, калі мы пералічым там гэтыя працоўныя часы, гэта таксама уклад кожнага дэлегата ў існаванні Координацыйнай рады. Але ёсць, напрыклад, тыя накірункі, якія проста немагчыма было б фінансаваць самастойна. Не ўсе дэлегаты могуць дазволіць сабе фінансаваць усю сваю працу самастойна, таму што ёсць, напрыклад, праца міжнароднай камісіі, у якой частковая часть выдаткаў гэта міжнародныя паездкі, гэта неабходнасць неяк падтрымліваць сваё існаванне ў гэтыя часы, калі яны прадстаўляюць беларусаў і адвакатуюць за тое, каб гэтыя праблемы вырашаліся. Не ўсё можна прафінансаваць самастойна, але можа нейкі адсотак маглі бы фінансаваць таксама дэлегаты на дзейнасць сакратарыяту, напрыклад. Зразумела, нейкая агульная згода ёсць. Тетяна Крапіневіч, вы адказвалі на пытанне, і была ваша чарга задаць камусьці пытанне з іншых блокаў, так што паводле нашого такого ўжо графіку. У меня пытанне да Марго. Па-першае, вялікі дзякуй за вашу неабыякавасць, за вашу энергію, за вашу молодость, так, и за то, что вы робите. Я глубоко убеждена, что будущее за молодежью, и у меня такой вопрос. Как передать вашу энергию? Как мы знаем, что самое уязвимое сейчас – это дети. Ну, по моему глубокому убеждению как учителя, это дети, особенно дети в эмиграции. Они не выбирали свою жизнь, свою страну и эмиграцию, оставляя все в своей родной стране. Может быть, у вас есть какие-то идеи, как помочь этому самому уязвимому слою населения, это самому уязвимым нашим иммигрантам? Спасибо. Цікава, чаму пытанне пра дзяцей даносіцца да прадстаўнікоў болей маладых. Насамрэч, тэма вельмі актуальная. Я тут пагаджуся. У нас ёсць зараз шмат беларускіх дзяцей, якія зараз
вымушаныя як бы выхоўвацца ў эміграцыі, і яны сутыкаюцца, і бацькі, і дзеці сутыкаюцца з вельмі вялікай колькасцю праблемаў, як з атрыманнем адукацыі, так з ідэнтычнасцю. Напрыклад, шмат у дзяцей зараз ёсць пытанне наконт таго, кім яны будуць ідэнтыфікаваць сябе беларусамі ў будучыні, ці яны ўжо становяцца там, не ведаю, палякамі, ці літоўцамі, ці прадстаўляюць іншую краіну. Гэта вельмі вялікае пытанне, якое павінна ўзнікаць у нас усіх. Мне падаецца, гэта павінна быць нейкае супольнае рашэнне. Мы можам прапаноўваць ствараць нейкія праграмы для адукацыі, ці там нейкія ствараць пляцоўкі, дзе б дзеці беларускія маглі асацыяваць сабе больш з беларускасцю. Мне падаецца, гэта быў бы вельмі файны праект, але такія праекты ўжо ёсць у розных краінах. Можам проста дзяліцца досведам, як гэта працуе, як гэта можа працаваць, і будаваць штосьці агульнае разам. Можа, Координаційна рада таксама магла быць тымі, хто дапаможа скаардынаваць ці неяк пракансультаваць, ці стварыць нейкія ўмовы для таго, каб у дзяцей было больш магчымасцяў атрымоўваць адукацыю і агулам працягваць адчуваць сябе беларусамі нават у замежжы. Правах ведучага таксама магу задаваць вам пытанне, паколькі гэта зноў-такі абмяркоўваецца в розных каментарах. Вось вы з'яўляецеся прадстаўніцай аб'яднанага кабінета, і разам з тым вы прадстаўніца фракцыі уже не моладзевы, але все яшчэ наступ, які дастаткова рэзка крытыкуе той же самы кабінет і часам кажа, што кабінет нічога не робіць, а вы разам з тым і ў гэтай фракцыі, і ў гэтым кабінеце. Ці не бачыце вы тут супярэчнасці, як вы збіраецеся гэту магчыма супярэчнасць вырашаць, калі пройдзеце ў новым складзе Координаційнай рады? А ці будуць такія ж пытанні да іншых прадстаўнікоў? Тут няма больш членаў кабінета, акрамя вас. Ёсць, дарэчы. Так, будзе яшчэ таких, которые крытыкуюць кабінет настолькі зацята, як ваша фракцыя, удакладнім так. Ну, па-першае, вельмі цікава, што ўспрымаюць неяк наступ, як такую фракцыю, якая там супраць кабінету, супраць офісу Святланы Ціхановскай. Мы ніколі нідзе не казалі, што мы супраць гэтых структураў. Мы можам крытыкаваць працу асобную па розных накірунках, але гэта окей, мне падаецца. Мне падаецца, што крытыкаваць структуры, у якіх мы ж самі працуем, гэта нармалёвы дэмакратычны працэс. Я магу крытыкаваць і таксама там публічна кажу пра тое, што я не заўсёды выконваю сваю працу ідэальна. Так, ніхто не выконвае сваю працу ідэальна. І крытыка, калі яна выказваецца з павагай, гэта ты інструмент, які дапамагае нам станавіцца лепшымі. Таму для мяне крытыкаваць сваіх калег ці каляжанак, розныя арганізацыі і таксама чуць крытыку ад людзей, гэта абсалютна нармалёвы і класны працэс. Таму крытыкуйце, калі ласка, і нас таксама, будзем гэтаму радыя. Ваше пытанне прадстаўнікам той фракцыі, якім вы хочаце задаць пытанне. Дзякуй. Маё пытанне будзе да Геннадзя Манько. Калі я чытаю вашу праграму менавіта з пункту гледжання дыяспоры, асноўны пасыл, які я бачу да дыяспоры, прапанову, гэта апрануць вайсковую форму, узяць у рукі зброю і пайсці ахоўваць Еўропу. Ці гэта так, ці вы маеце нейкія іншыя прапановы да беларускай дыяспоры? Ну нет, это очень узкопрофильно, так вы смотрите, что одеть всех в войсковую форму. Мы считаем, так как мы такие разные, но все-таки мы вместе. Вот я привожу всегда пример этого калейдоскопа, где разные стеклышки, и когда их крутишь, там, они делают разные узоры. Просто наша часть наших людей, она в большинстве своем, те люди, которые, я говорю, воюют в Украине и смотрят на вещи немножко по-другому, через силовую часть. Но мы считаем, что невозможно всех одеть в форму и использовать их для вызволения. Мы не ставим цели, это ошибочное мнение, мы не ставим цели организовать здесь какой-то махновский отряд и пойти двинуться на Беларусь. Мы можем только создать претендент для наших оппонентов благодаря нашим коллегам в Европейском Союзе, которые сейчас для себя поставили задачу увеличить военный потенциал. На сегодняшний день, с 1 января, Германия разрешила призывать иностранцев, имеющих ВНЖ, но проживающих в Германии. Латвия сделала обязательный призыв.
все увеличивают армию. Просто ситуация складывается так, заворачивается ситуация в мире такая, что не исключено, что Беларусь будет втянута в театр военных действий. Лукашенко запел уже песни, что война, война. Если раньше у нас была такая зона безвоенная, то сейчас война, война. Поэтому говорим, что мы должны быть готовы, что если мы ставим целью задачу освободить Беларусь в нужный момент, то даже для переходного периода у нас должны быть органы, которые создадут политическим структурам, обеспечат безопасность во время входа, когда мы сможем сохранить наши архивы, сохранить наши депозиты, банки, сохранить порядок, чтобы не было никакой ситуации. Поэтому это касается только тех людей, кто готов, мужское население. Это небольшое количество, но оно должно быть организовано. Мы не ставим целью всех поставить под ружье, и это, ну, как бы такой вопрос не об этом. Геннадий, дякую. Ваше питання, пожадано не зв'язане з автоматом Калашниковым, да, кого-нибудь з інших фракцій. А я могу, Марго, обменяться, обострю чуть-чуть ситуацию? Можете? У вас ну, такие просто кабинетные питания, да, давайте. Ну, смотрите, у нас, значит, сейчас было голосование, там я являюсь руководителем комиссии по национальной и региональной безопасности, и у нас недавно была такая пропанова, мы вышли от комиссии. В комиссию входят представители 6 фракций. Это не моя фракция, там, это все разные люди. И мы выступили с такой пропановой, что давайте создадим протоколы безопасности, потому что у нас, получается, демсилы, они такие очень, ну, с открытым животиком, нету защиты. Мы не противодействуем активным каким-то действиям режима Лукашенко и Путина. В общем, да, мы выступили, там прописали, и что сайты должны принадлежать, сайт должен принадлежать Координационной Раде, не людям со стороны. И что? И вопрос, значит, весь наступ проголосовал против, 8 человек голосовало, 7 проголосовало против, 1 человек устремался. Потом в нужный момент они удалили, отозвали свои голоса. Я хочу узнать, вы вообще против как бы безопасности? Ну, вы хотите быть такими доступными? Мы же предложили как бы учесть, что давайте любые уязвимости будем фиксировать. Если вам приходят сообщения, угрожают, давайте просто фиксировать, создадим структуру. Вот в ответ, чтобы не задерживать, вы не хотите никак защищаться, вы хотите быть открытыми для вот этих провокаций со стороны режима? Ну, гэта... Не, мы прагаласавалі проціў гэтай прапановы менавіта таму, што там ёсць таксама частка, якая датычыцца паліграфу, з якой мы не згодныя. Мы прапаноўвалі ўжо ўносіць праўкі ў гэты дакумент, які датычыўся паліграфу, у менавіта гэтую частку, каб змяняць працэдуры, якія датычыліся менавіта гэтага элементу. Нашы прапановы не былі ўлічаны. Прапанова, якая была вынесена апошнім разам, гэта прапанова, у якую не былі ўнесены каментары іншых фракцый, не былі ўнесены нашы прапановы, таму мы прагаласавалі супраць. А потым адазвалі свае галасы. Дзякую. Мы бачым, што сапраўды некаторыя фракцыі выклікаюць больш увагі, але нагнаўк я павінен даць вам магчымасць задаць пытанне з каментам тым, каму вы лічыце найбольш важным патрэбна задаць. Дзякуй, сябры. Ну вось Елена Петровна прэзентавала свой план «Перамога плюс». Таму у мяне пытанне да блока «Латушка за свабоду» спадару Габарэвічу. А які у вас план вяртання нас дадому? Одна хвілінка. Дякую вялікі за пытанне. Напэўна, мы адзіная фракцыя, якая мае гэты рэальны план. А самае галоўнае не проста гаворыць пра яго, а ўжо рэалізуе. Асноўныя элементы плану — это ціск на рэжым Лукашенка, это ўзмацненне санкцыйнай адказнасці рэжыма, это недазвалення пазбягання яму там знаходжання нейкіх магчымасцей для таго, каб зарабатваць в тым ліку на вайне з Украінай. А што прымушае яго, дарэчы, вызваляць палітвязняў, у тым ліку вас? Наяўнасць санкцый. Другі гэта адказнасць рэжыма, это дзеянні па міжнароднаму крымінальнаму суду, якія, дзякуючы намаганням Паўла Латушкі шмат чым, ну, іншых арганізацый, але шмат чым ужо прасунуліся, то і все ідзе да ордэра Лукашэнкі. Гэта уносіць на раз'яднанне ў эліты Беларусі, бо хто хоча сесці разам з тым, хто аддае злачынныя загады. І гэта выйсце для расколатых эліт, это нацыянальны дыалог.
Такі дыялог был у Польшы в свой час. Пытанне, што у момант трансфармацыі гэта ўсё становіцца рэальным. І мы адчыняем эту дзверы. Но яны павінны разумець, што калі яны не пойдуць на саступкі, калі яны не зменяць сваю палітыку ўнутры Беларусі, яны будуць несці адказнасць разам з тым, хто ім загадвае. Хопіць баяцца, пора задаць пытанне ваше. А у меня, кстати, вопрос модератора. Мы регламент будем соблюдать минуту? Все-таки пожестче, пожалуйста. Я вот сижу, жду. Ну, дождался. Если серьезно, вопрос у меня к списку «Ваш голос». И он, кстати, был сегодня здесь уже на экране. Я его видел, но у меня немножко более развернутый. В вашей программе четко стоит, что если Координационный совет за 90 дней не покажет результат, распустить. Вот у меня вопрос по 100-му дню. Вы получили большинство, смогли распустить на 90 день наш протопарламент. Для парламента 99 дней это только познакомились, начали нашу законотворческую деятельность. Кто от этого выиграет? Ведь на самом деле белорусы станут сильнее или слабее от того, что не будет легитимного органа, который их может представлять. Кому на руку вы сыграете этим? Прокомментирую этот вопрос. Спасибо. Речь идет о том, что в течение 99 дней мы говорим о том, что вот есть такие проблемы и есть пути их решения, предлагаем. И если мы видим, что по истечению 99 дней эти вопросы и эти решения снова затормаживаются, спускаются на тормоза, мы поднимаем вопрос о легитимности и в принципе, зачем нужен этот Координационный совет. Мы поднимаем вопрос о том, нужен ли он, если и дальше продолжает все затормаживаться. Только и всего. Я просто бачу, што так, не все еще мелі магчымасць, калі ласка. Так, вот не задаваў пытанне. Адказ Координацыйная рада патрэбна. Ведаеце, вы так добра паміж сабой паразмаўлялі, а ў мяне было пытанне, я выбіраў, ці задаць волі, ці наступу. Ну, трэба неяк для баланса. Так, ведаеце, для еўрапейскага выбара вельмі важна гэта давер. Я хочу нам нагадаць, што у нас тэма это ўсё ж такі, чым Координацыйная рада можа быць карысна для дыяспоры, так? І зноўку мы вяртуліся да такіх высокіх палітычных дыскусій. Гэта добра, гэта правільна, але я з вашага дазволу вярну нас у кантэкст нейкі практычны для дыяспоры. І калі дазволіце, у мяне пытанне будзе да Светлана, да вас, да аб'яднанай грамадзянскай платформы. Я ведаю, што ў трэцім скліканні многія ініцыятывы займаліся рэгістрацыяй маёмасці, таму што усе мы, многія з нас сутыкнуліся з такой праблемай, як канфіскацыя маёмасці ў Беларусі. Гэта наш агульны выклік, гэта тое, што важна для ўсіх нас, гэта тое, чым мы ўсе займаемся па сілах, але ў вас гэта менавіта ў праграме запісана як прыярытэт, што вяртанне маёмасці рэпрэсаваным. Скажыце, калі ласка, вы можаце падзяліцца, якія ёсць у вас механізмы, разумення, інструменты ажыццявіць гэта ў чацвёртым скліканні, альбо гэта планы на будучыню. Дзякую. Мне падаецца, што Координацыйная рада мае стаць дзейсна протапарламентам, а гэта кажа пра сістэмную працу і сістэмную супрацу. Таму, безумоўна, і яшчэ як лекар за асвету магу сказаць, што скаргі мы забралі, да, такое ёсць, дыягназ пастаўлен, наёмасць адбіраюць. Далей на пляцоўкі Координацыйнай рады мы маем грунтоўна прагаварыць пра план, ён у нас ёсць. Спачатку, калі казаць гэта прям пакрокава, то крок першы гэта трэба папрацаваць з юрыстамі і разумець, чы ў свеце ёсць такія прэцэдэнты, они ёсць, таму што маёмасць Расійскай Федэрацыі, якая знаходзіцца па-за межамі, частка гэтай маёмасці зараз ёсць тым фінансавым рэсурсам, якім карыстаецца Украіна. Таму я кажу гэта з гэтай практыкі, якая ёсць, і на базе гэтага мы знаем, што ў рэжыма Лукашенка ёсць маёмасць за мяжой,
І таму можна разрабіць юрыдычныя прэцэдэнты і працэдуры, калі гэтая маёмасць можа быць тым фінансавым інструментам, які будзе дапамагаць павяртаць частку сродкаў беларусам. Але паўтарусь, што для таго, каб гэта было на ўзроўні прапановы ад каардынацыйнай рады, мы з вами як партнёры по работе у координаційної ради маємо продемонструвати державницький підход у гэтым. Тобто розглядати усі магчымыя варіанти і знайсці той, який у певних умовах буде робочим. Дякую за питання. Дякую, мне здаецца, больш-менш, наколькі ўдалося, всім даў слова. У нас было запланавана 1,5 гадзіны на нашу дыскусію, але перед намі былі замежныя спонсоры, якія, як заўсёды, з'елі наш час, і нам засталася толькі 1 гадзіна, яны робяць, што хочуць. Так што я ўжо бачу, што Зміцер стаіць і намекае мне, што пора заканчваць. Ровно, приблизно 18:30, таймінг вытрыманы. Дякую всім за дыскусію. Я думаю, можна чытаць і каментары. Нет, конечно, слова не будет, паколькі я спадзяваўся, хотя бы еще 15 хвілін дадуць, але... Давайте, ведаеце, як зробім. Я скарачу крыху сваю прамову напрыканцы. Давайте яшчэ по 1 хвіліне дамо. Просто у нас сапраўды вельмі жорсткі таймінг. Я думаю, то, что мы можем дать яшчэ толькі сапраўды по 1 хвіліне. Я не вставал бы и не показывал мне, что конец. Я бы дал людям еще по хвіліне. То тады б яшчэ 15 хвілін было. Таму по 1 хвіліне, я думаю, можем яшчэ даць на фінальныя прамовы. Сапраўды, прамова і пра сваю праграму, і пра вынікі, якія вы зрабілі паводле гэтай дыскусіі. На гэты раз будзем не справа налево, а злева направо, калі ласка. Чисто для разностайности. А я как чувствовал и вот приготовил вот этот пустой стул, потому что я как раз уже чувствую, что в этом зале сидят люди, которые определились, кому они будут отдавать голоса. Кстати, представляя наш список, я забыл сказать, у нас таки есть принцип, у нас нет выбранной программы, у нас есть декларация наших принципов, где мы четко говорим, что мы против того, чтобы страница переворачивалась, пока книга горит. Это что касается санкций. Но я не к нам хочу обратиться, здесь уже примерно все знают, за кого голосовать, а вот к тем, которые бы здесь могли сидеть. Те, которые не пошли на выборы, те, которые сегодня стояли утром вот с этими плакатами, вместо того, чтобы занять вот это место, идти и потом с нами парламентские дискуссии вести, как нам быть дальше, стояли вот так с плакатами в масках и ушли. И этот стул теперь пустой. Вот к ним я обращаюсь. Хватит бояться себя в первую очередь, идти в открытые дискуссии. И я призываю всех голосовать. Не обязательно за наш список хватит бояться, за любой представленный здесь. Каждый отданный голос не будет потрачен. И вот этот стул должен в следующий раз быть заполнен. Надо перестать бояться себя, перестать бояться общаться друг с другом, перестать бояться открытой парламентской демократии. А я изноўку нас вярну да кантэксту канкрэтнай дапамогі і канкрэтнай пользы для беларускай дыяспары. І хочу скарыстаць гэты час, сказаўшы пра тое, што еўрапейскі выбар будзе працягваць дапамагаць беларусам у легалізацыі, у адкрыцці банкаўскіх рахункаў. Я перакананы, што Анастасія Сверкова, якая глядзіць зараз на мяне, будзе дапамагаць яшчэ колькі? 30 мінімум ВНЖ ты дапамагаеш і судзейнічаеш, каб у год так атрымлівалі беларусы. Дзякуй табе за тое, што цяпер у Аўстрыі беларусы могуць атрымліваць ВНЖ на 3 гады, нават калі заўтра у іх завяршаецца тэрмін дзеяння беларускага пашпарту. Я хочу падзякаваць Кацярыне Баўрэ, якая ў Францыі робіць усё, каб беларусы маглі сацыялізавацца, атрымаць працу і выбудаваць сваю кар'еру у сваім прафесійным накірунку. Гэта вельмі каштоўна, каб беларусы з доктарскай ступенню не піцу развадзілі і не в Убері працавалі, а каб яны будавалі паўнавартасную кар'еру у той краіне, у якой яны вымушаны былі апынуцца і адчувалі сябе чалавекам, каб людзьмі звацца. Гэта важна. І я хочу падзякаваць Глебу, Івану з Злучаных Штатаў, якія зараз выцягваюць проста людзей з міграцыйных турмаў. У нас ужо ёсць 13 паспяховых кейсаў
каб беларусы не былі дэпартаваны ў Беларусь, сённяшнюю Беларусь, лукашэнкаўскую Беларусь. І вось той цэнтр беларускі па падтрымцы бежанцаў, уцекачоў, ён будзе працягваць працаваць, я перакананы, з яшчэ больш такімі, ведаеце, адчувальнымі поспехамі, таму што зараз 13 кейсаў, 20, 50, гэта тое, што мы мусім узмацняць, гэта тое канкрэтнае, што мы будзем рабіць бліжэйшыя гады. Дзякуй. Так, ну я марновать час не буду, я знаю, там я в прошлые разы долго говорил. Я просто призываю всех белорусов, кто слышит, кто участвует, кто до сих пор остался в движении. Я считаю, что в любом случае участвуйте, потому что вы видите, как это все триггерит режим. И поэтому нам обязательно надо голосовать. Выбирайте, кто за кого будет голосовать. Неважно, просто принимайте участие в этом, оставайтесь активными. Я просто со своей стороны, понятно, призываю за свой спис номер 4 «Рух воля», поэтому давайте разом до перемоги. Все. Такая выдатная дыскусія, насамрэч. Спадзяюся, што у вас, у ўсіх тут маіх калег-калежанак, пасля гэтай дыскусіі і агулам развеецца гэты флёр вакол наступа, як той фракцыі, якая супраць афіцыйных структур дэмакратычных сілаў. І вы ўспомніце пра тое, што мы ўсе гэтыя гады працавалі, працуем і спадзяемся працаваць разам з вамі дзеля таго, каб беларусам вярнуць Беларусь, беларусам даць права, беларусаў абараніць, паслухаць і прадстаўляць. Вось, таму спадзяюся на супрацу, спадзяюся на працяглыя вельмі... Да, спадзяюся на супрацу. Вось так. Дзякуй. Я насамрэч задаволены вынікамі сённяшніх дэбатаў, таму што для тых беларусаў, хто меў сумневы і вырашаў для сябе, ці трэба ісці на галасаванне, яны далі адказ, што так, трэба. У меня есть таксама адказ для тых, хто прыйдзе на галасаванне, а за каго трэба галасаваць. А галасаваць трэба за тых, хто паслядоўны ў правядзенні сваіх праграмаў, для каго выбары гэта не гульня, гэта не проста нейкая трэніроўка на 2 гады, гэта не нагода заявіць гучныя лозунгі і знікнуць пасля ў працэсе кадэнцыі. Мы ведаем, што ў каардынацыйнай радзе былі фракцыі, якія пасыходзілі ўвогуле. Фракцыя, якая называецца «Коаліцыя Латушка і Рух за свабоду», яна паслядоўная ў той палітыцы, якую мы рэалізуем і ў працы на карысць беларусаў. У нас комплексная праграма, якая скіраваная і на беларусаў унутры краіны, і на тых, хто пад пагрозай рэпрэсій, на тых, хто вымушаны з'ехаць, і на тых, хто тут, напэўна, вырашыў і застацца на больш доўгі час. Калі ласка, нумар 9 у выбарчым спісе. Галасуйце. Но я закончу словами теми, с которых начала сегодняшнюю речь. Наше глубокое убеждение, что Координационная рада, избираемая диаспорой, должна решать в первую очередь проблемы диаспоры. К сожалению, Координационная рада утратила доверие диаспоры, и мы здесь, чтобы вернуть политику реальным людям и решать реальные проблемы. На самом деле поддержу коллег, неважно, за какой список вы проголосуете, важно, чтобы сейчас это было не 2000, не 3000, как можно больше. И это ваш выбор, ваш голос, и просто принимайте участие в голосовании. И мы должны вернуть доверие Координационной раде. Мне кажется, это первая очередная задача – объединиться и вернуть доверие. Спасибо. Мои дороженькие, я зараз хочу звярнуцца не толькі да людзей, якія сядзяць у зале, але для тых, якія нас глядзяць зараз. Вы ведаеце, ёсць такая прымаўка. Чужымі рукамі толькі жар заграбаць, і пад ляжачы камень вада не цячэ. Таму трэба нам дзейнічаць. І я зычу усім нам
перамогі, каб усе блокі, якія тут прадстаўлены, каб яны былі хоць часткова ў Координацыйнай радзе. І мне прыемна, што тут няма той ругні, які мы бачым, як гэта ў парламентах у другіх мірах, дзе нават бойкі нейкія робяцца, што мы тут ўсё ж такі неяк мы аб'ядноўваемся, і мы бачым, і мы гаворыць пра тое, што блізка тая праграма. Мне вельмі блізкая праграма, напрыклад, Коласа, так называемая сацыяльная праграма. Як будзе магчымасць, я распавяду болей, і мае нават прыклады, дзе нам знайсці фінансаванне, вельмі цікавае. Таму што все гэтыя рэчы, кажа, адна галава добра, а дзве лепей. А 3, ці 4, ці 10 яшчэ лепей. Таму я зычу ўсім перамогі, мае даражэнькі. Я ўсіх люблю. Я, як чалавек з Украіны, хочу сказаць, што фраза «палітыка мяне не цікавіць» прыводзіць да таго, што палітыка прыходзіць у ваш дом з бомбамі, взрывамі і танкамі. Таму я заклікаю заради міра у нашым доме прыйсці галасаваць абавязкова. І хочу падзякаваць Ліберу за тое, што ён зрабіў такую платформу, якая дазваляе рабіць гэта бяспечна. Таму я заклікаю галасаваць. І заклікаю галасаваць звычайна за выдатнікаў, за номер 5, за партый, таму што, на мой погляд, партыя – гэта пра ідэалогію. Заклікаю галасаваць нашых ідэалагічных паплечнікаў, тых, хто падтрымуюць партію Севярынца, за сацыял-дэмакратаў, зялёных. Мы абяцаем вам, выбаршчыкам, што мы будзем з годнасцю несці гэта у працы ў Координацыйнай радзе. Таму галасуйце за номер 5. Што ж, по-мойму, вельмі такія ўзважаныя, вельмі натхняльныя заключныя прамовы. Дзякую яшчэ раз всім удзельнікам сённяшніх выступаў і дэбатаў і перадаю слова галоўнаму ведучаму. Дзякуй вялікі яшчэ раз удзельнікам. Дзякуй вялікі, Віталь. Сапраўды вельмі цікавыя змястоўныя дэбаты атрымаліся. Канешне, можна было б яшчэ доўга дэбатаваць і абмяркоўваць, таму што тэма надзвычай важная. Я толькі ад сябе крышачку дадам, бо я ўжо шмат на гэтую тэму пісаў, таксама мы шмат праграмаў пра Координацыйную раду рабілі на Белсаце. Я скажу толькі адну рэч. Першую чаргу гэта класіка, што калі ты штосьці крытыкуеш, то, калі ласка, каб крытыка была па сутнасці, па змесце, а не проста па форме дзеля таго, каб пакрытыкаваць. А па-другое, перад тым, як крытыкаваць, варта заўжды задаць пытанне сабе. А што зрабіў я, каб было лепей? І калі у кожнага з нас будзе нейкі канкрэтны адказ на гэтае пытанне, мне здаецца, што дакладна лепш ужо будзе і дыскусія дакладна будзе больш канструктыўнай. Так што, паважанае гаспадарства, яшчэ раз дзякуй вялікі за гэтыя дэбаты, дзякуй вялікі за сённяшні дзень. Я хочу сказаць, што заўтра мы тут сустракаемся о 10-й раніцы, пачынаецца першая наша дыскусійная панель, пасля будзе найбольш актыўная частка нашай працы агулам, гэта будзе праца ў групах, там, дзе вы самі распрацуеце пэўныя рашэнні, прэзентуеце іх, і, мне здаецца, мусіць быць таксама цікавае абмеркаванне пасля ўсяго гэтага, то бок мы ўсе будзем мець канкрэтны вынік працы падчас гэтых 2 дзён канферэнцый. Так што, паважанае гаспадарства, добрага вам вечару. Бачымся з усімі заўтра. Калі ласка, таксама заўтра будзе працаваць наша платформа «3 сланы». Пішыце там таксама свае прапановы. І, калі ласка, таксама попрашу, на вялікі жаль, у нас вельмі мала часу застаецца тут, таму вельмі хутка можна эвакуявацца з гэтага памяшкання, паколькі ёсць пэўныя арганізацыйныя моманты. Всім вялікі дзякуй. І таксама яшчэ адна рэч, вось калі яшчэ хтосьці не ведае, мне здаецца, ўжо ўсе ведаюць, што на пашпарт Новай Беларусі біяметрыю все так же можна здаць у музеі Вольнай Беларусі, там все так же все працуе, так што запрашаем, ну і заўтра вам абавязкова пра гэта все нагадаю. Всім добрага вечару.